you left them all greener. Fire in my soul, fire in my heart. Till you see me on the other side of stars. I'm going. Oh, the journey starts from where we did first step. No one's sure what lies ahead. We born and bred. Stand up. Rose maybe, rough and tough. Through it we'll miss our way. Nothing easy, get up and go, get it go. Sometimes this journey is about these years. Out of our destination, not who we're at. No matter how far, No matter how far, how you go, how you go. how long can it Up again, no time to waste. Gotta take your life, go get it burning. Добрый вечер. Сёння паспрабуем дабіць персону поўнасцю. Магчыма, будзе даволі доўгі стрым, я не ведаю дакладна, колькі засталося да канцоўкі. Калі канкрэтна я ведаю, калі будзе канцоўка, яна будзе праз 15 дзён пачнецца гэтая канцоўка. Алію, алуй, вітаю. Дык вось, я не ведаю дакладна, калі будзе як доўга займае канцоўка ў персоне, але звычайна яны не вельмі хуткія. У нас застаецца 15 дзён да з'яўлення Нікс, да яе прыхода. Нам застаецца 15 дзён, мы ўжо ўсё зрабілі. У прынцыпе, нам застаецца толькі сачыць проста за падзеямі, размаўляць з персанажамі, вось гэтыя 15 дзён. Пасля гэтага, калі Нікс спускаецца на вяршыню Тартара, мне хутчэй за ўсё апошні дзень трэба будзе, апошні вось дабіць да вяршыні Тартару. І ўжо тады пачнецца канцоўка. Там нас сустрэнуць стрэга, яны ўжо нас папярэдзілі, таму мы хутчэй ўсё будзем прабівацца з боем. Ну і паглядзім, як атрымаецца. Вітаю, Рэгана. Які гэта... Гэта прыкладна 40-вы? 40-вы. Мне падказваюць 40-вы стрым. Алі. Добра. Вітаю. Так, без проблем. Украинской можно. Просто что я не смогу отказывать по-украински, бо разуметь разумею, размовлять не умею. Так ось. Что у нас? По вечерах мы зараз уже в основном просто идем спать, потому что можно там робить, можно ходить у Тартара подмацоўвацца яшчэ, але неабходнасці вострай на гэта просто няма. Я же правильно загрузился? Я ж на правильном захаванні зараз. Так. 92 годины. Так, это и оно. Все правильно. Просто идем спать. Добро. Хутчэй за ўсё. Нас яшчэ будуць трошкі затрымліваць перад тым, як мы пойдзем, пройдзе гэта 14 дзён. У нас можа будзе нейкіх сутыкненняў, размоў паміж персонажамі, таму можа гэта не вельмі супер хутка будзе. Ці вольныя сёння? Так, давай. Женимся за Икары. Вітаю, Волчара. Я не повітаўся? Блин, пропустил. Вітаю. Якая зараз задача у гульні? Наша мета, зараз я агульна распавяду, давайте паразмаўляем з Юкарай, і я прабягуся дакладна, што ў нас увогуле па падзеях. Добра? Гэта просто яе... добра, гэта яе івент не па тыпу не на падвышэнне адносін, гэта просто пабае час з ёй у... Падарунак мне можна даць. Што у нас ёсць з падарункам? Давайте парфюм. Добра. Так, добра. Атрымліваецца, зараз будзе панядзелак. Яшчэ вечар. Галоўная мэта ў гульне. Зараз увесь сусвет збіраецца памерці. Літаральна канец сусвета. Усе збіраюць... На зямлю опускаецца Нікс. Што тут Карамару? Я першыню тут Карамару бачу. Ён жадае пашпацараваць. Давайте пашпацаруем з Карамару. Опускаецца Нікс, якая, калі яна опусціцца, усе людзі на планеце страцяць сваё жаданне жыць. Гэта літаральна смерць усяго чалавецтва.
Пры гэтым яна гэта зробіць не проста па тыпу яна там будзе нейкі рытуал праводзіць. Не, сам факт таго, што яна як істота апускаецца на зямлю, адзначае вось гэта. Мы паспрабуем яе спыніць. Адзінае месца, дзе мы можам яе спыніць да таго, як яна дакранулася да зямлі, гэта Тартар. Вежа у 260 паверхаў, прыкладна 260 паверхаў, якая з'яўляецца толькі ў 1 гадзіну ў дзень, у асабістай 25-ю гадзіну паміж адным днём і наступным. У гэтую цёмную гадзіну мы і хадзілі на працягу ўсёй гульні ў Тартар, і зараз мы даведаліся, што на самай вяршыні яна прызямліцца на самую вяршыню, і потым будзе спускацца скрозь Тартар. Мы яе сустрэнем на самай вяршыні Тартару праз 13 дзён. Это галоўная наша мэта. Мы ўжо падрыхтаваныя, мы ведаем дастаткова. У прынцыпе, спадзяюся, у нас атрымаецца. Я зараз прапускаю некаторыя дыялогі, таму што за гульню гэта 50 стрымоў, гэта 92 гадзіны геймплея. Да халеры. Блин, я яго не слухаў. Так, што падказвае? Вось гэта. Будем карыстацца падказкамі, бо я яго і так не вельмі слухаў, зараз ужо не вельмі важна тое, што ён скажа. Мы ж спачатку паглядзелі дрэнную канцоўку, дзе мы тыпу проста забыліся і жылі як жылося. Так вось там у тым варыянце чамусьці сектанты не з'явіліся. Так, але можа яны з'явіліся проста для нашых персонажаў, гэта не значыла нічога. Ну, бо тыпу сектанты і сектанты. Там гэта ніяк не падкрэслівалася. Што там? Джунпэй? Асабісты івент нейкі. Добра. Прапаную трошкі, ну, не ў бейсбол, а проста ў лоўлю мяча пагуляць. Ну, давайте. І тое, каб часта мы з ім час бавім. Вось, мы зараз ідзем на добрую канцоўку. Можна зараз заўважыць, за Джунпэем знаходзіцца такі дзіўны постер з малюнкам. Яны зараз па ўсяму гораду. Гэта секта, якая належыць групоўкі Стрэга, з якой мы канфліктавалі амаль усю гульню. Яны ведаюць пра прыход Нікс, але яны прадстаўляюць людзям гэта ўсё як быццам бы выратаванне, што ўсё будзе добра. І ёсць тыя, хто жадаюць перашкодзіць нашай матуле Нікс з тым, каб яна спусцілася і выратавала ўсё чалавецтва. Яны добра ведаюць, што адбудзецца. Яны ведаюць, што калі Нікс прыйдзе, усе проста ўсё скончыцца. Справа ў тым, што яны шчыра вераць у тое, што праблема чалавецтва ў самім чалавецтве. То бок адзіны варыянт, як выратаваць чалавецтва, гэта яго згубіць. Я рэкамендую пагуляць у персону. Я скажу, трэцяя персона, хоць і не благая, але яна даволі грындовая. Яна ўсё ж такі гульня з 2006 года. Нават у рэмейку адчуваецца яе грындовасць. Я рэкамендую пятую персону як кропку ўвахода. Тут дзве канцоўкі. Наколькі мне вядома, пра дзве толькі. Наконт праблем, можа, яны і маюць рацыю, але наконт вырашэння дакладна не. Ну і бачанне вось канкрэтна такое. Мы ў любом выпадку з імі не згодныя, і таму паспрабуем спыніць і іх, і Нікс. І Стрэга нас сустрэніць яшчэ і на вяршыні вежы, ну, Тартара. Ён увогуле займаўся бейсболам, зараз Джунпэй распавядае. Мы жадалі проста палавіць мяч, але нам не дазволілі каля святыні, адзінае месца, дзе мы маглі яго палавіць, нам не дазволілі гэтым заняцца. І ён зараз распавядае, ён думае увогуле вяртацца ў бейсбол. Так, вітаю, Кадалус. Я нешта сёння вельмі павольны. Можа, з-за таго, што вельмі душна і горача. Нешта павольны на адказы. Самае цікавае, каманда хоць і жадае перамагчы Нікс, але ніхто не ведае, ці магчыма гэта ўвогуле. Нас папярэджвалі, што Нікс непераможная. Яна проста канцэпт, яна нават не істота, яна проста існуе. Перамога над ёй гэта як перамога над смерцю.
Просто не... Ты перамог канцэпт, малайчына. Я зараз у Варшаве і спякотна. Спякотна 35 градусаў, а вось-вось павінна пайсці навальніца. Але ўжо грыміць трошкі That's why I лезці. took in baseball back up. You think that's the right call? Oh yeah? Well, that makes me feel pretty good about it then. Anyway, here. This is for you. Чакаем, ужо вось-вось. Today was a bust, but we'll try again another time. Hang on to that till then. Зараз 23, ну цудоўна, тому што... Though I guess we'll have to wait till after you know what, huh? I don't know. Honestly, I've been feeling like this since April. О, блін, він трошки самотний уже амаль год. I can barely juggle what I've got on my plate as it is. Што адбылося Wanna у think about the future. вясною тады для Джунпэй? Для Джунпэй адзін з галоўных момантаў ён адбыўся увосень, калі забілі Чидорі. Our senpais, though, they're such badasses. They're still prepping for exams, even with everything going on. Усё правильно, Алій. Так, мой глаўкот вырашыў, што найлепшае месца паспаць у такую спёку сістэмнік, які працуе ідэальна, кайфую. Нагрэць яго яшчэ больш, каб ён проста ўжо Man, расплавіўся. a hell of a year. We're gonna look back on all this someday and wonder how we. Джунпэй, мы ever got яшчэ не humanity. ўпэўнены, што мы пераможам. Ён так глядзіць, што тыпу, ну, пасля таго, як усё разбярэцца, мы на гэта будзем ужо глядзець, як проста на жарт. Guess you could say our short lives have been pretty wild so far, huh? Right? Despite all that's happened, I'm glad you became our leader. I know I said you should do what you want to do. Thanks for choosing to fight. Слухай, ну Джунпэй, я не той, каб браў бойку. Не, я хацеў змагацца, але першы мы ўсё ж такі дрэнную канцоўку паглядзелі. Мы месяц таму, менш за месяц таму, 17 дзён таму, у Новы год можна было пагадзіцца на тое, каб мы забыліся на ўсё. Каб мы не ведалі о прыходзе Нікс і проста наступіла для нас канец усяго. Без нашага ніякай свядомасці на нашага боку. Просто па тыпу Нікс апускаецца, усе паміраюць, канец. Well then, let's make sure this chapter of our lives ends on a happy note. And then, Hollywood will turn our adventure into a movie. Голливуд нават не даведаецца пра тое, што мы тут робім. I'd be the lead, obviously. Dude, you'd be a shoo-in for Best Supporting Actor. That serious crap ain't our style, is it? Come on, let's head home. We'll figure out how to sweep the Oscars on the way. Блін, мы можам даволі прыкалдэсную персону. Зараз можна зрабіць персону суртура. Сурта, ну і просто па-ангельску скарочана. Oh, well, Давайте пойдзем да вельветавага пакою адразу. О, як змяняецца. Дакладна фільтр накладваецца. Чым бліжэй да прыхода Нікс, тым больш моцны гэты фільтр на гульне. Ён усё больш такі сумны. Ідзем у вельветавы пакой, паспрабуем аб'яднаць персоны. Можа, мы якую-небудзь з новых персон зможам атрымаць. marvelous. I'm looking forward to it. How may I assist you? Так, аб'яднаць персоны. Так, аб'яднанне, пошук. Спецыяльнае. А дзе сурт? Як яго пошук? Вось. Сурт. О, блин, сурт. Вось ён ёсць, толькі ён 60-го ўзроўню, ён даволі слабы для нас. Наша персона ўжо 84-го самая моцная. This persona, yes? Is this acceptable? Сатурн ёсць. Таксама не вельмі патрэбны. І вось гэта не... Хто ты такая?
Скатхач. Я не упэўнены, як гэта правильно произносіць. Из кельтскага лора. Скатхач. Скатхач. Не упэўнены. Нешта я не ведаю, блин. Я прачытаў. Жанчына-ваярка з зямлі цяней у кельтскім лоры. Яна навучыла героя Кулаіна ведам, як это, мастацтву вайны і дала яму дзіду Гая Болк. Нешта такое ўвогуле міма мяне. Што гэта за такая гісторыя? Так, ёсць яшчэ Рахабакі. Ну добра, але разгім. Ну, не тое, каб штосьці патрэбна нам вельмі па ўзроўню. У дзесьці была яшчэ прызыў. This is your progress so far. Нічога такога там няма. Are you finished? Адзінае, што зарэгістраваць можа персон, мае сэнс зараз. Regis is overriding acceptable Хоць гэта and зробім. completed registration. Няма сэнсу ў суртуры, бо ён слабаваты для We нас ужо. look forward to your next visit. Вось, вельветавы пакой. І ўвогуле вось гэта Элізабет і той ігар, які у вельветавым пакоі знаходзіцца, яны істоты не зусім з нашага сусвету. Ну, як і персоны, у прынцыпе, яны часткова яны знаходзяцца, вельветавы пакой знаходзіцца паміж сусветам мар і сусветам рэальным. Яны там сядзяць і у прынцыпе яны яны заўсёды суправаджаюць галоўнага героя ва ўсіх частках персоны. Яны істоты, якія былі спецыяльна для гэтага створаны, каб сачыць за галоўнымі героямі частак. У астатнім часткі персоны не звязаныя, можна гуляць у любым парадку, без розніцы. Вось, вы разбярэцеся, усе яны робяць выгляд так, быццам бы вы ўсё ведаеце пра персоны, пакрыху вы пра іх будзеце даведвацца, таму без розніцы сюжэтна, ну і каб зразумець сусвет, без розніцы, з якой вы пачнеце. Так, аб'ядналі персоны, з Джунпэем нам часу няма сэнсу бавіць, можна ісці спаць. Яны нам прышэпачкі там паставілі. Носам ігара, ён дастаткова востры, каб прабіць скуру. 12 дзён застаецца. Походу, выглядае так, быццам бы на людзей пакрыху іх накрывае сіндром апатыі. Гэта тут часткова павінна Нікс. Калі дакладна не часткова, а яна ў гэтым павінна. Сіндром апатыі гэта стан чалавека, які не ўжо проста па тыпу. Ён як гародніна. Ён амаль нічога не жадае. Ён не бачыць сэнсу ў нейкім жыцці. Ён проста стаіць. Гэта проста зомбі, літаральна. Без аніякай эмоцыі. Яны нават абмяркоўваюць, што па тыпу неблага было бы сіндром апатыі атрымаць. Людзі пакрыху пераконваюцца, што можа Нікс не блага, можа варта таго. Тут лору, я скажу, у трэцяй частцы лору так, яшчэ не тое, каб шмат. Але, ёсць куды палезці. Тут пакапацца у сімвалях гульні, гэта та яшчэ задачка. Так, в прынцыпе, нам няма з кім... давайте ў калідору выйдзем. Паглядзім, хто яшчэ ёсць. Так, ББ тут стаіць. Давайте заезд час бавіць. Просто чаму б не. Айгі з'яўляецца кіборгам. Яна не чалавек, але на працягу гульні яна пакрыху ўсё больш пачала разумець людзей. Скажем так. Зараз у нас толькі ў пачатку, у канцы гульні можна пачаць ёсць увогуле адносіны будаваць, таму што дагэтуль яна проста, робот. Аж сабакі збегліся, і каты, ё-маё. Яны што, разумеюць, што... Проста справа ў тым, што яна разумее жывёл.
seem very Яны angry. выглядаюць вельмі злымі. They're the ones that I often see at the shrine. Вы тыя, каго я часцей за ўсё бачу каля святыні. What's wrong? Што не так? What? Што, Кармару? Koromaru-san? Кармару гэта наш пёс. You think we what? Вы думаеце, мы што? Wait, we aren't mistreating Koromaru-san. Не, з Кармару ўсё ў парадку. It's true that he's been helping us in our battles. Ён дапамагаў нам у нашых бойках, але... What? Што? Не. No. Я просто перакладаю зараз. Oh, these are Гэта Koromaru-san's old старыя friends. сябры Кармару. Вось гэта кот і дзве сабакі. Яны старыя сябры і падумалі, што мы нешта зрабілі з Кармару. Яе стварыла карпарацыя, якая займалася даследаваннем ценяў істот, якія по тыпу у гэтую асабістую гадзіну з'яўляюцца. Яны спрабавалі стварыць машыну часу. Але машыну часу не зусім правільна. Яны збіраліся прызваць Нікс, як я зразумеў. Ну, да канца я так-то і не разумею, што яны канкрэтна рабілі. Яны гаварылі пра машыну часу, але цалкам гэта прызыванне Нікса і пераўтварэнне сусвету нанава, то бок знішчэнне сусвету і стварэнне новага. Вось, прыкладна такую ідэю. Яе стварылі, каб змагацца з ценямі, каб іх перамагаць. І вось справа ў тым, што яна, па тыпу 10 гадоў таму яна была пашкоджана, і яе вярталі да жыцця у падзеях гульні. They doubt our intentions regarding Koromaru-san. Яны не ўпэўнены наконт таго, што мы збіраемся рабіць з Карамару. Injured lately. Таму што апошнім часам яго даволі шмат пашкоджанняў. How can we make them understand? Як зрабіць так, каб яны зразумелі? Мы можам аб'ясніць? This is all a misunderstanding, everyone. Гэта ўсё непаразуменне. Не вельмі яны нас слухаюць. Please don't be angry. Just calm down. Ён нават укусіў. Адна праблема, яна кіборг. Ён не чакаў, што будзе метал. I'm so sorry. My hand is hard. I see. No wonder they're suspicious of me. My body is completely unnatural to them. Не здзіўлена, што яны падазрона адносяцца да мяне. Маё цела поўнасцю ненармальна для іх. I hope that dog isn't hurt. Спадзяюся, гэта не нашкодзіла гэтаму псу. I've been thinking lately. Апошнім часам я думаю, No matter how human my heart becomes, неважна, наколькі больш чалавечым становіцца маё сэрца, маё цела заўсёды застаецца машынай. of course, it's obvious when you think about it. Я не выкладчык, я ніколі ім не быў. У мяне было жаданне быць выкладчыкам, калі што. Але на гэтым, на жаль, грошыкаў не заробіш, таму я імі не стаў. But I'm not strong enough to be a weapon, and I'm too stiff to pass as a human. Я недастаткова моцная, каб быць зброяй, і я занадта жорсткая, каб быць чалавекам. There's nowhere I truly belong. Няма месца, дзе я належу. Neither completely machine, nor Я не quite поўнасцю human. ні машына, ні чалавек. Яна ўвогуле нармальны чалавек, такі адэкватны. Ужо. But... Oh, I'm sorry. Thank you. You're right. Even if I can't quite explain it. А ці памрэ я, калі прыйдзе Нікс? Я думаю, што памрэ. Дэкан кафедры гульнявога лору. А мне яшчэ трэба... Я экзамены па персоне не здаў. Я не магу на дэкана кафедры. Sorry for bringing all of this up. Ноткі, якія з'яўляюцца, адзначаюць, што гэта падвышэнне альбо у залежнасці ад колеру гэта рознае адзначае. Тут жоўтенькае, гэта адносіны з персанажам падвысіліся. Ад адной да трох звычайна з'яўляецца. If I hadn't been created, I never would have met everyone. And that Калі б includes мяне you. не стварылі, я ніколі нікога не сустрэла, і гэта ўключае цябе. If I can stay by your side, then nothing should faze me. I know that
калі я магу застацца на тваім баку, гэта не павінна быць нічога, што павінна збіць мяне, але я ведаю гэта, але яна была як робот зроблена змагацца з ценямі, і ў пэўны момант 10 гадоў таму, калі яе амаль поўнасцю знішчылі, яна запячатала адну з самых магутных ценяў унутры хлопчыка 10 гадоў таму. При этом хлопчыкам з'яўляецца галоўны герой. Вы бачыце за спойлеры, зараз ужо канцоўка амаль, таму спойлеры будуць. Яна запячатала унутры нас моцную тень, смерць. Моцнай арканы, 12-я аркана, альбо 13-я аркана, мне падаецца. Гэтая смерць знаходзілася ўнутры нас увесь гэты час. Яна вызвалілася толькі на другой палове гульні. Вось, і гэта было адзінае, што засталося пасля падзеі 10гадовай даўніны, і адзінае, што ў яе галаве засталося, гэта тое, што яна павінна бараніць гэтага хлопчыка. Яна ведала, што гэта мы, і ўсё, ніякай больш інфармацыі не было. Таму яна, як толькі яна актывавалася, яна пабегла шукаць нас. I don't want you to end up in danger again. Я не жадаю зноў апынуцца ў небяспецы. Окей. I'll see you later. Excuse me. Бывай, без праблем, ідзі. Магчыма, я нават не глядзеў. Я пачынаў, але не вытрымаў пасля эпізоду 50-60 і ўсё такі. Што трэба здаць? Ну, як мінімум, патрэбна ведаць гісторыю Вархаммера лор поўнасцю, трэба ведаць лор персоны, таму што інакш навошта вы ўсё гэта робіце, так? Вось, мне падаецца, дадаткова яшчэ факультатывамі трэба абавязкова Half-Life розныя прайсці, разбірацца ў розных мультыплеерных гульнях. Ну і розныя яшчэ такія вось рэчы. Так, усе даволі пазітыўна адносяцца да таго, што да нашай перамогі. Усе жадаюць перамагчы гэтую Нікс. Калі мы нават не ведаем, ці атрымаецца гэта ў нас. О, з Танакай можна сустрэцца. Давайте з ім пойдзем. Я ўвогуле прапушчу яго серыю. Гэта вядучы адной гэтай самай перадачы на тэлевізары па тыпу тэлемагазіна, нешта такое. Вось. Яго лінія мне не вельмі цікава, ён у асноўным займаецца падманам, і яго аркана Д'ябал. Ён усякаму такога нас вучыць, я проста пакрыху яго буду адносіна падвышаць. Ну і вось, 8 ўзровень. Я думаю, кітайскія гачы не абавязковы, толькі выключна факультатывам. Forgotten Realms, я лічу, што гэта гульнявы лор. Ну, калі мы бярэм пашыраную увогуле увесь гульнявы лор, то так, Forgotten Realms таксама важна. Як мінімум ведаць гісторыю D&D. Ну, вось, скажем так, не абавязкова увесь Forgotten Realms ведаць, но выданне D&D ведаць, гэта таксама вельмі важная рэч. Так. О, тут Юка знаходзіцца. Мы зараз спрабуем рамансіць усіх, каго толькі магчыма, але ў нас тут літаральна 11 дзён засталося. Растлумачыць лор соусаў. О, на гэтую там можна доўга распавядаць. Але гэта мне падаецца як праблема лора соусаў у тым, што з кожнай новай часткай табе патрэбна перарабляць тыя кавалкі лору, якіх ты разабраўся ўжо. Ён не зусім рэпартёр, ён кіруе шоу, па тыпу, як вядучы. D&D якой рэдакцыі, бо я ўжо падумаў пра ўступ. D&D, ну, базава, як мінімум, апошняе, 5-е выданне. Але на дэканат трэба, як мінімум, разумець, калі выходзілі якія часткі, якія галоўныя моманты ў іх былі. All it did was make me more confused than I originally was. Для тых, хто не ведае яшчэ, я на гэтую тэму проста вельмі актуальна для тых, хто гуляе на ролевыя настолкі. Выходзіць новае выданне, можна сказаць, 5.5 выданне D&D. Блін, я зараз, калі пачну пра гэта размаўляць, мы ні халеры не пройдземся на персон, чакайце. Так. Выходзіць проста літаральна праз пару месяцаў. Першая кніга з 3 галоўных.
think so? I guess it just feels wrong to not try and understand something. Anyways, I decided to start being serious about my future. Remember when I told you about what happened to me at school? It was when I handed in a blank answer sheet for that pop quiz and I got yelled at by Akoda. Back then, I just wanted to graduate and go to a community college or something. Зараз яна распавядае нам. Гэтая дзяўчынка, яна лідар трэк-каманды. Трэк-каманда гэта бегуны, карацей. Вось. Я не упэўнены проста, ці так іх называюць паўсюль, проста ў ангельскім гэта трэк-тім. Дык вось. Яна не зусім не лідар, яна менеджер гэтай каманды, то бок... Так, кафе Шагал. Вось, мне падаецца. Так, кафе Шагал. Вось. Юка з'яўляецца менеджерам гэтай каманды і у асноўным проста даглядае за рэчамі каманды па тыпу, ці каб дастаткова рознага рыштунку і хапала, ну вось гэта ўсё. Вось, але таксама з'яўляецца яе частка, то бок трошкі бегае. Вось, мы з ёй натрэніравалі маленькіх дзяцей, яны вельмі жадалі навучыцца хутка бегаць, і мы іх навучылі, у прынцыпе. Вось, займаліся гэта часткова, ну і сталі трошкі больш блізкімі. Але, зноў жа, яе гісторыя зусім не абавязкова. But after coaching those kids, I started to realize something. I enjoy helping people who are willing to give it their all. So, I finally figured out what I want to do with my life. Can you guess what it is? Close. You almost got it, Mr. Ex-Assistant Coach. I'm thinking of becoming an athletic trainer. Яна жадае стаць... Пасля таго, як яна патрэніравала гэтых дзяцей і навучыла іх, ну, проста лепш бегаць. Вось, яна вырашыла... Дагэтуль яна проста не ведала, што рабіць з сваім жыццём. Зараз яна трохі ведае. Ёй вельмі спадабалася вучыць тых, каму падабаецца тое, што яна робіць. Яна збіраецца стаць трэнерам атлетаў. Для чаго? Ну, гэта трошкі складаная рэч. Справа ў чым? Дзецям... Гэтыя малалеткі, я не памятаю, колькі ім гадоў, іх прагналі, яны заўсёды бегалі ў моле, ну, па тыпу, гулялі ў праткі, там, ну, вось такое, бавілі час яны ў моле. З-за таго, што іх выгналі з іх гульнявой пляцоўкі, а выгналі іх з пляцоўкі дзеці, якія старшэй іх на год-два. Дык вось, у чым справа? Яны забіліся, што яны абгоняць, ну, 2 гады для дзяцей, гэта, ну, вялікая розніца, па тыпу, калі цябе 9 і іншым там 11, ну, гэта рэальна вялікая розніца. Яны забіліся з імі на тое, што яны іх перагоняць на трэке, будуць бегаць хутчэй за іх, і такім чынам яны адаб'юць сабе назад сваю пляцоўку гульнявую. І яны прыйшлі, дамовіліся з Юка, каб яны... Ну, Юка дамовілася з ім, што яна іх будзе трэніраваць. І вось яна навучыла, яны перамаглі. Ну, як, яны амаль іх перамаглі, але ў тым сэнсе, што пасля гэтага яны ўсе разам там могуць гуляць на гэтай дзіцячай пляцоўкі. I'll go to professional school once I graduate, and then work towards earning my certification when I turn 20. Вось, так яна збіраецца быць трэнерам і на сертыфікацыю будзе падавацца. General education requirements and the classes for my major, it's going to be over 350 hours. That's why I'm going to start studying right now. Improving my writing is my first goal. It took me all night to finish that 3-page essay, but those kids had a huge influence on me. I know I only agreed to coach them on a whim, but teaching them really made me think. I started wondering what I could teach my own kids one day, and I realized I didn't have the slightest clue. If you hadn't been there with me, I don't think I could have stuck it out until the end. And I definitely never would have thought about my future either. So, thanks. Без проблем. Я уже не памятаю, яка нават аркана, моц. Неблаго. Also, I know I'm always asking you to stick around and help me with stuff. I kind of feel bad about it. Цікаво, ці є магчыма романсіць. Хутчэй за ўсё не. Мне падаецца так. Звычайна развіваю гарбату, сёння у мяне апдейтер за клас. Ну, растеш.
Why are you so nice to me? Так, а я можемо Are you романсить. like this just with me? No, that can't be it, huh? Ми просто тому, що гэта можна. Ну, можна романсити усіх, а ми романсимо усіх. Такі шлях. Huh? Може, гэта дрэнна скончыцца для нас. You mean me? Are you sure? I'm not girly or anything like that, you know? What's happening? Is this a dream? Me too. Вино пакуль не разлівала. Лепей не трэба. I feel the same way as you do. That's why I'm so happy. Thank you. I have to go. I've got to study. I'm looking forward to us. Welcome back. Угу. Яшчэ 11 дзён засталося. Ну, ўжо амаль 10, потому что вечер. Так, мне падаецца, мы раслінкі выраслі нашыя. Ёсць. Забралі наше ўсё. Мне падаецца, нічога там карыснага вельмі мы не вырасцем. Все равно пасадзім. 30-го літаральна вырасце. У апошні вечар. Чо за ўсё мы нават і сабраць яго не паспеем. Так, а чаму я сюды спусціўся? Таму што я не ведаю, што рабіць. Мне засталося яшчэ што-небудзь на кампе там? Не, это ўсё не патрэбна. Ідзём спаць. У прынцыпе, я не бачу варыянтаў. Так, пофіг на ўсё. Пайшлі спаць. А у Айгіс таксама у нас жа, падаецца, яе магчымасці максімальныя зараз. Зараз пагляджу. Так, у яе ўжо ўсё ёсць. Ну і добра. Спаць. Дзесяць дзён. Ці магчыма ўвогуле дабіць адносіны? Можна. Я марнаваў час. Можна было дабіць адносіны з Викарыяй і з Фулкай, і нават проста. I'm so nervous for some reason. And the others are here in the dorm too. I hope no one finds out I snuck you into my room. They'll hear me if I'm too loud. Wait, I didn't mean it like that. Don't get the wrong idea, okay? Карацей, у нас є ўжо зараз будуць максімальныя адносіны, і тут, звычайна, нічога такога не адбываецца, мы проста размаўляюць, потым занавес, і у вас быў асабісты вечар. І ўсё. You know what it is, right? It's the strap from my cell phone. I got it at the opening ceremony for the Moonlight Bridge. It's been my Максімальныя адносіны з персанажам, неважна за якім, даюць магчымасць аб'яднаць асабістую персону, якая больш звязана з гэтым персанажам і яго арканай. Because my dad bought it for me. I used to talk to the Козліна little ён? crab Хто attached дакладна? to it when I was alone in my room. You must think I'm nuts, huh? But ever since I got to know you, I've stopped talking to it. It means a lot to me. So I should explain why I'm giving it to you. I'm only gonna say this once, okay? Яна дае... I love you. І яна дала нам подвеску са свайго тэлефона. Гэта тэлефон, подвеска яе таты, які падарыў яе таты.
I am thou. Thou art I. The bond thou hast nurtured hath finally matured. The innermost power Куда глядзіць of the боксёр? lover's arcana hath been set. Калі б маглі, яшчэ бы боксёра зацягнулі, але, на жаль, чамусьці абмежавана. Я ўжо гаварыў, у арыгінальнай персоне 3 была магчымасць абраць жаночага персонажа. То бок, ну, галоўная гераіня магла быць галоўная гераіня замест галоўнага героя. У прынцыпе, я не ўпэўнены, як это ўплывае. Ну, хутчэй за ўсё, ты рамансіш тады хлопчыкаў усіх. А вось, магчыма, я не ўпэўнены, ці ўвогуле момант раманса дадаўся ўжо пазней па тыпу у Reload. Таму што ў арыгінал я не гуляў, я толькі ведаю, што там ёсць жаночы персонаж, і трошкі змяняюцца рэплікі некаторыя ад гэтага. Вось, таму боксёр, магчыма, у арыгінале яго можна зарамансіць. Цыбел. Hey, Окей. when this is all Это over, персона, якую мы можам maybe, зрабіць. in fact, would it be all right if I jumped the gun a bit and took some of that time right now? I'm not ready to say goodnight yet. I'm blushing, aren't I? Мы правялі асабісты вечар з Юкары. З боксёрам выглядае так, што не правядзем. Ён нават... А ці ёсць он у нас у сошал-лінках? Што там з ім? Зараз каб паглядзець. Сошал-лінкі імператор. А не, пачакайце-ка. Яго проста няма нават у спісе. То бок, 5 у нас ёсць імператор аркана, але аркана імператора звязана са студэнцкім саветам. Яна не з'яўляецца часткай увогуле, ну, немагчыма падвышаць адносіны з боксёрам, з Акіхіка. Ну, ёсць такая праблема. Так што няма, проста няма. Ён не ветраны, ён жадае паглядзець усе магчымыя варыянты. Так, ну добра, ідзем спаць, таму што 10-й дзень. Няма чаго рабіць. Просто няма жадання перапраходзіць гульню па тыпу 5 разоў, каб паглядзець проста ўсе гэтыя рэплікі. Нешта я не гатовы для гэтага. Так-то без розніцы. Мне падаецца, можна падвысіць максімальна адносіны. Не абавязкова рамансіць, каб падвысіць максімальна адносіны. Вы можете просто па тыпу застацца сябрамі і падвысіць да максімальнага ўзроўня. Ну, глобальна, калі вам патрэбна толькі персона вось дзеля гэтага, вы ўсё робіце гэта. Так, кансультацыі для студэнтаў. Консультації на кар'єрні консультації починаються на наступному тижні. Добре. Містер Міяхара. Знову свої математичні будуть комбінації. Верагодності. Конець світу. Яка верагодність світу? А, ну добре, хоч питання задавати не будемо. Як ви бачите, математично немагчыма доказаць тое, што набліжаецца канец сусвета. Таму не трэба бянтэжыцца наконт гэтага. Замест гэтага паглядзіце добраненька на даказанне гэтага. Лічбы гавораць праўду, і праўда прыгожая. Нават калі сусвет знікне, лічбы застануцца. Нават калі людзі знікнуць, забіраючы сабой усю матэматыку, канцэпцыя лічб не знікне назаўсёды. Лічбы застануцца пазней за чалавецтва, я гэта гарантую. Добра, окей, цікава. Так, у нас з кім яшчэ у нас знаходзяцца вельмі высокія адносіны, але не дабілі мы іх яшчэ. Менеджер каманда. А, ну вось, Юко. Давайте паглядзім, можа яна зараз ёсць.
Тут її нема. Ну, я думаю, можна за ІС просто час бавити тоді. 8 этот бізнесмен, гэта. Довольно высокий. Ну, за ИГИС, я не упомню, что мы поспеем за ИГИС максимально подвысить адносіны. У нас осталось 7 дзён, частку з іх мы не зможам хутчэй за ўсё з ёй размаўляць, і у нас літаральна апошнія дні. Thank you very much. Excuse me, could I trouble you for a Вибачте, не moment? могли б ви мені допомогти? Have you seen Ви не a бачили kitty cat around котеня? here? She's a precious little white spotted cat named Michan. Жунька She slipped away з when I ім'ям wasn't Мічан. looking. Вона збігла, коли я не глядела. I'm so worried about where she could have gone. Мгм. Котейку треба знайти. She's getting on in her years, like me, so I doubt she could have gotten very far. Мгм. A white Добре. spotted cat. Did you see one? Ні, не бачу. Oh, I see. I've been so worried. I hope my little А, мені Michan подається, is гэта, а ці не гэта той самий котейка, Thank якого... you for Я не пам'ятаю, той котейка, A якого ми white кормили. spotted cat named Michan. If you don't mind, could we help her look? Being separated from a loved one can be very distressing after all. Ну, ми кормили, я тільки не пам'ятаю, як він виглядав докладно. Yes. Ну, в будь-якому випадку потім пошукаємо. What's the phrase usually used in situations like these? What goes around, comes around to hit you in the back of the head. That's it. She might be so hungry, she could eat a house. Or was it hungry as a house? И она такая... и она может быть такая бедная и голодная, и она могла бы з'їсти дом. Альбо гэта голодная як дом, і справа ў тым, што ну, па тыпу як хаус, просто вельмі падобны на хорс, па тыпу голодная як лошадь. На In коня. any case, we should hurry. Так сказать, для робота АГС довольно недокладная. Michan-san! Are you there? There's no trace of her. I can detect hostile readings like shadows. But when it comes to this, I'm useless, aren't I? And I was the one who insisted we search. I'm sorry. Так, вона може спитати їх. Thank you. But it's getting dark. We should probably give up the search for today. I'm happy that you took the time to indulge me in this. It's not working out. After all, how could a machine like myself have feelings like a normal І person? зараз вельмі кризис такі емоцыянальны, па тыпу таго, што яна ўсё яшчэ не чалавек і ўсё яшчэ машына. Толькі 4-й ўзровень. I'll be going back alone Вельмі today. складаненька будзе. 6 дзён нам будзе патрэбна патраціць. Пры гэтым адзін дзень будзе дакладна нядзеля, у які мы не можам падвышаць нармальна адносін, ну па тыпу падвышаць узровень адносін. Адносіны самі мы падвысіць можам. Я на чат GPT да таго, як ён яшчэ з'явіўся. Так. Oh, it's you. Так. Ну, в принципе... О, Кихи, конечно, ожидаю побоя часа. Давайте. Видим. О, блин, я тут давно не был. Вы поглядите, что за жесть тут. На станции метро. Паўсюль малюнкі гэта і гэтага культу.
смецце ўсё просто паўсюль. Ён літаральна смецце ўжо на прыпынках, на станцыях паўсюль. Жесть. На гэта было вельмі чыстенька, калі што тут зараз это толькі. Yo. Yes. All right. I think it's finally time for me to pay you back for everything. Гэта як почне на беларускім тэлебачанні. Так. Страдаюць тут людзі. Не, ну тут на самом рэч праблема. Смецце літаральна проста ляжыць паўсюль. See you two are together again today. Kurosawa-san, I don't usually see you around here. Is there Мы зноў пойдзем габату шукаць. Ну, амаль кожны раз, калі мы сустракаемся з Санадай, ён жадае нам набыць ужин. Просто паесці разам. Таму што я не памятаю, з чаго пачалося, але кожны раз, калі мы сустракаемся, на нас нейкая гапата зноў нападае, і мы там разбіраемся кожны раз з ёй. У папярэдні раз мы там збілі нармальную такую колькасць гэтых хлопцаў. No, I'm just helping patrol the area. You might have noticed already, but the city's been feeling a little different lately. We can't be sure what'll happen. Make sure not to stay out too late. Окей, добре, затримуватися не будемо. You be careful too. I will. At any rate, this is perfect timing. There's something I've been wanting to ask you. Что-то ожидал спитати у нас. Recently, your friend here has been bothering me about my work. Апошнім часом твій сябар тут пытаўся мне наконт моей працы. I don't know what he's up to, but I'm hoping you might have an idea. Я не ведаю, навошта яму гэта, але я спадзяюся, у вас ёсць ідэя. Не маю ніякага ўяўлення пра I якога just сябра. figured I should get to know Kurosawa-san better since he's done so much for me. Окей. Акихіка, гэта Акихіка пытаў. Толькі я зразумеў, што мне бы лепей даведацца больш пра Курасаву, гэта афіцэра, больш тым больш, што ён так шмат зрабіў для мяне. And maybe I just want a bit of a reference for the future. I'll tell you about it later. Што, Акихіка стане ў выніку паліцейскім? I've had my eye on this guy for a long time, but I have to say, he's changed a lot this past year. Is this your doing? If it is, then I hope you'll keep looking after him. Без праблем, офіцер. Я буду за He ним has a назирать. tendency to get himself Буду into ему trouble очима. when you're not watching. Oh, and just to illustrate what I mean, at the end of last year we had an incident where a large number of gang members were found knocked out. in Ось, воно Nagato згадує той Shrine. момент у кінці года попереднього, як ми вирубили цілу команду. It seemed to be the result of a fight, but no matter who we asked, they all claimed it was their own fault. The attacker is still unknown. Все ще невідомо, хто напав на їх. We thought it might have been a clash with another gang in the area, but some of our sources suggest there were only 2 culprits. Два чоловіки це зробили? Не може The бути most такого. surprising part is no one found at the scene had any actual injuries. It's kind of unbelievable considering their sheer numbers. Whoever did it must have been pretty skilled. But in the end, the victims were just a group of infamous punks. They probably pushed their luck one too many times and got what was coming to them. It's very likely the other side acted in self-defense, and with no injuries, we probably don't need to pursue this case any further. Ну, окей, дякую, великий офіцер. Не назирайте. Не треба шукати. No idea why the two of you would look so relieved to hear this. А ми що? Ми нічого, ми просто не I may проходили. be an officer of the law, but I'm a human being first. If there are those with integrity who know how to use the power they're given, then I'm not above helping that cause. I think I'm starting to see the path I need to take. Thank you, Kurosawa-san. I haven't done anything to deserve thanks. I was just musing to myself. Things may have turned out fine this time, but you'd better avoid pulling a stunt like that again. Nowadays, it's becoming more common for goons like them to carry guns. Угу. Наступний раз вони можуть з собою стрільбу принести. Maybe it's inevitable given how connected the world is, but things just seem more dangerous lately. Yeah, guns are pretty common in other parts of the world. Not to mention all the tough fighters abroad. Living abroad, though. Now that's a thought. I'll have a lot of freedom once I graduate. It might be fun to see how far my fist can take me.
Разогнался уже Санада, There he собирается... goes again. Jokes aside, you certainly get a lot of opportunities when you're young. I do miss Санада that подумыває sometimes. тимка поїхати за границю і може там поглядіти, куди його проведуть його кулаки. Maybe the three of us can get together for a drink someday. Well, I'll be on my way. Крутий офіцер. Крутий. Someday, huh? You know, I've had to do a lot of thinking about the future lately, what with entrance exams and all. No matter what path I take, I intend to keep on fighting. But I'm sure there are some things out there I won't be able to do alone. That's why someday, I want to become a leader just like you. Ти і так уже доволі лідер. Просто ти не за усіма людьми, ти собі думаєш у першу чергу, а по інших менше. Well, I'm getting ahead of myself. We've got a job to do before that. I'm gonna protect you and all my friends. I'm gonna fight for our futures. And I'm gonna be the big brother she'd be proud of. That reminds me, I should give these to you before I forget. Що там? Угу. Намотки на Use руки. those if you want. I'll teach you how to wrap them later. No particular reason. But if you have those on, they'll stabilize your grip on your weapon during battles. Угу. Just take them for now. Добре. Говорить, що буде більш зручно носити зброю під час бойок. They're what let me use my fists to their full potential. In a way, you do the same thing for me. All right? How about we end the night on a high note with some good eating? Anything goes today, so don't be shy. I'll be taking care of the check. For tonight, at least, you and I will be going strong for years to come. You'll get your turn eventually. All right? Let's go. Йдем. Нарешті поїдемо. Год уже збиралися поїсти. Так, ми можемо зараз створити Хоруса. Дона. Як це не флір, то що тоді? На жаль, гульня не показує магчимості, скажімо так, провести особистий вечір з Санадою. Так, Юка тут? Ні? О, тут. Oh. Thank goodness. Oh, I forgot to mention, during lunch break today, that girl was trying to bother me again. You remember, right? She's the one who put gum on my shoe locker. This time, I told her what I thought right to her face, that she should find what she really wants to do in life. She probably didn't get what I was saying, but ever since I figured it out for myself, I feel like I've been able to see the bigger picture. Ні-ні-ні, інший Хорус. Коли ласка, не палі. Во славу імператора, коли ласка, не спалі нас усіх. Інший Хорус, єгипетський Хорус. I mean, I kinda used to be the same as her, you know? I guess I've learned how to empathize better now. Not to mention, you did end up becoming my boyfriend, so... But, that's not why I invited you here. I guess I could have told you this next part at school, but I wanted to talk somewhere quiet. Don't be so impatient. I'm getting to that. Why am I the one panicking now? So you know the kids we coached? They ну что each здесь? left a message for us. О, і нам покинули I повідомлення know на they ті were листи. kind of a handful. They also have an endearing side to them, don't you think? Діти, яких ми тренували, вони нам нечто покинули. Aw, you're so sweet. Sometimes I can't believe how open-minded you are. I think I need to learn from you. Here, this one's for you. Угу. Листи, літерально просто. The kids told me to give it to my boyfriend. Aren't they cute? That's what I invited you here for. Well, actually, that was just an excuse. А тут не будзе дадатковай місіі, як у ведьмары, калі ўсіх рамансіць. Калі што, я спадзяюся на гэта. Гэта часткова прычына, чаму я жадаю рамансіць по максімуму. Because today,
Але я не ўпэўнены, мне падаецца няма. Parents aren't home. Хутчэй за ўсё, не, проста гульня гэта апусціць момант. Yeah. So, I just mean you can stretch out and relax. We won't get yelled at for being too noisy. It's just, I was able to find my true calling thanks to you. I'm so glad I met you. Those are my true feelings. And I hope you feel the same. So, will you stay with me a while longer? Я адаю літаральна на хвілінку, там больш што зараз прагаворыць буду. Зараз буду. Thou art I. The bond thou hast nurtured hath finally matured. The innermost power of the strength arcana hath been set free. We now bestow upon thee the ultimate form of the strength within thyself. Я тут. У нас яшчэ шмат сошал-лінкаў, якія не падвышаны да максімуму, але мне падаецца, гэта быў апошні, які мы можам паспець. Яна чыніла персону Атавака. Кароль-генерал. Угу. Добра. I love you. I really do. Oh, it's you. Так. Ці... А, Кіріч там сядзіць. Ну, тады спаць ідзем. Без розніцы, у прынцыпе. 8 дзён застаецца, ужо нават менш. Міма школы. Можна сустрэцца з... А як у яго ўвогуле сошал-лінк з сонцам? Так, сонца. 6-й ўзровень. Мы не падвысім. Нават і зорку мы нікога не даб'ем, мне падаецца ўжо. Усе, якія засталіся, яны даволі асабіста ў пэўны момант толькі з'яўляюцца. Ёсць невялічкая верагоднасць Айгі здабіць, але не, выглядае таксама як немагчыма. 6 дзён, зараз застаецца 7 дзён. І там Айгі, можа бы, не будзе даступна. Ну, давайте паспрабуем хоць штосьці парабіць. Давайте паразмаўляем з гэтым чалавекам, які памірае. Тут уся тэматыка ўвогуле трэцяй персоны — гэта смерць. І вось гэты чалавек, напрыклад, у кожнага персонажа ёсць момант, калі яны сустракаліся са смерцю, у тым альбо іншым выпадку. Вось гэты хлопец, ён у шпіталі, і ён прыходзіць сюды адпачыць. Справа ў тым, што яго здароўе яго падводзіць. І ён займаецца тым, што піша гісторыю. Яму не вельмі падабаюцца гісторыі, які ён знаходзіць, і кнігі, таму што яны напісаны не для людзей, як ён, і паміраючы. Вось. Ён жа піша гісторыю пра алігатара, які адрозніваецца ад усіх астатніх, і ну, яго вылучаецца, як ён знаходзіць сябра птушку. I've been writing more of my story. How much did I tell you about? Oh, right. The pink alligator and the bird became friends, right? Ружовы алігатар і птушка сталі сябрамі. This was the alligator's first friend,
and he was very happy. Ты быў яго першым сябрам, і ён быў вельмі шчаслівы. They started going to the river every Яны сталі day. хадзіць да ракі кожны дзень, і алігатар слухаў, як спяе маленькая птушка. But the pink alligator still had trouble hunting because of Але his у color. ружовага алігатара ўсё яшчэ была праблема паляваць, таму што з-за свайго колеру. He was so terribly easy Яго to настолькі spot. было лёгка заўважыць, His prey always had plenty of што ў time яго to escape. ахвяр хапала вельмі шмат часу, каб збегчы. Eventually, he became so hungry that he grew У dizzy. пэўны момант ён стаў настолькі галодны, што ён нават пачаў страчваць прытомнасць. And one afternoon, he accidentally ate the bird as it slept in his mouth. І адзін вечар ён выпадкова з'еў птушку, калі яна спала ў яго роце. Of course, he immediately realized what he'd done. Вядома, ён адразу зразумеў, што ён зрабіў. He drank swamp water to vomit his friend back up. Ён піў It was too late. Ён піў The ваду bird з was already dead. дрыгвы, і каб выплюнуць зноў назад свайго сябра, але ўжо было бы занадта позна. Птушка была ўжо мёртвая. After that, he couldn't bring himself to eat anything. Вітаю, вітаю ў суполцы. Так, пасля гэтага ён не мог есці нічога. That's as far as I've read. Гэта так I далеко, haven't далёка, decided як я on напісаў. ending yet. Я яшчэ не вырашыў, што рабіць з канцоўкай. You really think so? Then maybe you'll enjoy the final product. I always thought the only thing I could give other people was hopelessness. But maybe... You know, when I mentioned I was writing a diary, that was a lie. I was writing my will. Ён гаварыў нам, што ён піша проста нешта, зараз я лог прачытаю яшчэ раз. Ён пісаў дзённік, але не, ён сказаў, што ён піша не ў дзённік, ён запісвае сваю апошнюю волю. I couldn't face reality, and I was essentially screaming curses into my notebook. For now, though, I'm writing my story in the same notebook. It probably isn't very good, but it contains some things that I've learned during my short life. When it's done, I'd like you to be the first to read it. Meeting you is why I started writing it. Гэта хоць не романсі, калі будзе магчымасць, буду. Музыка ачмурэнная. Нягледзячы на тое, што 92 гадзіны, я ўсё яшчэ час ад часу, я 92 гадзіны гульні, так? Я ўсё яшчэ ўключаю музыку з персоны сабе на фон, калі працую. Кена? Пачакай, хто такі Кен? I've been trying to come up with a good ending, but I just can't decide. And I'm running out of time. I've got to go now, but I hope to see you again. Дзіцё, не, выбачце, гэта ўжо трошкі занадта. Так, усё згадаў. Не такі, які Кен. Так, зараз угадаў, Кен Амада. Гэта ўжо трошкі занадта, выбачце. Я сам не ведаю. Магчыма, я гуляў. Так, калі мы выйдзем на Тартус, Тартар 31-га, мы не зможам сысці, пакуль не скончыцца бойка. Окей. Усе запомнілі, 31-га заходзім у Тартар і не выходзім. Salut. Вось, апошняя магчымасць сярод усіх персанажаў засталася ў Кіріджа. Я ўсё чакаў, калі можна будзе ўвечары з ёй кнігу I пачытаць. see you're reading a biography of the Empress Dowager from the Qing dynasty. By many accounts, she was vilified as a ruthless. Яна despot звычайна during чытае her reign. розныя гісторыі аўтабіяграфіі вялікіх людзей. Then again, these kinds of stories are known to stretch the truth. Oh, pardon me. I'm getting ahead of myself. I should let you read first. Reading this actually made me think. What Над is чым ти the right задумалася? way for a person to Які rule? правильны шлях для чалавека, каб кіраваць?
Too much kindness and you'll be Занадто seen as добрий, weak. і тебе будуть Sometimes бачити a ruler слабим. needs to be harsh. Час від часу керівнику потрібно бути жорстким. Even so, I imagine the Empress Dowager's final years must have been lonely, given that she was feared by her people. Але ўсё ж таки, я думаю, што апошнія дні імператрыцы былі занадта адзінокімі, таму што яе баяліся ўсе. What do you think? A ruler is responsible for the lives of many others. Лідар, ну, кіраўнік так-то, але ў гэтым выпадку, ну, можа, ўжо хутчэй лідар. Ад яго адказаны за жыцці шмат іншых. Is it difficult for someone like that to find happiness like everyone else? Няўжо так складана знайсці шчасце для такога чалавека? Трэба проста паспрабаваць? У мяне ультыматыўная версія гульні, але Атлус не лічыць, што мне патрэбна даць DLC бескаштоўна, таму плаціць $35. Гэта DLC з Aegis, так? У мяне таму што самае максімальнае выданне таксама ультыматыўнае. І Атлус такі, дайце грошай яшчэ, ведаеце, там дадаткова будзе DLC, заплаціце яшчэ грошай. І я такі, Атлус, вы занадта жорсткія, я не буду за гэта плаціць, вы, карацей, дадатак з Aegis, самі прыдумайце, што хацеце рабіце. Гэта дадатак, які вядома, што ён бы выходзіў, таму што ён быў у арыгінальнай гульні яшчэ. То бок гэта не нешта нововыдуманае. It wasn't my intent to complain. I know what I'm getting into. I do appreciate your concern, though. Thank you. You know, thanks to you, I've been able to sit down and reflect on a reading for the first time in a while. It really does help to have a partner going through the same book as you. Being able to discuss the material allows us to broaden our horizons even further. Так, спадабалася чытаць. І падвысілася. Высокая верагоднасць нанесці крытычны удар ва ўсіх, калі на вораге накладзены статус, калі Міцуру ў бойца. Цудоўна. Such storied figures are often only written about after their passing, but surely sparks of their greatness could have been seen. Ну, я скажу, што Атлас, я ўжо гаварыў пра гэта, у іх вельмі жорсткая агрэсіўная палітыка манетызацыі. Яны ведаюць, што фанаты ўсё роўна набудуць. Я просто, ну, таму што я не думаю, што ў гэтым DLC, я не збіраюся яго набываць, таму што я не думаю, што ў гэтым DLC я пабачу нешта гэткае, чаго я не пабачыў у асноўнай гульні. Не, я не замакшыў. У мяне шмат якіх не замакшана. І хапае, дзесьці палову я замаксіў. Хоць бы не pay to win, ну так. Я скажу, у персоне ёсць pay to win, калі вы купляеце пашыранае выданне, у вас ёсць магчымасць бясплатна набываць вельмі моцныя, ну, персоны для свайго ўзроўня вельмі моцныя. Я іх звычайна не набываю. Я толькі адну набыў зараз за ўсё праходжанне. Зараз прызываць проста за грошы можна персоны, калі мне дадуць магчымасць зараз да меню дабрацца. Я пакажу, якую я браў. Я ўзяў персону з 5-й персоны, гэта Сатаніэль, мне падаецца. Ну, персона галоўнага героя. Бустры прапампоўкі досведу? Я такога не ведаю. You know what? У персоне такое есть? Ну... Не, пачакай. Бустры прапампоўкі досведу у New Game Plus. Я тебе правильно разумею? Бо, ну, я тое, што я гаварыў, просто можна... Не, Сатаніэль у мяне зараз ёсць. У мяне не New Game Plus. Іх просто можна саманіць, калі ў цябе ты дастаткова высокага ўзроўня, ты можаш прызываць персон, якія знаходзяцца часткай DLC. Я зараз пакажу нават. Толькі, ну, пройдуць уже класы. У гэтай упершыню за доўгі час мы просто праспім лекцыю далей.
Зараз я чыню. Оп. А, блін. Let's begin. А, гэта наша shall we? пытанка наконт гэтых самых кар'ернага росту, па тыпу кар'ерны тэст па тыпу што I'm такое, not going штось to say такое. much, though. In the end, it's your Це decision. твоє рашэнне ў Alright, канцы. first question. Першае пытанне. After you graduate, Пасля таго, are you як вы planning скончыце on going школу, to college or ці getting a плануеце job? вы пайсці ў коледж альбо атрымаць працу? 100% мае, я згодны. У коледж. I see. Well, if you've already thought about it and made your choice, then there's nothing else for me Калі to вы ўжо say. вырашылі для сябе, то мне няма чаго дадаць. Усё, гэта ўсё What's пытанка? most important is that the decision is yours. Самае галоўнае, каб Yours alone. рашэнне было тваё і толькі тваё. If someone else makes it for you, you'll Калі regret нехта it зрабіў later. яго за цябе, ты пашкадуеш аб гэтым. And then you'll have to live with the consequences, whatever they may be. Планую не памерці. Так, спадзяюся, перамагчы Нікс. Вось такія мае планы на бліжэйшыя 6 дзён. I'm not that worried about you. Няма варыянта жаніцца з вамі. Так, неблага было бы. Для тых, хто не ведае, перад намі настаўніца, якая проста з'яўляецца настаўніцай у школе. Але мы пазнаёміліся з персанажам, які у онлайн-гульне, у старой онлайн-гульне мы пазнаёміліся з персанажам Майяй, якая вельмі нагадвае вось яе. Хутчэй за ўсё, гэта яна і ёсць. You've really matured over this last year. In fact, you've changed so much. Майя, I almost don't вітаю. even recognize you. Don't tell me you haven't noticed. What do you think has helped to bring about this change the most? Што мяне больш за ўсё змяніла? Сустрэча з людзьмі. I see. Я за максимум маю, так. Well, whatever the reason, you should be proud of the young man you've become. That's all for now. I hope you have a successful third year. Let's see. Яе гісторыя заканчваецца тым, што Майя старую ММО-гульню плануюць закрыць увогуле сервера, і спачатку яна вельмі жадае, каб па тыпу пакінуць сервера на месцы, але ў пэўны момант яна вырашае, што па тыпу яна можа жыць, паразмаўляўшы з намі і замаксілі, калі мы адносіны, яна вырашыла, што яна можа, нягледзячы на тое, што ёй вельмі не падабаецца яе праца, яна ўсё яшчэ можа працягваць па тыпу жыць і нават і без ММО-гульні, і проста пражыве жыццё так, і не трэба трымацца за ўсе гэтую старую ММО. Будзе нешта потым? Окей. Aigis-san. О. Would you mind letting her know? Thank you. Позвать Майя Айгіс. Добре. Пачакай-ка, то бок будуць дадатковыя канцоўкі ў залежнасці, з кім я пад максімум адносіны? Так, трэба знайсці Айгіс, але тут няма. For career consultation, that'd be Aigis-san. She was just here a second ago, but I guess she went out. Добре. Maybe she's on the roof? I've seen her go up there alone every now and then. Я не праходзіў класічную версію, не. Я не ведаю. Sure. Good luck. So, do you think she's gonna go to college or get a job? She's full of mysteries, isn't she? She's changed recently, though, don't you think? Like her expressions and stuff. Again with that? You ever gonna stop thinking about hitting on girls? I don't mean it like that. All I'm saying is... Давайте, дзе там Айгіс? Трэба яе знайсці, пазваць. Бо яна не ведае... яе зараз будуць пытаць пытанні наконт таго, чым яна будзе займацца далей, і... Oh, I'm sorry I went off on my own. Трошки згубілася ў сваіх думках. Пасля Новага года, калі ў мяне было час сабраць свае думкі разам, я нешта зразумела. Калі я змагалася з Рыоджы ў тую ноч, Рыоджы гэта, як чалавек не чалавек, гэта і ёсць смерць, гэтую цень, пра якую гаварыў. Яна змагалася з ім, і калі яна не змагла перамагчы смерць, аркану смерць, цень з арканай смерць. І яна адзінае, што змагла, гэта запячатаць гэтую смерць унутры нас.
Really scared when my consciousness Я вельмі began to напужалася ў той fade. момант, калі я пачала страчваць сваю прытомнасць. But that wasn't all. Але гэта не I ўсё. was also confused and ashamed. Я была збянтэжана, і мне было непрыемна таго, што я не калі я зразумела, што не магу яго перамагчы. But I couldn't defeat him 10 years ago either. And I didn't have those feelings then. Але ў мяне не атрымалася перамагчы яго 10 гадоў тады. І у мяне не было такіх пачуццёў. То бок яна гаворыць наадварот пра калі мы змагаліся з Рыоджы ў момант, калі ён зноў з'явіўся, то бок літаральна у Новы год. Ну так, яна пра бойку пад Новы год гаворыць. І 10 гадоў таму яна таксама з ім змагалася на там же самым масту, таму тут трошкі блытаніца. Але 10 гадоў таму яе гэта не бянтэжыла, што яна не можа яго перамагчы. Яна проста рабіла рэч. I really have changed. Я сапраўды змянілася. I've been thinking a lot about this change that's occurred in me. Я шмат думала наконт гэтай змены, якая здарылася са мною. In the past, if I didn't understand something, I would just ask someone to explain it to me. У мінулым, калі я нешта не разумела, я б просто спытала ў кагосьці, каб ён распавёў мне аб гэтым. But ever since I decided to live Але for калі я myself, вырашыла жыць no one's самастойна, been able to answer the questions I've been ніхто facing. не змог адказаць мне на пытанні, якія пачала сустракаць. But there's one thing that I Але do ёсць адна рэч, understand. якую я разумею. The reason why I wanted to be close to you was so I could monitor death. Прычына, за якой я жадала быць бліжэй да цябе, з-за таго, што я жадала назіраць за смерцю. But Але even though death is gone і рэч now, на тое, што смерць сышла, I still want to be by я your ўсё side. яшчэ жадаю быць на тваім баку. I still don't know what it means to live Я here, ўсё яшчэ не ведаю, што такое жыць. but I want to learn the answer. Але я хачу даведацца гэты адказ. And I think I can if I'm with you. Я думаю, што я змагу, калі я буду з табой. So please, please take me with you. Так што, калі ласка, вазьмі мяне з сабою. I Куды? may not be strong enough, but I'll fight with everything I have. Магчыма, я недастаткова моцная, але я буду змагацца з усім, што ў мяне толькі ёсць. Please. Топ-вайфу па Persona 3 Reload? Не ведаю, мне складана. Я бы подумаў, трэба паглядзець на персонажаў. Я скажу, што не спецыяльна, але Кіріджа. Просто таму, што гэта першага персонажа, якога я зарамансіў, просто таму, што мне было цікава паглядзець яе гісторыю. Гэта я абраў, таму што чамусьці я звычайна ставлю японскую, калі японская гульня. Але настолькі мне пятая персона была, калі я гуляў у пятую персону, яна мне была настолькі, скажем так, еўрапейская, што я вырашыў усё ж такі пакінуць ангельскую агучку. Я спачатку пачаў на японскай і потым пераключыў. Не, я пачаў на ангельскай, пагуляў 10-3 гадзіны, потым пераключыў на японскую і зразумеў, што не, я пакіну ангельскую. Thank you. І ў трэцяй персоне я нават не чуў арыгінальнай агучкі персонажаў. Я пакінуў ангельскую проста таму, што я ўжо гуляў пятую з ангельскай. Адвядзем я зараз да настаўніцы. Так, што ў нас я вось жадаў паказаць персону. Локі, Сейтан, дзе ён? Сатанаэль, вось ён, 89 ўзровень, проста ёсць, ён гіганцкі і таму не памяшчаецца. Вось, ён з DLC, то бок ён набываецца толькі, потому што гэта персона выключна з пятай персоны. І толькі калі дасягаеш дастатковага ўзроўня, можна набыць вось тут. Вось. Пум-пум-пум. Зараз пытанне, з кім мае сэнс увогуле бавіць час. Сошал-лінкі нашыя. У мяне ёсць нейкія, якія закінуў, напрыклад, гэты хлопец, мне ўвогуле пофіг на яго гісторыю. Ёсць 5 ўзровень з гэтым, таксама не паспеем развіць.
А ЕС мы таксама не паспяваем, таму што яна зараз пайшла вось у... Ну, яе зараз няма на месцы, і за гэтага мы 10 ўзровень накладу не дабіваем. Каманда бегуноў толькі 4. Не Чадоры, Чихіра. Вось, яе 6 ўзровень. Хто яшчэ ёсць у нас? Д'ябал, Танака, вось гэты хлопец, вядучы шоу. Але ён толькі ўвечары, і ён можа нам не выпасць, мы можам яго не дабіць таксама. Гэтага мы таксама не дабіваем. Выглядае так, што мы літаральна нічога не паспяваем. Давайте паспрабуем. А вось, Чахіра нават і недаступна зараз. Ну што рабіць? Так, это ў 5-й толькі... Так, гэта ў New Game Plus 5-й часткі. Калі ты ўжо праходзіш. У гэтай гульне ёсць, для тых, хто не ведае, у персоне ёсць New Game Plus. Я не памятаю, што дакладна захоўваецца. Мне падаецца, вам усё роўна патрэбна прагрэс па большай частцы праходзіць па новай. Мне няма з кім пабавіць час. Каб гэта мела сэнс хоць які. Але вы атрымліваеце некаторыя рэчы пераносіцца, і вам не патрэбна столькі часу бавіць, напрыклад, на падвышэнне магчымасцяў вашых, вы хутчэй прагрэсуеце. У мяне ў спісе ёсць толькі літаральна, я праходзіў... З кім бы пабавіць час? Вось давай ты хоць хтосьці. Я нават прапушу з ім гісторыю, таму што трошкі пофіг на яго. Гэта было цікава ў пачатку, калі у нас персанажаў іншых не было. О, блін, у яго праблема. Дык вось, 4-ю частку не праходзіў, я жадаю пабачыць гэты ремейк. Я на 100% будуць рабіць ремейк 4-й, вось тады я і пагуляю яе. У мяне ёсць і 3-й, 4-й арыгіналы, проста я не знайшоў раней часу іх пагуляць, і тут выйшаў рэлот, і я такі, ну добра. Я ўжо, ў прынцыпе, магу... У прынцыпе, я магу проста дачакацца ремейку ўсяго. У 5-й частцы... Я жадаю дачакацца ремейка 4-й. То бок я Golden... Ну, яны ж будуць ремейкаць Golden дакладна версію, і я просто дачакаюся. І ўсё. Мне там больш я хацеў бы зрабіць перапынак ад JRPG, а то ў мяне апошнія паўгады даволі шмат іх. Ну, мне занадта, я звычайна іх бяру па тыпу адну паўгады, і потым падзабіваю, потым вяртаюся зноў. Якраз ідэальна. Ремейк можа быць праз 5-7 гадоў. Ну, можа, калі не вытрымаю, то і прайду 4-ю раней. Ну так, вядома, гэта із. Так, усе сабраныя перад бойкай. Ідзем просто спаць. Можа, ёсць такая верагоднасць, што ў нас недастаткова падмацованыя персанажы. Ну, па тыпу, нам спатрэбіцца, каб апошняга босса забіць вышэй ўзровень. Тым больш, што ў мяне зборка не такая, каб ідэальная, скажем так, на апошняга босса. Армій Тартар без праблем. А вось змагацца з Нікс я не ўпэўнены. Ну, давай. Гісторыя Агіс далей. 5 дзён застаецца. О, я чуў кота. О, а вось і ён. Я просто зайшоў у калідор Тартара, у якім мне танк адзін накідываў просто кабзда. Я не гледзячы на тое, што ўвесь астатні Тартар я просто ўжо бегаў просто ўверх-уніз. Без праблем. Так, я ведаю пра ачыўку Рыпера, але я думаю, што калі буду рабіць, то спецыяльна здесь я асабіста. Сёння я паспрабую дабіць усю гісторыю, але, ну, гэта будзе даволі доўгі стрым, мне падаецца. This little one is all I have left to keep me company.
I was so lonely when Michan was missing. I don't know how I can thank the both of you. Да и без проблем. Lonely. Is being by oneself lonely? Oh, yes, dear. When you get to be my age, you'll find that all the wealth in the world won't take care of. No one can truly live alone. Some of my neighbors have delightful children, but they aren't interested in old ladies like me. Не трэба мне лайфхакаў. Я калі зацікаўлюся гэтай тэмай, я буду рабіць самастойна. Я думаю, ўсё спакойна сам You зраблю. so much, you two. Мне проста няма вялікага жадання яго забіваць, акрамя як калі буду ачыўкі дабіваць ужо ўсе. І я не збіраюся дабіваць усе ачыўкі. Мне падаецца, у мяне нават у 5-й няма платыны, хаця я хацеў бы. Для гэтага проста патрэбна другое праходжанне, каб выбіць платыну. Так. Yes. It's important to keep someone in your thoughts and to know that you are in theirs. To be able to contact them anytime and to touch them. But I do understand one thing. It seems I feel happy when I'm together with you. Угу. Яна пакрыху зараз пытанне адзіноты. Яна размаўляла з старой ледзі, яна сказала, што вельмі складана быць адной і вельмі было бы складана без кота. Вось, нават яе коткі. Вось, яна зразумела, што яна штосьці адчувае, таму што ёй было бы сумна, калі б нас не было навокал. But I have to wonder. If living means to be able to connect with other people. Я 5-ю праходзіў упершыню, то бок гэта першая персона, і я рабіў проста па тыпу, што робіцца. Я не вельмі планаваў свае праходжанні ніяк. How close to that goal can I come with a body like mine? Тым больш я не ведаў увогуле ніякіх механік гульні. Я літаральна проста па тыпу, мне сказалі, персона прыкалдасна, паспрабуй. Пайшоў спрабаваць і разбіраўся ва ўсіх механіках вось самага пачатку. Just kidding. I've been exceedingly negative lately. I wonder what's wrong with me. Я была вельмі негатыўная апошнім часам. Цікава, што са мной не так. We should start heading back. Нам трэба ісці назад. Без праблем. Можа, гэта трошкі падыме настрой. Oh, welcome back. 5 дзён засталося. Ідзем адпачываць. Чатыры дні. Адразу скончыліся класы, можна паразмаўляць з Айгіс. Thank you very much. That old lady. She's Michan-san's owner. Hey, Granny! I got a date tomorrow, but, I don't have any money or anything, you know? Oh my, is that so? Oh, you poor thing. You've always been such a good boy, Kyoshi. This advance on your allowance will just be between you and me. Девіл Аркана у 5-й персоні не пам'ятаю. Я праходзіў на рэлізе, я так і не праходзіў Royal версію 5-й персоны, таму даволі вялікі перапынак, літаральна вось рэліз, і прайшло ўжо колькі, 5 гадоў. But it's such a beautiful name. I picked it out myself, you know. It was the name of a fine doctor from my home village. Yeah, I know, I've heard. Come on, hook me up already. Карацей, у чым сэнс дыялогу зараз? Мы не ведаем, як старую жанчыну клічуць, але яна зараз размаўляе са сваім знаёмым, як не знаёмым, я не ведаю, можа, унукам,
Яна гаварыла толькі пра дзяцей суседзяў, то бок хутчэй за ўсё ён суседскі нейкі хлопчык, і ён пытае яе грошай. Вось, яна, у прынцыпе, распавядае яму проста гісторыю, і проста хочацца паразмаўляць, скажем так. А ён па тыпу, блін, уже дай, уже денег дай. Не можа ўжо атрымацца. Ён па-ранейшаму прадае прадметы па телеку? Я яго не прызнаў. Я нават не памятаю, каб там паказваўся нейкі персонаж, калі прадае. Ну, калі што, прыкалдасна. It's not much. Try not to spend it all in one place. Sweet, thanks. See ya. Ну всё, я Be люблю. careful and visit again soon. I have something I want to ask that Kiyoshi-san. Ёсць нешта, што яна жадала бы спытаць у гэтага Кіёшы. Kiyoshi-san, please wait. Hey, don't call me that. I guess senpai? А, пачакай, адкуль ён яе ведае? Do you know me? Нават яна здзіўлена, што ён яе ведае. Well, yeah. Так, ты знакамітая. Чаго? I'm Kiyoshi Sakuma. I'm a first year. Першы год. Everyone calls me Joe, I guess senpai, so you can just... I would like to ask you something, Kiyoshi-san. Do you mind? Такое яна жадае спытаць у яго. Sure. Kiyoshi-san, do you feel lonely when you're by Нечакана. yourself? Кіёшы, ці адчуваеш ты сябе адзінока, калі ты сам, ну, тыпу сам на сам? Huh? What? Your grandmother said that she's lonely because she has no Твоя бабця, блин. Слово вылетело из головы. Бабуля, вось. Твоя бабуля сказала, что ей вельмі одиноко, калі яна застаецца одна. What is this, a lecture? Это что, лекция? No, I just want to know. Не, я просто жадаю Why don't даведацца. you visit your grandmother more often? Чаму ты не наведуеш сваю бабулю? If you are her relative, you may have the power to alleviate her loneliness. Ты можешь, ну, ты можешь знизить яе адзіноцтва. Бабця таксама можна, ну, па тыпу, просто гэта больш польскі варыянт. Look, I don't need a lecture from you, all right? It's none of your business, okay? Окей. Kiyoshi-san, have you ever considered Я what it вельмі means to складанае live? пытанне задае. Кіёш, ты ніколі не задумываўся, што гэта азначае жыць? To live. Жыць. Personally, I think the bonds between people are what's most Асабіста important. я лічу, што сувязі паміж людзьмі з'яўляюцца найважнейшымі. That's what your grandmother is slowly losing. Гэта тое, што твоя бабуля пакрыху страчвае. To live? Are you kidding? No one actually talks like that. Жыць? Ты што, жартуеш? Ніхто так не размаўляе. What more do you need out of life than to have a blast? Што табе яшчэ больш патрэбна ад жыцця, чым проста, ну, добра правесці час? To have a blast. I mean, you're happy when you're having fun, right? Я маю на увазі, ти ж щаслива, коли ти добре проводиш час, так? So hell yeah, we're alive to have a good time. A good time. So, what do you Мені say? здається, I він guess зробив для її ще більш питання. Why don't we... Thank you, Kiyoshi-san. Let's go. Huh? What the hell? What? So you were just trying to play me? Screw you. Бувай. I can't understand Kiyoshi-san's feelings. Я не можу зрозуміти почуття Кіоші. And I even made him angry. Я навіть розлавала його. Did I do something wrong? Чи я зробила щось не так? Він вирішив, що я твій хлопчик. Як це? Хлопець? A term Бойфренд? that is used when one is in a mutually romantic relationship, correct? Я навіть відаю, що це таке. Is something wrong with that? Чи нечто не так?
assume you are my boyfriend. My boyfriend? What is this? It feels strange to phrase it like that. Ever since I decided to live, З самого того моменту, як I've вирішила been жити, asking why and how more frequently. я було задавала собі питання чому і як значно більш частей. The more time I spend with Чим більше часу я проводжу з тобою, the more I тим більше discover я I don't розумію, understand. чого я не розумію. And I ask myself why I'm not alive. Але коли я задаюся питанням, чому я не жива, I never have у an мене answer. ніколи немає відказу. У персоні 3 Portable за жаночую протагоністку можна романсити Кена. Мне падаецца, часткова з-за гэтага яны такія, па тыпу, мы не будзем рабіць жаночага персонажа. Ведаеце, гэта шмат спраў. Is this what you call Это што frustration? ты называеш фрустрацыяй? But at the same time, Але ў той жа момант extremely я адчуваю вельмі шчаслівай, вельмі Maybe even say I'm удачлівай. more fortunate than others, despite not being human myself. After all, you are very important to me. Усё ж таки ты вельмі важны для мяне. І я жадаю быць на тваім баку. It's strange how two conflicting feelings can А гэта дзіўна, як coexist. два канфліктуючых пачуцця могуць існаваць адначасова. Окей. У нас прыкладна шосты ўзровень адносінаў. Мы не даб'ем нават калі вельмі пажадаем. Но засталося 4 дні і гэта зараз 4-ы дзень. Адзін з 4 дзён. Unusually harsh. Kiyoshi-san has warm, soft hands to embrace those precious to him. Яна злуецца на Кіёшы, таму што ў яго ёсць цёплыя рукі, каб кранаць людзей, якімі ён даражыць. And yet he... А ён усё ж таки проста іх кідае. What is this ugly feeling? Што гэта за непрыемнае пачуццё? Is it jealousy? Let's stop this. It isn't right. Окей. Yes, I am stopping right here. Shall we go home then? Ідзём дадому, так. I see you're back. Ну, мы павінны быць у парадку. Ідзём спаць. Everyone, listen up. Угу. Пра які экзамены? У сэнсе, ніякіх экзаменаў не планавалася. Yep, exactly. Так, пра синдром Патыі гаворыць, пра культ. Але нічого канкрэтнага. Конец дня. Давайте захаваемся, бо мы ўсё бліжэй і бліжэй до конца. Но пойдем за Ис. Послухаем яшчэ, што яна можа сказаць. О, зноў гэтая жанчына. You're Kiyoshi-san's grandmother. Good afternoon. Oh, you're those nice students from before. Hello there. Квесты Лізы? Не ўсе далёка. Мне там можа яшчэ запытаў 10 засталося. You have great timing.
Єдине, можна було б з ёй... уже поздно. Мне бы сходить з ёй куды-небудзь на шпацер. Ну, ей осталась только школа, и я не ходил. Michan's disappeared. У яе котейка знову збегла. Oh, so it's a recurring problem. Don't worry, though. At least this time, we have an idea of where to find her. No, that's all right. I believe that this time, Michan went in search of something. Что такое ей котейка пошла шукать? In search of something? В пошуках чагось? When cats feel that their life is nearly over, they look Калі for a place коты to адчуваюць, што іх жыццё амаль скончылася, яны шукаюць месца, дзе яны бы чакалі бы канца. Гэта тое, што яны гэта такая гісторыя. Wait, but what about... Чакай, а што наконт? It's okay. Michan Усё ў парадку. even came Мі to нават say goodbye прыйшла to me сказаць before she left. бывай перад тым, як яна пакінула мяне. So, I don't think Так I'll што я не need думаю, you што to можа find патрэбна her ісці шукаць anymore. яе. Змрочненька. Масакадо? Што такое масакадо? Miss. Besides, it's more or less the same for me. Больш-менш тое ж самае і да мяне. Мае дні таксама хутка прыйдуць. And when it does, І калі яны I hope прыйдуць, I can rest я in магу peace адпачываць у пакоем, without making trouble for не ствараючы anyone праблем для else. астатніх. Oh, I'm О, вы бачыце. so sorry, but I did want to make sure I Я thanked хацела you two сказаць again. дзякуй вам абодвум. It was nice to Было see прыемна you. пабачыць вас. Добрага вам дня. Good day. Wait, Пачакайце. Miss, Міс, you're not alone. вы не адна. I'm certain of Я ў it. гэтым упэўнена. Yes, Так, you're ты маеш right. рацыю. No one is ever Насамрэч, truly ніхто не alone. адзін. Not as long as they continue to Н- live in this Пакуль яны world. жывуць у гэтым свеце, яны не адны. See, I have the company of a fine Бачыце, у young мяне lady ёсць such кампанія as вас. yourself. Bless you, dear girl. You have a kind heart. Не ведаю, як bless you па тыпу, як перакласці. Ну, яна дзякуе. Дзякуй табе, дзяўчына. У цябе добрае сэрца. See you later. Пабачымся. Kiyoshi-san said that people live to be happy. Эта персона нагадвае Шицуна з пятай персоны. Вельмі моцная персона з фізічным стратам. І мне нешта падаецца, я неяк падзадзяўбаўся пад канец трэцяй персоны. Я не вельмі ўжо лез у мацаванне персоны, вось у гэтае ўсё. Мне было просто па тыпу... Я прабіваю ўвесь стартер без праблем. Навошта мне нешта рабіць, і я не эксперыментаваў нават з імі. Шчасціка цябе і жаніха добрага. Ідэальны пераклад. Ідэальная адаптацыя. Кіёші сказаў, што людзі жывуць, каб быць шчаслівымі. Was Michan-san happy? Ці была Мі шчаслівай? Я думаю, была. Was Michan-san grateful to Ці have been born? была яна ўдзячная за тое, што яна была народжана? Я ўпэўнены, што была. For what purpose was Michan-san Дзеля якой born? мэты Мія была народжана? Ніхто не скажа табе такога. Яна была народжана проста таму, што народжана. Life. Where does it originate? Where does it go? Жыццё, адкуль яно з'яўляецца і куды яно ідзе? What reason does life have to exist? Якія прычыны ёсць у жыцця, каб існаваць? Living means connecting with others. Жыць азначае знаходзіць сувязі з іншымі, але ўсё жыццё у канцы канцоў у рэшце рэшт скончваецца. Parting seems to be a natural and inevitable aspect of life. Раздзяленне ў сэнсе па тыпу, ну смерць, карацей, з'яўляецца прыроднай і прыродным і непазбежным аспектам жыцця. An unavoidable end. Непазбежны канец.
Життя, яно злое. I wonder, Жорстке, скажем так. will I too someday have to part with you forever? Я думаю, ці мне спатрэбіцца ў пэўны дзень таксама пакінуць цябе? I do want to live, but that's Я not жадаю the only жыць. thing. Але гэта не адзіная рэч. It's not just about becoming more human. Гэта не толькі проста стаць чалавекам, а гэта наконт цябе. Being with you. Быць з табою. What Што гэта is за this пачуццё? feeling? What do I want to do? Што я жадаю рабіць? Усё перабалуталася ў Агіс. I'm sorry for getting upset. I'm going to head back. Welcome back. Так, у нас остается 3 дні, я побегу одразу спать. Потому что уже холера с ними, с социал-линками. Я все равно их не добиваю. Знову день. Знову заховуємося. Ідемо. Порозмовляємо ще. Ой, Аїс приходить до некоторых думок. Ветер сегодня спокойный. Я не відчуваю, я не знаходжу звичайного паху мора. Убачся за попередній день. Мне падаецца, маё сэрца набліжаецца ўсё бліжэй да чалавечага. Але з-за гэтага я зразумела нешта. Сэрца і цела нельга падзяліць. Чалавечае сэрца можа толькі добра працаваць толькі ўнутры чалавечага цела. А ці ты быў тут з кімсьці яшчэ? Магчыма, ты глядзеў у далечыню разам з кімсьці і ціха размаўлялі? Мне просто было цікава. Я тут кажу, я зараз гэта раблю. Што ты маеш на увазе, Регана? And besides, I'm a machine. Actually, I've been a little worried. At school, I am seen as a human girl. Mnie troszkę bентежило. У школі мене бачать як дзяўчыну, чалавека-дзяўчыну. I was concerned that if I stayed too close to you, it could cause a misunderstanding. З Аїс атрымаўся чалавек. Ну. Так. Ну что, романсим. Я не жадаю, ну, я зараз думка ў тым, што з-за таго, што яе бачыць як дзяўчыну, то, ну, сапраўдна чалавека-дзяўчыну, то яна думала, што гэта можа ствараць праблемы для мяне. Таму што яна не жадае, каб яна перашкаджала нам будаваць адносіны з кімсьці яшчэ. From up here is beautiful. That must be why I sometimes see couples alone up here after school. They might be leaning against one another or embracing. I never gave it a second thought before, but lately it pains me to see them. I think I've come to realize that this is the kind of connection I can never have. Пакуль што яе вось цепочка, ну, па тыпу яе адносіна адна з самых крутых увогуле. Just because my heart is developing doesn't mean I can actually become human. I
I've known this since the beginning. Yet, Драматычна, вельмі канфліктна. I'm sorry. І I lost control of myself again. гэта кайфы. But I still care about you, and that won't ever change, no matter what happens. Even I find it strange. Why do I feel this way? Why are you so important to me? Прикладно так. Вітаю, Камаз. This is love? Oh, so that's it. I finally understand. I have another wish. One just as important as my desire to live. But Я думаю, яны шмат упусцілі з таго, што тут няма жаночага протагоніста. Ну, з таго, што яны яго прабралі для гэтай версіі. Я чуў, што ён павінен быць тут. Ну, у сэнсе, у самой гульні. Oh, it's you. Welcome back. Шкада, няма тут ланцужка з настаўнікам гісторыі. Вось гэта была б самурайская драма. Нагадваю, там гісторык, настаўнік гісторыі у гульні, ён літаральна ходзіць у шлеме японскіх самурая. Вось, і распавядае пра розныя эпохі Японіі. Два дні застаецца. Прыкладна мы, калі што, я ўчора агучваў гэта, што прыкладна 2 гадзіны мне спатрэбіцца, каб дабіць апошнія 15 дзён. Мы зараз амаль 2 гадзіны ў стрыме, і гэта прыкладна так мы атрымліваецца і паспяваем. То бок зараз дзесьці скончваюцца дні, мы ідзем у тартар, і канцоўка, якая займе не ведаю колькі часу. Можа гадзіну, можа 2, але яго ведаю. Але сёння мне мэтанакіравана жадаю дабіць ужо персону да канца. Паглядзім, калі мы пераможам Нікс, і там яшчэ па тыпу, ну давайте яшчэ месяц будзем, карацей, рыхтавацца да новага босса, таму што за Нікс ёсць яшчэ нешта, то, ну, тады толькі я спынюся. Thank you very much. Isn't it interesting how the sunlight on a clear winter day seems stronger than it is during the summer? Perhaps it's because the sun is lower in the sky, and you don't have to look up to see it. I've gotten so used to this view. And no 2 times is it ever exactly the same. You could say the same thing about one's day to day, and each life as well. The promised day is almost here. Я таксама думаю, што Нікс гэта фінальны босс. Ёсць проста не нулявая верагоднасць, што за гэтым хаваецца яшчэ што-небудзь. Проста гэта, я скажу, будзе хутчэй мінус, таму што я ўжо настолькі чакаю канцоўку, што мне будзе трошкі сумна. Я жадаю пабачыць канец. Не будзе пасля Нікс. Добра. January 31st. Это літаральна заўтра. Ну, па тыпу, яна проста такая, па тыпу, о, блин, 31 студзеня, я такі, ну, гэта заўтра. I can't let it end like this. I want to protect it all. But since last time, I've tried. Просто я даволі памятаю, як падзацягнуты, скажем так, апошні палац у 5-й персоне ў параўнанні з іншымі палацамі. Ён неблагі, там шмат чаго, па якіх падзей адбываецца, але апошняга босса там па тыпу фаз колькі, я не ведаю, я можа гадзіну яго біў. Вось, там фаза за фазай ідзе, у цябе босс просто не скончваецца. Зусім ставіць хамяк Кена. Вось такое я б не здзіўся. Маленькі пухнасты векавод. Ось, у 5-й персоне апошні босс, ён проста пераходзіць з фазы ў фазу, ён даволі доўга забіваецца, пры гэтым нічога такога звыш там не адбываецца ў самой бойцы. Я, можа, ўжо быў перапампаваны ў той момант, таму што я літаральна там рабіў усё, што толькі магчыма ў гульне, я там замарочваўся наконт персон, камбінацый, пад канец ужо, тут я не замарочваўся. Я буду проста прабіваць тым, што ёсць. You and I will have to part one day as well. And then
never be able to see you again. There are so many things in life I don't understand. It's filled with so much pain. You meet others, forge relationships, and spend time with them. And then they're gone, leaving you behind. Яна зараз разважае пра складанасць жыцця, пра тое, што ты сустракаешся з людзьмі, будуеш адносіны і потым бавіш з імі час, а потым яны знікаюць, пакідаючы цябе аднаго. Leaving you alone. When I think about that, I just can't hold back my feelings. But I understand now. That's just how it is. Але я зараз разумею, што гэта проста тое, як яно ёсць. No two views are alike. No two Глыбока. days are the same. Яна пачала наша размова пачалася з таго, што яна гаварыла проста пра тое, што бачна з вяршыні гэтай школы. Па тыпу кожны дзень, нягледзячы на тое, што яны падобны адзін на адзін, яны ўсё яшчэ адрозніваюцца. На 2500 адпраўляецца на пэнтиме. Дзякуй вялікі. Для тых, хто можа не знаём з сістэмай канала, на канале ёсць магчымасць галасаваць за гульню, якую мы будзем гуляць у пятніцу. Вы можете закидывать поинты, дайсики, поинты канала на эту гульню і такім чынам прасоўваць яе наперад. Тая гульня, якая набірае больш за ўсё дайсаў, у яе мы і гуляем. Але калі яна нават не перамагае, дайсы на ёй застаюцца. Толькі пераможца, колькасць гэтых поінтаў опускаецца да нуля ў гэтай гульні. І за яе, каб яна зноў апынулася на першым месцы, трэба будзе галасаваць па новай. Для астатніх гульняў ўсё застаецца на тым жа самым месцы і можна галасаваць на працягу доўгага часу. Вы можете пакрыху накідваць гэтых поінтаў, дайсікаў, і мы будзем гуляць у тое, што абіраеце вы. І так кожную пятніцу. Сістэмны блок такі чутлівы, крыху задзеў яго каленкай, якому завіс, давялося перазагрузіць. Гэта яшчэ добра. Мне прыйшлося адключыць на кампе кнопку выключэння кампа, бо каты па яе проста топчуцца. То бок, каб не было такога на стрыме, яна проста зараз адключана, то бок праз налады Windows, мне падаецца. Яна зараз нічога не робіць, комп можна выключыць толькі праз саму вінду. Альбо затрымкай там на 10 секунд, нешта такое, то бок вельмі доўга. Таксама адключана. Так, вельмі добра. Дык вось, яна пачала сваю гісторыю пра тое, што від з гэтай школы, з самага даху, ён кожны дзень, ён прыкладна адно і тое ж. Але ён ніколі не адзін і той жа. Ён вельмі падобны. І не гледзячы на тое, што вось зараз яна перанесла гэту думку на адносіны і ўвогуле на жыццё. Бавіць час людзьмі, не гледзячы на тое, што яны падобны, кожны дзень падобны адзін на другія. Але яны ніколі не зусім аднолькавы. Яны трохі адрозніваюцца. І ў гэтым прыгажосць. Глыбокая думка. Толькі каб котка комп не ўключыла. Так. It's natural for everything to disappear, re-emerge, and constantly change. Life is both short and finite. Жыццё адначасова і кароткае, і бясконца. Зараз. Это нармальна для ўсяго знікаць, потым зноў з'яўляцца і бясконца зноў з'яўляцца і бясконца змяняцца. Жыццё адначасова і кароткае, і бясконца. That's what makes it so invaluable, and why one feels that it must be cherished. When you think about it, it's a miracle that two given people are able to ever meet in this chaotic flow. Гэта даволі, калі задумацца, то гэта цудоўна, што два чалавека, гэта цуда, што два чалавека могуць сустрэцца увогуле ў гэтай хаотычнай плыні часу і прасторы. I believe that's why we find happiness in forging bonds and relationships with others. І мне падаецца, гэта з-за гэтага мы знаходзім шчасце ў тым, што мы будуем адносіны з іншымі. І магчыма, ў гэтым і з'яўляецца сапраўднае задавальненне ад таго, каб быць жывым. Яно можа быць сумным, але ў той жа момант такім цёплым, прыгожым, таму што у яго ёсць канец. І з-за гэтага я не буду сумнявацца больш. І мы раманісім. I still want to tell you my true feelings.
Зараз вона буде говорити. Так. I love you. I know I'm a machine. I know that I cannot truly touch you as a human. But I can't help it. All I can see or think about is you. Я уже ведаю, что у меня относины с іншим человеком. Поехали. I'm sorry. I can't think of anything to say. Это може вельми дрянно скончиться. Inside of me. I feel so happy. Девятый уровень. На жаль, мне падаецца, можа быць заўтра ўсё яшчэ. We should go back. Магчыма, нам дадуць заўтра ж нулявы дзень. Можа, у нас атрымаецца з ёй адносін да 10-го ўзроўня падняць. It's too difficult to look you in the eye right now. Персона 4 Голден. Дзякуй вялікі. Знаце нейкі баг. Падаецца, ўсё ў парадку. Калі ёсць нейкі баг у сэнсе на стрыме, нейкая праблема, гаварыце, бо ёсць час ад часу такая праблема, што гук трохі ламаецца. Я не вельмі магу на гэта ўплываць, я не ведаю, калі ён адбываецца, таму што у мяне ўсё заўсёды нармальна. Я не ведаю, чым яго праблема, я не ведаю, як яе вырашыць насамрэч. Гэта шкада. Oh, welcome back. Прыйшло 10 гадоў з таго моманту, як смерць абудзілася. І нарэшце заўтра ўжо абяцаны дзень. Калі мы войдзем у Тартар заўтра, мы не зможам яго пакінуць. Ты гатовы? Гатовы? О, у нас выраслі, у апошні момант у нас выраслі нашыя раслінкі на даху. Я не бачу сэнса нешта саджаць, але давайте пасадзім бульбачку на дорожку просто. Вось таму што выглядае так, што быццам бы я не змагу яго забраць. Мне без розніцы. Мы ўсё роўно пасадзім. Перад тым, як ісці спаць, мы захаваемся абавязкова. Бо я не ведаю, што будзе ў апошні дзень, можа мне не дадуць увогуле ў нейкіх замадзенняў адразу адправіць у цёмную гадзіну. ОНГ плюс возьмем, неблагі план. Так, сёння... не атрымаецца, сёння нядзеля. Ладно, дайте мне хвілінку, бо зараз, хутчэй за ўсё, будзе доўгае ўсё. Зараз нядзеля. Гэта значыць, што мы не зможам пабавіць час за ЕС, у сэнсе, што мы не зможам з ёй падвысці адносін. Так што не, у нас няма магчымасці да 10-го ўзроўня падняцца. Зараз я вяртаюсь да вас.
У мяне зараз звонку, ну, пакрыху падымаецца вецер, і там, можа, ўжо нават дождж пайшоў. І кот заўважыў ветрам варушыць нейкую галінку на падлозе перад балконам. Вось, і зараз ён палюе на гэтую, ну, з таго, што галінка гэта невялічкая на падлозе ляжыць там і варушыцца. І ён карацей на яе палююць, вы бы яго бачылі, ён максімум проста драпежнік 100%. Такі, блін, ты, я вырхнулася. Ха, глядзець, зверху, знізу, ха, тут падысці, тут абысці. Зараз я на яе нападу. І мяўкае яшчэ, калі вы яго чуеце на фоне, ён час часу падмяўквае, таму што ён спрабуе да яе дабрацца, просто за шклом яна знаходзіцца там. Так, сёння абяцаны дзень. Што гэта значыць? Сёння поўня. Люцык драпежнік, так. Сёння поўня. Гэта значыць, што і сёння апошні дзень, то бок гэта дзень, калі спускаецца ўначы у 25-й гадзіне спускаецца Нікс на зямлю. Нашая мэта зайсці ў Тартар і сустрэць Нікс у момант яе, вось гэтага моманта, калі яна спускаецца на зямлю. Вось гэта літаральна зараз прагаворваецца. Калі мы зойдзем сёння ў Тартар, мы не зможам выйсці да таго моманту, пакуль бойка не скончыцца. Я не ведаю, колькі часу дакладна гэта займе. Ну то бок у нас яшчэ ёсць час нешта пабавіць яго. Можна падысці на станцыю, сустрэцца з Курасавай. Давайте. Можа, у яго ёсць нейкі прадмет новы. Неблага. Людзей, якіх мы выратавалі, аддалі нам нейкія ўзнагароды. Так, зброі, хутчэй за ўсё, нічога такога не будзе. Ну так, тут нічога такога незначна. Ну так, у мяне амаль усё альбо максімальнае, альбо блізкае да максімальнага, просто з эфектамі карыснымі. Каралі за 500к купіў, я нават не ведаю, дзе іх набыць. У каго яны? У клубе. Мне падаецца, зараз дзень, так я не змогу туды наведацца. Так, ён зачынены зараз. Ну, давайте пропустим дзень. О, вы паглядзіце, хто тут. Вітаю, як у вас справа? Таксама шоплюся. Не, яны таксама набываюць усё. Добра, у клуб паспрабуем. Яны гаварылі, што там нешта новае ў клубе з'явілася, але я нічога не набываў. Так, нам так-то, ў прынцыпе, ні да каго не патрэбна. Давайте просто з гэтым хлопцам і прапусцім яго ў гісторыю, бо плеваць на яго. Калі шчыра так-то. Зараз у клуб сходзім, калі нас адразу не адправіць. Не, ужо адправіць. Так, усе. Магчыма, гэта апошні раз, калі мы усе сустракаемся вось так. Усе гатовыя? Магу я сказаць штосьці? Я ведаю, што нам трэба перамагчы Нікс. Але калі вы на пентамен праваецца 2500, дзякую. Але калі б гэтым падумаць, гэта значыць, што мы таксама пазбаўляемся цёмнай гадзіны. Рыоджы гаварыў, што калі ён памрэ, нашы успаміны таксама знікнуць. Так што калі мы пераможам Нікс, магчыма, мы не будзем памятаць нічога аб гэтым. Усе нашы ўспаміны. Гэта праўда. Наш досвед на кон цёмнай гадзіны і нашых персон мы можам страціць усе іх. Такое сабе. Але нават калі гэта і здарыцца, я жадаю, каб вы ўсе ведалі, я вас не забуду. Нават калі гэта скрадзе ў нас усе ўспаміны, я абяцаю, я буду памятаць вас усіх. Вы же можете пакінуць нататкі альбо нешта такое. Што ты маеш на ўвазе, Юка? Вядома ж, мы ўсе будзем памятаць адзін аднаго.
Я так само вас не забуду. Me neither. Я так само. I as well. Ну так, зараз я не буду. Don't worry. Не бядаешься. Even if you do forget about us. Нават калі вы забудзеце наконт нас, я нагадаю вам. Yeah, so don't worry about it. Так што не бянтэжце на гэта. Я так разумею, на ўсе пакінуць нейкія сабе нататкі. Ніхто не ўмее пісаць, так развучыліся. Студэнты? Thanks, everyone. Okay. Добра. In that case, В этом выпадку давайте сустрэнемся no matter what happens. сустрэнемся разам пасля бойцы, не гледзячы ні на што. Good idea. Добрая ідэя. But where should we meet? Дзе нам трэба сустрэцца? I don't think it should be the dorm. Это не павінен быць інтэрнат. Anyways. Мы ўсё роўно goes well. мы ўсё роўно вяртаемся сюды, калі ўсё пройдзе добра. Oh, right. Should we decide when we'll meet up too? Ці павінны мы вырашыць, калі мы сустрэнемся? Yeah. It should Так, be a гэта special павінна быць occasion. вельмі асабісты выпадак. How about on graduation day for the third years? Як наконт дня выпуску для трэцягодак? When the dark hour vanishes, Калі цёмная гадзіна memories might not disappear right знікне, away. нашы ўспаміны могуць не знікнуць адразу. So we shouldn't plan to meet too soon after the battle. Так што, можа, нам не патрэбна планаваць адразу пасля бойкі. And there's no other day that'll have more significance to us. І не будзе больш найбольш важнага дня для нас, чым гэты. Ну, я маю на ўвазе дзень выпуску. Wow. You're really smart, Yukari-san. Graduation day, huh? Well, that's easy enough Это to даволі remember. лёгка запомніць. Чаму вы не напішаце сабе? Усе пакінуць нататкі і спытаць нататку, у якой ты гаворыш, апісваеш усе падзеі свае, са свайго боку, сваёй жа рукою напісаць яе. Падпісаць і напісаць нешта, што толькі ты і ведаеш. І потым сказаць, з кім скантактавацца. Ну, вось нешта такое. Але можа цёмная гадзіна відэа запісаць, так. Але можа, проста цёмная гадзіна можа ўплываць на нешта. Ну, па тыпу, яна можа ўсё ж такі выразаць не толькі ўспаміны, можа яна аб'екты можа выразаць. Мы ж не ведаем дакладна, як гэта працуе, но это ж магія. Now, where should we meet up? Так, дзе мы павінны сустрэцца? Ideally, a place where we can clearly see that peace has returned to the city. Месца, у якім мы дакладна зможам пабачыць, што спакой вяртаўся да горада. Some place with a good view then? Месца, дзе адкуль адкрываецца добры краявід. Oh, how Як about наконт this даху ballroom? школы. Ah, О, добрая nice ідэя. idea. All right, the roof it is. Добра, дах кадай. Remember how you all feel right now. Запомніце, як вы сябе чуваеце зараз. No matter Таткі what рабіце. happens, we'll keep our eyes on the Важна, future. што здарыцца, мы будзем трымаць наше вока ў будучыню. We're not going to forget Мы нічога не anything, забудзем, and we will і мы see пабачым each адзін other аднаго again. зноў. Right. Раф. Excited. All right then. Добра, пайшлі. Let's get going. Yeah. Together. I'll do my best. Don't let us down. This will be easy. Yes. Захавацца. Гэта наш апошні заход. Я нават захаваюся проста на асабістае захаванне вось тут. На 5-е. Ну што, усе гатовы? Мне трэба сфармаваць каманду, так? Зараз я не магу. Добра. Якая прамова ад нашага персанажа па тыпу, мы ўсё справімся. Вось прыкладна такая прамова. Пайшлі? Альбо трэба паразмаўляць з кожным. I suppose. All right. Ну зараз яны ўсе. Добра. Leader. Я гатовы? Так. All right. Полностью. Let's do this. І кожнаму бузьку. Абняць яшчэ. Гарбаты папіць. І вось ён уваход. Так. Наш план. Фармуем каманду. Адразу возьмем каманду, якую мы будзем хутчэй за ўсё біць Нікс. Юкары абавязкова, бо лячэнне нам спатрэбіцца. Джунпэй даволі моцны зараз для фізічных атак, але Айгіс нават яшчэ больш высокі ўзровень. Я думаю, ўзяць Айгіс для фізічных атак. Нам патрэбна заставіць толькі адзін слот для персанажа, і нам патрэбны нейкі элемент яшчэ.
элементы мне невядомы, і Нікс хутчэй за ўсё будзе мець ну змяняючыся элементы. У Карамару на доўгую бойку хутчэй за ўсё маны просто не хопіць. Варыянты застаюцца Акіхіка альбо Міцуру. Я думаю ўзяць Міцуру, бо ў яе ёсць і фізічная атака таксама. Не, пачакайце-ка, наадварот, у яе няма фізічнай атакі, наколькі памятаю. Не тое. У яе ёсць адна нейраслэш, вось гэтая. Яна не тое, каб вельмі моцная. Ёсць гэта канцэнтрацыя, а гэта абарону ворага зніжае. Што ў нас ёсць у Акіхіка, што ён можа даць нам да бойцы? Любой баф, насамрэч, быў бы карысны. Вось гэта трапнасць і ўвароты ўсёй камандзе. І яго атакі будуць хутчэй за ўсё больш карысным. Плюс яго ёсць лячэнне, поўнасцю вылечыць аднаго чалавека. Возьмем Акіхіка, ён будзе больш, ну, хутчэй за ўсё каманду прыйдзецца змяняць. Гэта я амаль на 100% упэўнены, ну, таму што трэба ж выкарыстаць усіх персонажаў у гульне. А некаторыя персонажы даволі нізкія па ўзроўню, напрыклад, Карамару, ён амаль на 10 узроўню адстае ад нас. Але гэта самае моцнае, што мы можам зараз прапанаваць. Як мінімум, нам трэба прабіцца скрозь стрэгу, групоўку, якая нам перашкаджала ўсю гульню. Так што з гэтай камандай мы паспрабуем гэта зрабіць. Калі што, у нас ёсць варыянты. Замяніць Акіхіка на Кена альбо Міцуру, замяніць Айгіс на Джунпэя. У нас тады атрымліваецца тыя ж самая каманда. Адзінае, што я не магу Юкары замяніць. Літаральна, Кен можа лячыць усю каманду, гэта не блага, але ў яго маны не настолькі шмат. Мне бы кагосьці, хто больш канцэнтруецца толькі на лячэнне, што Юкары незамяніма ўжо. Ніяк не замяніць яе в этом сэнсе. Самы высокі паверх. Шлях адчынены. Я адчуваю нешта моцнае на адзін паверх вышэй. Магчыма, гэта, ну, я адчуваю чалавека на паверх вышэй. Гэта стрэга. Ідзем. Так, там цень. Нам не тое, каб патрэбна змагацца зараз. У ідэале ўвогуле пазбегнуць любых боек. Таму што нам патрэбяцца ўсе нашыя рэсурсы. Зараз буду пазбягаць боек, калі ёсць магчымасць. З гэтым прыйдзецца змагацца. Танк. Оу, ён яшчэ адбівае атаку назад. Мінус танк. Так, што нам спатрэбіцца? Гэта ўжо персону мы набіраць асоба не будзем. Здароўе поўнасцю ўсёй групы падымецца. Можа, трэба было досвед браць? Ладно, неважно. Трэба змяніць ужо, з-за таго, што мы не будзем мацавацца тут бегаць, трэба змяніць прадмет. У нас у галоўнага героя зараз прадмет на атрыманне больш досведу. Я лепей возьму на Invigorate прадмет. Регенерацыя, вось Invigorate. Трошкі мана будзе вяртаць кожны раз, калі мы ходзім. Просто галоўнаму герою гэта дакладна патрэбна, бо ён будзе актыўней за астатніх выкарыстоўваць свае магчымасці. Ось, а я разлічваю на не хуткую бойку. Я разлічваю на доўгую. Зараз гэтага вынесем таксама. Маланку можна было не выкарыстоўваць, можна было паспрабаваць нешта іншае. Таму што ёсць маланка вось у яго. Ну, давайте фізічна атакам. Ага, ён блокуе ўвогуле фізічнай атакі. Добра. Тады што ты можаш зрабіць?
не дапаможа, яны ж не будуць прабівацца, хутчэй за ўсё. А не, нормально. Непрыемна. Будзе чыць усіх. А вось слабасць знайшлі. Так. Наступная атака у наступнай бойцы у кожнага персонажа будзе падвойная. Ну давайте возьмем. Будзем зараз ісці па шляху як мага хутчэй прабіваць без выкарыстоўвання моцных магчымасцяў. Сэканомім такім чынам ману. Так, там бой. А тут выхад далей. Мне падавалася, яна стрэгу адчувала на гэтым паверсе. Ну, па тыпу на наступным, то бок на сучасным. Трэба тады паглядзець увесь паверх, калі стрэга тут дзесьці хаваецца. Так. Есть нешта на ўсіх? Просто каб не... Я буду абіраць даўжэй, так? Ось, нормально, падыдзе. Went off without a hitch. Let's get going. Так, выхадаў больш няма. Гэта ўсё, гэта паверх скончана. Ідзем далей. Ага, яны яшчэ на адзін паверх вышэй. Можна выкарыстаць тэлепорт, каб падрыхтавацца. Нам падрыхтоўка не патрэбна, мы гатовыя як ёсць. Ну што, стрэга? Поехали. О. Яны не разам, она адчувае толькі адзін сігнал. Невядома, што яны падрыхтавалі. Але вось на вяршыне. Ну, па тыпу 10 вельмі блізка каля вяршыні. Тут ужо няма нават. О, усе тут стаяць. Я магу тут захавацца? Так, нават захавацца магу. Давайте вось тут. На трэцяе захаванне. О, я трэцяе перазакрыў. Мне падаецца, я неправільна зараз зрабіў. Это трэцяе захаванне было трэба пратрымаць. Упс. Ну ладно. Воу, прыгажусь. Добудоўваюцца перад намі. А, толькі ты. А дзе твой сябар? Давай-ка, пачакай. Не пачынаем бойку. Зараз мы... Ауру, каля ласка, накладзе на нас. Поехали. Вы нарешті прийшли. Ты! Где твой партнер? Такая пайшоў наперад. Яго лёс ляжыць на большай высоце, чым у такіх людзей, як і я. Слухайте, вы, хлопцы, тут. Вы же не сур'ёзна наконт перамогі над Нікс? А, нават не перамогі, бойцы з Нікс. А ты адкуль ведаеш пра Нікс? Я просто сабраў разам тую інфармацыю, якую Ікуцукі пакінуў за сабой. Мне падаецца, наколькі памятаю, Ікуцукі гэта наш прадседатель. Вядома, што большы кавалак з таго, што там было, проста была бессэнсоўшчына, але ён сапраўды быў ляснуты. Ведаў Ікуцукі? Ікуцкі? Ён жа быў вашым босам, так? Было даволі раптоўна даведацца пра ўсё гэта.
Ён распавёў, што ў валіцы не, можа зараз нарэшце That даведаемся. said, we only really Не knew ікуткі, не, ікутскі. Ікутскі. Калі шчыра, мы ведалі толькі яго імя. was just one of the researchers who created us. Ён быў толькі адзін з даследавальнікаў, якіх стварылі нас. He created Ён you? стварыў вас? Who exactly are you? Хто ты дакладна? Які сэнс у тым, каб гаварыць гэта вам? Усё вельмі хутка скончыцца. Зараз для тых, хто, ну, галоўны герой яшчэ да іх не дайшло, але мы нататкі паўсюль чыталі і яшчэ бачылі трохі, як яны размаўляюць, галоўныя злодзеі размаўляюць паміж сабой. Дык вось, іх галоўная штука, што карыстачы персоны, мы, як карыстачы персоны, мы па тыпу як прыродныя карыстачы. У нас ёсць талант, у нас ёсць нешта адбылося з намі, што дазволіла нам карыстацца персонай. А былі карыстачы персоны, вось як джына гэтыя, якіх стварылі, іх давялі да нейкага такога эмацыйнага стану, просто прывялі да такога стану, і у іх адчынілася магчымасць выкарыстоўваць персоны. Персона гэта баявы як дух ваш унутраны. Пры гэтым ён звязаны вельмі з моцнымі пачуццямі. Таму галоўныя персонажы усе ўвогуле выкарыстоўваюць эвоўкеры, абуджальнікі, пісталеты, якія прыводзяць у моцны эмацыйны стан свайго карыстача. І гэта выклікае персону. Джин адзін са стрэга, так, усё карэктна. Ён адзін з групоўкі стрэга. У групоўцы было 3 чалавекі ўсяго. Уся групоўка была штучна створаная карыстачы персон. Адзін з іх загінуў, адна з іх, Чидорі. Джин знаходзіцца і яшчэ Ісус, якога мы яшчэ сустрэнем, такая. У нас няма часу для гэтага, адыходзь. Sorry. Вы бачыце, не магу. У ніякім разе такі, як вы, не зможаце спыніць Нікс. Але я не жадаю, каб вы перашкаджалі такая. Ты нават разумееш, што ты гаворыш? Калі мы не спынім Нікс, уся жыццё будзе знішчана. У гэтым-то і весь сэнс. Мы ўсё роўна не пражывем дастаткова доўга, так што мы пабачым усё да канца. Штучна створаныя карыстачы персон прайшлі праз вялікія пакуты, і іх жыццё, літаральна, іх жа персоны спрабуюць забіць. Персона, якую абудзілі супраць яе жадання, будзе ўспрымаць усё навокал як ворага, нават свайго карыстальніка, свайго лідара, майстра, па тыпу таго, хто валодае ёй. Вось, таму яны пакрыху паміраюць, яны бясконца выкарыстоўваюць нейкія наркотыкі, каб падтрымліваць сваё жыццё проста, каб не даць сваёй персоне сябе забіць. Гэта стрымлівае іх персон. Гэта жаданне такая, так што я не спынюся. Але добра, хопіць размаўляць тут. Поехали. Ну што ты будзеш рабіць? Можа, не трэба яе кідаць? Мне падаецца, я так і не бачыў, як ён прызывае сваю персону. Давайте, можна пачынаць, у прынцыпе, з тавургіі. Не той, каб у яго мало здароўя. Так, што мы можам, Вот гэта. Гэта яго слабасць, няўжо, альбо гэта быў крыт. Гэта быў крыт. Цудоўна. Пакольны благі, пожалуйста. Яго, я так разумею, увогуле слабасцю. Я разумеў не на тым же самым узроўні. Я значна слабей, чым такая. Але я стаў значна мацней з-за апошняй бойкі. Вы не можете схаваць свае слабасці ад мяне. Я у нас прасканаваў. Вызначыў нашы слабасці. Шоковая гармата. Ау! І сюды яшчэ. О, я зразумеў, якая... Ау.
Я ж не ведаю яго слабасцяў, так? І ў яго, хутчэй за ўсё, іх няма. Толькі агонь і цемра ўвогуле ён будзе адлюстроўваць назад, таму гэтым мы іх не атакуем. Так, што я магу зрабіць? Гэта неблага было бы падлячыць увогуле сваіх персонажаў. Вось ты. Полностью вяртае здароўе групы, але гэта столькі здароўя ўйдзе. Давайте Сатаніэля. Вось ты. Давай. Так, ты, калі ласка, здымі статус. Зайгес, нам патрэбна, каб яна пахадзіла. Чытер, так, ва ўсе бакі. Яна может просто полечиться, потому что она на довольно низким здоровьем. Босская рука. У меня дебафу не только обшмат. Давайте уроним на его будинок. Пакуль няма такой магчымасці. Я не збіраюся проиграть у гэтым раз. Не, неблагая ідея, трэба выкарыстоўваць дебафы. Потому что я так его бить буду. Неведомо колькі. Что у меня есть? Так. Это есть у астатніх. Вось гэта. Вось гэта вельмі моцная штука. Зараз. Здымае атаку, абарону і трапнасць у ворот ворага. Так, можна гэта не падвышаць, можна выкарыстаць зараз. Магічная атака нанесена для ўсіх герояў у 2 разы больш пашкоджання. Ну, па тыпу, усе будуць 2 разы мацней біць на наступную атаку. Поехали. Так, ты можаш тэургіі тады адразу. Яна можа перайсці ў рэжым Орджія, у прынцыпе, але я не ўпэўнены, мне падаецца, ўсё ж такі... Давайте переключим ее в этот режим, он может быть больше корыстным, чем такая. Ты Теургію, потому что у его подмоцнована магічная атака зараз. Добро. Не зараз. Мы толькі пачалі. А вы не адныя, хто прыйшоў падрыхтаваным. Глядзі-ка. Ну, зараз побачыце, што я насамрэч магу. Ау. Так. Наклаў статус, але толькі на аднаго. Давайте зараз падмацуем, альбо зняць статус. Зараз гляджу. Зараз бы пахадзіць увогуле за галоўнага героя. Так. Не, давайте вось гэта. Палечым усіх і заадно яшчэ здымем статусы. Добра. Оракул выкарыстаем. Яна можа даць нам бафу. Добра. Што ў яе ёсць? Зніжае, але мы і так уже дебафнули ворага. Давайте просто атаку пройдем. Орджа ўсё ж такі добрый быў выбор. Ты, калі ласка. Подмацую команду еще. Вы меня не пераможете, я помру перед тем, як дозволю вам пройти. Оу. 8 тысяч здоровья, а ну-ка. Ён хутка страшвае здароўе, нам зараз толькі в основном яго перажыць.
Ослабляем его. Где наш? Ось ти. Знову його накладаємо дебаф. Это можна не накладати. Чи має сенс зараз нечто накласти на союзників? Ні, не виглядає. Можна просто атакувати. Дебаф і баф працюють 3 ходи, так я веду? Там просто 2 ходи вже було, я ліпій просто протягну, він тоді додається йому на активність. Так, у нас уже есть бафы у себя. Это не спотребится. Давайте лишь вот так вот. Не, я накладаю спеціально ті, які я... Оу. Я накладываю спеціально конкретно ті, які на ім ще не знаходяться, або на мені не знаходяться. Теургія. Есть. Поехали. Наступна фізична магічна атака. Ага, для одного тільки. Не будемо це використовувати, ліпівати этой проблем. Она у нас... Там я ведаю, что есть аж можно отчинить, или я их не отчиняю. О, крит! Кайфы! Мы зараз его переможем. Ай! Не переможем. Трошки засталось. Добиваем уже. Довольно просто было. Что у валисцы? Отчиняй. Так, этой персоне не можно научиться ничему еще. А, ну так, это звичайно. Отбивать ветера назад у ворога. Неблага. Ці має сенс от чогось позбавиться. Мне подается, можно тут от концентрации позбавляться, потому что у нас есть теургия такая же. Тем более, что это только на одного будет накладаться. Так, приберем концентрацию. Нехай лепей оборона от ветра будет. Что это наступное? Угу. Ну добро, поглядим. А вы чекайте, добейте меня. Я зроблю еще для такая. Чому ти так, як це, devoted, по типу як прихильник? Прихильник з'являється... Що він робить? Прихиляється? Короче, і чому ти такі емоційні прихильники його? Ти не зрозумієш. Такая показав мені світло, коли я знаходився у цемрі. Я вже забувся, як шмат гадоў гэта было. Это было нават до того, як я даведаўся пра цёмную гадзіну, альбо атрымаў патэнцыял, альбо нічога з гэтага ўвогуле. Кіріджа груп збірала якіх орфанс без бацькоў, як яны. Сіроты, вось. Мне подказывают, да помогают. Так, и они спробовали обудить персону внутри их. Мэтой было доследовать Тартар. Что? Зараз я трошки отступлення зроблю, розповіду, чому гэта важно. Дзяўчына, якая з рудымі валасамі, яна Міцуру Кіріджа. Кіріджа груп гэта вялікий кангламерат, якім кіраваў яе танта і танта яе танты, карацей гэта як сямейны бізнес. І канкрэтна Кіріджа груп спрабавала даследаваць Тартар, яна зрабіла Айгіс кіборга. Яна же, гэта карпорацыя, зрабіла групу даследавальнікаў, якія збіраліся даследаваць Тартар, але ім патрэбны былі карыстачы персон. Яны рабілі штучных карыстачэй персон спецыяльна для гэтай мэты. Так, але калі персона не з'яўляецца сапраўдным, ну, по типу, натуральным шляхам, то яе цяжка кантраляваць. Так што гэтым дзецям спатрэбілася выкарыстоўваць гэтыя эксперыментальныя наркотыкі, што каб іх персон не забілі іх. Ну, в прынцыпе, тое, што я распавядаў. Толькі 3 выжыла з арыгінальнай сотні. І пасля
6 месяцаў эксперымент быў адменены. No. So То бок тыя, хто выжыў, гэта... So you've all suffered at the hands of the Kirijo То group бок as вы well. усе паспакутавалі таксама ад рук групы Кіріджа. Takaya saved me from it all. Такая выратаваў мяне ад усяго I'll гэтага. never forget what he told me. Я ніколі не забудуся, што ён мне сказаў. Don't be bound by the past. Не чапляйся, не будь... Look to the future. Не дай мінуламу сябе кантраляваць і не глядзі ў будучыню, проста жыві ў моманце. Honestly, I don't even give a damn. Калі шчыра, мне ўжо без розніцы ўвогуле на Кіріджа. But Але я зраблю жаданне такая, не гледзячы ні на што. Takaya's wish, no matter what. you Але ж ты... Оп, We overstayed our welcome. мы тут затрымаліся. We're running out of time. У нас кончваецца час. Усе наперад. But Што наконт what яго? about him? Ідзем з намі. I don't need your pity, dumbass. Мне гэта не патрэбна, прыдурак. No hesitation. Не сумнявайцеся. І калі мы не пераможам Нікс, гэта было проста не патрэбна ўсё. got it. Damn it. Let's go, Aegis. І ці они такія, мы пачакаем. Look at these ugly clowns crawling up in droves. You're not eating me. I ain't going out on your terms. I believe in you, Takaya. Я веру у тебя такая. Our wish. Зрабіць наше, ну, выканаць наше ожидание. Hold on to the freedom. Я буду трымацца за свабоду, якую ты даў мне до самага канца. Што ў валісцы? Хлопец. Ау. Мне падаецца, там у валісцы была бы выбухоўка ўся яго. Пачулі гэта? Don't tell me. Вы так не гаварыце мне, што ён... Don't look back. Не азірайся. Let's go. Пайшлі. Stop messing around. Это валіска з Pulp Fiction. Прыкладна так. Справа ў тым, што ён насіўся да самага канца, ён насіўся з гэтай валіскай, а ён так яе не адчыніў, па тыпу, ні разу. Ну, мы не бачылі, як ён яе адчыняе. Просто ходзіць за гэтым магафінам і ўсё, і ў парадку сябе адчувае. All right, let's get going. Так, тут ёсць трошкі ворагаў, можна... У прынцыпе, зноў жа, змагацца з ценямі нам не толькі патрэбна. Нам бы проста прабрацца наверх. There's a chest. Wanna try opening it? 260 паверх. Shadow up ahead. Давайте проб'емся праз гэтую цень. Там кабачкі. I'll start preparing the analysis. I have to do this. Ну, самае тое. It didn't work? Носіць з сабою ўвесь час кабачкі. Нешта слабасці не бачу пакуль. О, ужо штосьці. Так, цемра на ўсіх. Надо вбіваць гэтым. It is time. In this situation, Так, ну сэнсу біць няма ветрам, таму... О, канфуз, атрымалася.
Не будем выкарыстоўваць нічога з тэургіі нам. О, знайшлі слабасць. Не узгадываю тую валізку. Я спадзяюся, што не. До самой Японии доехала. Так, полностью вяртаю здароўе ўсёй групе. Давайте просто досвід возьмем. Можа, камусьці пашчасціць, і ён атрымае ўзровень. Вялікія сумневы у меня з гэтым, але чаму... О, які хік атрымаў, што як толькі я сказаў. Это уже можно подняться вышэй? Ці мае сэнс аглядаць штосьці тут? Там валізачка ёсць, давайте... Не валізка, боже, валізка, куфар. Натрындзеўся на конт валізак. Яна ўвогуле мяне баіцца, ну і халера з ёй. Пойдем наверх. А, ну туды. Усё яшчэ паверхі ідуць. Не зусім тое, што я чакаў. Я думаў, што просто будзе, ну, па тыпу некалькі босаў і ўсё. Нормально ў самым версе. Але я не бачу, зноў знікла. Там на той платформе была магчымасць бачыць ужо неба. Але зараз яно зноў знікла. Ну, у прынцыпе, так-то. Не тое. Так само нічога няма. Давайте ўсё ж таки пераможам эту тень. Ух ты, які прыгожы. Так. Ну што, ветер? Отбивая назад. Отбиваем. Можа лед. О, заморозили його навод. Цудовно. Круг. Трошки сэкономим маны зараз. У прынцыпе, у мяне там хапае прадметаў, каб просто ману вяртаць. Я толькі не жадаю іх зараз усе выкарыстоўваць. Тут-то, у прынцыпе, ну, просто палечанне, хай усіх. Так, маланочка. Сказал я поэкономим, блин, отбиваю назад. Ты ж чым тебе магчыма прабіць-то? Звычайная атака? О! Вось з гэтай патрэбна было пачынаць. Так, гэта ўсё не працуе на яго. Атаку можна падвысіць. Ну давайте атаку подвысим. Вось можна на яго тэургію выкарыстаць, але ж яе шкада, капец. І гэта ўсё не працуе на яго, так? Ну, просто ў барону ідзе. Пачакаем. Гэта не працуе, маланка адбіваецца. І што ты будзеш рабіць? Галоўны герой тады. Блін, ён яшчэ паходзіў. А, ну, дом уже можна прабіць. Нормально. Гэта мы яго і праб'ем. Що ж таки не атрымалася у мяне сэкономіць ману. Я разлічыў яго просто звычайнымі атакамі дабіць, але там здароўя яго яшчэ хапала. Так. О, не-не-не, тень, отчапися. Я уже шукаю просто зараз выход. Не туды. Где выход? Атрымліваецца, што выход знаходзіцца вось тут адзіная працяг коридора ёсць. Просто бяжым.
ось сюди, у гэтым напрамку. А, вось і выхад. Добра, мне падаецца, ўжо павінна быць... А, і вось яшчэ і тэлепорт It's ёсць. a one-way teleport, but there's no need to head back yet. Ці варта... Ну, калі мы паднімемся на паверх, на якім будзе бойка, дакладна, мы проста паглядзім і ману сабе вяртаем. Так, гэты сігнал хутчэй за ўсё належыць лідару Стрейгі. Ён хутка набліжаецца. Наступны паверх, бяспечная лакацыя. Так што давайте падрыхтуемся там. Добра, неблагі план. Наступны паверх яна мела на ўвазе. Падрыхтаваць каманду. Добра, захаваемся зараз тут у першую чаргу. На вось гэта захаванне. Я возьму, выкарыстаю прадметы на ману, каб нам хапіла, не патрэбна было траціць ход. Ага, полностью вяртае ману. Ну, нам не тое, каб гэта патрэбна зараз. Гэтых слабенькіх паядзім. Так як гэта ўжо амаль канец гульні, то якая розніца, правильно? Кіхіка. Дукары няхай восстановіць і Агіс. Усё нормально. Яшчэ худенька ману. Оп. Усё ў парадку. Яшчэ раз перезахаваюся. Ідзем далей гэтай жа камандай. Мне пакуль падабаецца ёй фігачыць. Калі ласка, на мяне ауру. На наступную бойку. I don't need any salvation. I'll crush that false hope with my own two hands. Ну ідзе ён. Я ўпэўнены, што бойка павінна быць тут. Застаўся толькі апошні чалавек са Стрейгі. Калі мы жадаем працягнуць, нам трэба з ім змагацца. Ты гатовы? Так, я гатовы. Перад намі наперадзе засталася толькі вяршыня. А, вось і ён. Джизус. Я так разумею, вы перамаглі Джина. Вы даволі праблематычная групоўка. Нават у гэтыя апошнія моманты вы ўсё яшчэ жадаеце змагацца. Навошта супрацьстаяць непазбежнаму канцу? Выбачаемся за... як гэта? Disappoint. Блин, выбачце, перакладалка зламалася, ўсё. Мяне мозг не можа гэта апрацоўваць ужо. Нічога не скончыцца, пакуль мы не скажам сваё слово. Расчараванне, дзякуй вялікі. Спыніце сваё бессэнсоўнае супраціўленне. Чаму б не адсвяткаваць гэты цудоўны момант? Я зараз нешта нават сэнс не разумею. I'm not opposed to seeing this world off in your company. Я нават не зразумеў сказа яго. Ты ўжо завалішся? Мы не дадзім гэтаму здарыцца. Маё жыццё было скрадзена ад мяне, і ў гэтым месцы мне далі монс, якую я ніколі не пытаў. Я не супраць пабачыць канец гэтага света ў вашай кампаніі. Вось у мяне, ну, прыкладна так склалася ў галаве, але нешта ў мяне пацверджання зелёнага святла на гэта не было. Так. І такім чынам я навучыўся, што даведаўся, што будучыня гэта толькі за... Ну, по типу заблытывання, заблудження, не ведаю, як перекласти докладно.
Толькі жадаючы жыцця кожны момант на яго поўную, душа можа толькі тады быць поўнасцю сапраўды задаволена. That is why we welcome this glorious revelation to shine a light upon Таму і мы чакаем гэтага вялікага пазбаўлення, каб яно асвятліла, господи, адправіла святло, мне ўжо ўсё адламалася канчаткова. Гэта ўжо проста кабзда. Каб асвяціць гэты цёмны сусвет. Мне ўжо хопіць твайго гаўна. Я не паміраю. Каб ты проста пабачыў свой ноч святло. Гэта не проста маё жаданне. Шмат маіх паслядоўнікаў сабраліся разам, каб парадавацца яе прыходу. Гэта толькі таму, што Нікс робіць гэтыя ўсе дзіўныя інцыдэнты. Мне падаецца, вы трошкі не зразумелі гэта наадварот. Падумайце на момант. Хто павінны ў ажыўленні Нікс? Няўжо адзіны чалавек можа сказаць, быць адказным за такое вялікае дасягненне? Вы шмат вы бесперапынна працавалі, каб спыніць яго, і замест гэтага вы, не разумеючы гэта, дапамаглі ёй у яе прыходзе. Так што, як вы бачыце, гэта не толькі маё жаданне, гэта жаданне ўсіх людзей. Людзі не могуць сустрэць смерць без таго, каб зразумець, у чым сэнс жыцця. Але сусвет зразумеў, што няма ніякага сэнсу, але сусвет страціў сэнс у гэтым даўным-даўно. Зразумеў, што сэнс гэтага быў страчаны даўным-даўно, выбачце. Нік заявілася, таму што чалавецтва стагнала, каб яна прыйшла і дапамагла ім. Я не веру табе. Хто ўвогуле пажадае, каб Нікс прыйшла? Не, насамрэч у яго словах ёсць трохі праўды. Агіс? Знаходзіцца без мэты, жыць пустым жыццём, памерці пустой смерцю, пражываць свае дні без клапот, ну, без пакут. Я не магу сказаць, што гэта можна назваць правільным альбо няправільным. Але асабіста я нібы не жадала жыць такім чынам. Я жадаю мэты. І мець усіх тых, аб кім я бянтэжуся. Таму я і прайшла ўвесь гэты шлях. Для мяне гэта і значыць жыць. Мы не адні. Асабіста мы можам быць helpless, бездапаможныя. Але разам мы можам дасягнуць немагчымае. Гэта тое, чаго табе не хапае. Таму і ты бачыш падзенне як выратаванне. Абіраючы адзіноту абіраючы адзіноту замест сувязяў з іншымі, ты абмяжоўваеш сваю асабістую моц. То бок Кіріджа, адказныя за крадзеж нашага будучыні, будуць смець гаварыць аб нашых лімітах, гэта смешна. Але зноў, я мог бы і здагадацца. Гэта тое самае глупства, якое і стоіла бы мне чакаць, якое адзначыла мяне як памылку.
Як доўга ён балбоча, я задзяўбаўся ўжо яго перакладаць. Не, насамрэч, гэтыя размовы павінны былі быць на працягу гульні, ну, потым падымацца тэма. Ну, яны падымаліся, проста што яны зараз упакаваны літаральна ў усю яго прамову. Але ж лёс абраў нас. Давай, Ісус. Джизус. Калі ты добра памятаеш, я сказаў, што калі ты вырашыш супрацьстаяць мне, я не буду міласэрднічаць з табою. Калі ты жадаеш адмовіцца ад будучыні, якой я бачу, табе лепей быць падрыхтаваным. Давай разберемся з гэтым. Табе не патрэбна спяшацца. Момант, якога мы чакаем, ужо прадказаны. Без розніцы, ці прыйдзе ён раней, ці пазней. Давай-ка. Трымай вось гэта. Усе. Ну гэта бессэнсоўна накладаць на яго зараз. У прынцыпе, давайте тэургію. Тэургію на магію усім. Так, ты у нас можешь подвысить атаку усіх. І ты адразу тэургіі паехаў. Зараз ён выдасць. Вы паглядзіце гэтыя пашкоджанні. Кайфы. Мне не падабаецца зрок, твой зрок. Як ты глядзіш? Што ты бачыш перад сабою зараз? Надею на будучыню. Абсурдна. Я не могу нават глядзець на вас усіх. Да і мне похер. Ау! Ён забраў усю мою ману? Усю? Ты адшмуряў? А ну вяртай назад. Ах, ён пачвара. Вы бачылі? Ён забраў усю мою ману. Так. Падняць. Мне мана не хопіць падняць зараз. Тады тэургію просто выкарыстоўваем. Яшчэ і крыт. Вау. Поехали. Трэба будзе толькі юкары падняць. Так, падымаем яе. Мне падаецца, за яго можна ў прынцыпе прапусціць ход і выкарыстаць вяртанне ўсёй маны. Вось. Всю ману одному персонажу. Так, можно поднять параметры в всей группе, альбо атаковать ворога. Давайте подмацуем всю команду. Тэургія, я думаю, орджем рэжым, які можа цягнуцца ўжо на дадаткова плюс один там ход, то бок 4 хады адразу за яе. Гэта будзе больш эфектыўна, яна даўжэй працягне такім чынам. Галоўнае, каб яе не вырубалі кожны ход. Мы не ведаем, што яго з фізічнымі атакамі, давайте паспрабуем. Крытанулі. Кайфы.
It seems we are destined to be Выглядает at так, что наш лёс у Тымка быть наравне. How can you summon such Як ти можеш power призивати even in такую the монс face of death? нават перед своей смертью? As always. Incorrigible, я нават не ведаю, што гэтага слова є ўвогуле, я ўпершыню бачу. Ой, ну толькі не. Дзякуй вялікі, хоць не скраў маю ману. Статус на ім яшчэ знаходзіцца, але ён хутка знікне. Трэба накласць на яго зноў. Няхай працягваецца. Оракул, поехали. I can use it now. Палячыла, дзякуй вялікі. Але я спадзяваўся на паляпшэнне статаў. Давай. Няхай так і будзе. Ох, як же файно. Працягваем фізічнымі атакамі. Эй! Ён зноў скраў усю ману. Аддавай назад. Ну, просто звычайная атака тады. Воу, крыт! Кайфы! Ха-ха, крыт! Зараз я яго яшчэ агульнай атакай накрыем. Now's the time. I have to do this. Persona, engage. Добре, йдем. Верагонность скрыта. Давайте-ка працягваем яго біць тэургіямі. Мы амаль яго забілі. Чаму? Лёс павінен быў абраць мяне. Зноў гэта. Ці майго... як гэта? Resolve. Я не магу нават... Я ведаю слова, я не магу яго зараз перакласці. Ну, неважна. Ён мае на ўвазе тое, наколькі ён эмацыйна можа моцна трымацца, і яму не хапае яго этой унутранай... Слово вылетело з головы. Калі так, я адкіну маю звычайную ганарлівасць. Да няўжо? Усей сваёй сутнасцю я пушчу цябе на калені. Окей? Ён упершыню скарыстаўся сваім эвокерам за ўвесь час. Ён дагэтуль прызываў сваю персону, нават не выкарыстоўваючы эвокер. Так, статус наклалі на ўсіх. Давайте-ка статус дымем. Здымаем страх за яе. І ману ўсіх забралі, я толькі зараз побачыў. Блін. Трэба выкарыстаць нешта, каб... Вось, сума на ўсіх персонажаў вяртаць усю ману і ўсё здароўе. Зараз гэта нам патрэбна. Адзінае добра, Айгіс пофіг увогуле. Яна ў сваім рэжыме орджа і вось яна яго скончвае. Кайфы. Мы яго вынеслі проста з запасам яшчэ. Я думаю, будзе складаней. Так. Севір альбо Мэсів. Я не памятаю, што мацней. Мне падаецца... Зараз я нават загуглю. Крыша трымаемся, так. Я не памятаю, што больш моцна ў рэжыме, ну, у персоне. У них просто есть апісанне, яно не гаворыць дакладныя лічбы. Пашкоджанняў. Што мацней, Massive альбо Severe? Massive, Severe, Persona 3 Reload. Вось, я не адзіная. Severe мацней за Massive?
Ага, Massive наоборот больше. Угу. Добре. Тады нам патрэбна браць вось гэтую штуку, яна на ўсіх ворагаў замяняем. У мяне не атрымалася. Ці не так? Это ўсё для мяне. Ну, па-тыпу, гэта для мяне канец. Няма чаго я магу яшчэ зрабіць. Зараз. Забейце мяне. Ды пофіг на яго. Ці ты напабужаны? Якое дзіўнае пытанне. Ты, магчыма, не знаёма са смерцю, калі думаеш, што гэта штосьці, чаго трэба баяцца. Што ты маеш на ўвазе? Ты баішся яе, таму што ты не разумееш. Я жыў дастаткова доўга. Мне няма чаго больш сказаць. У нас няма ніякай зацікаўленасці ў тым, каб забраць жыццё кагосьці, хто нават не можа паварушыцца. Ты пражывеш, каб пабачыць, ці адбудзецца тое, што ты жадаў. Так, ляжы вось там і падумай аб тым, што ты нарабіў. Якая сапраўды дзіўная група вы. Дзіўна не вельмі падыходзячае слова, але ў мяне зараз не прыходзіць у галаву правільны пераклад. Мы нарэшце тут. Там уперадзе самы верх Тартара. Абяцанае месца, пра якое гаварыў Рёджы. Тое месца, дзе апусцяцца Нікс. Давайте заберемся для апошняй бойцы. Ну, у прынцыпе, каманда ў нас ідэальная зараз. Я думаю, можна пакідаць так, і мы ўсё, што заўгодна, проста вынесем без праблем. Пайшлі. Калі мы пойдзем у тым напрамку, мы дасягнем абяцанага месца вяршыні Тартара. Гэта сапраўды будзе наша апошняя бойка. Ты гатовы? Гатовы. Окей. Я не буду паспяваць перакладаць, таму тут я ўжо пакінуў, у катсцэне. Look at that! In the sky! Oh no! Nix? There's no mistaking its power, even without my persona. I've never encountered anything like it before. Какая пригожусь, а? Дизайн просто вах, мне подобається. Ти Рёджы? А гэта было маім імям на некаторы час. То бок Рёджы пераўтварыўся Рёджы. Давайте по парадку. Сама смерць, по тыпу канцэпт смерці, тень смерці пераўтварылася ў пэўны момант у чалавека. Даволі распавядаць, але гэта падзеі гульні. Яе спачатку, яе гісторыя, яна выйшла з Тартару
і яе паспрабавала забіць Айгіс. Яе не атрымалася яе перамагчы. Калі Айгіс зразумела, што яна не перамагае 10 гадоў таму, яна запячатала смерць унутры нас, і ўвесь час смерць знаходзілася ўнутры галоўнага персонажа. Гэта літаральна, ну, па тыпу, як адлюстраванне нашай персоны было. Часткова за гэтага, хутчэй за ўсё, гэта хутчэй за ўсё я будзіла на персону ўнутры маленькага хлопчыка. Вось, прайшло 10 гадоў, мы змагаемся з цянямі і спрабуем спыніць цёмную гадзіну, не разумеючы навошта і як гэта працуе. У выніку мы аб'ядналі, мы забілі 12 моцных ценяў, і гэта дало моцы смерці. Смерць стала мацней і выйшла знутры нас і стала чалавекам. Ну, як по тыпу чалавекам. Яна пазмагалася з намі, а потым стала, ну, з-за таго, што яна пражыла 10 гадоў унутры чалавека, яна стала ачалавечанай і атрымала сабе аватар. Ну, скажем так, аватар сваю нейкі стан, скажем так, чалавека, Рюоджы, якога яны час часу згадваюць. Мы з Рюоджы пабавілі ўсяго там месяц-два да Нового года. І Рюоджы нам распавядаў, што калі Нікс прыйдзе, то ўсяму кабзда. А вось, калі забіць Рюоджы, ён сам прапанаваў забіць сябе, ну, то бок смерць прапанаваў забіць сябе, таму што ён стаў часткова чалавекам, і гэта бы схавала цёмную гадзіну, але прыход Нікс гэта бы не спыніла, то бок ён не можа нічога з гэтым зрабіць. Ён спрабаваў нам дапамагчы. Альтэрнатывай было бы, каб працягнуць змагацца з Нікс, пакінуць Рюоджы жывым і сустрэць Нікс вось на вяршыні вежы. Атрымліваецца, што Рюоджы і пераўтвараецца ў Нікс пасля пэўнага моманту, таму што ў Новы год ён знік. Ну, літаральна Рюоджы сказаў, што пачынаючы з гэтага дня я проста знікну, у мяне не будзе існаваць. Ну, ён не гаварыў куды і як, і вось яго пераўтварэнне, скажем так. І аватар Нікс пацвярджае, так, гэта было маё імя некаторы час. Мне амаль яго не хапае. Што адбываецца? Ці можаш ты быць? Я ўсяго толькі, скажем так, прадвеснік падзення, альбо я быў раней прадвеснікам. Зараз уже не існуе ніякага раздзялення паміж мною і Нікс. Я бачу, то бок у гэтым твая мэта. І ўсё яшчэ, я не шкадую аб сваім рашэнні. Мы заб'ем цябе, не лічы ні на што. Я бачу. Тады, магчыма, вы ўжо разумееце. Тое, чаго людзі баяцца больш за ўсё, тое, чаго яны больш за ўсё спрабуюць адвярнуцца, гэта тая пачвара, у якой я стаў. Мы ведаем. Так, мы гатовы. Гэта ўсё адное для жывых істот, для ўсіх жывых істот. Таксама вы павінны разумець, што ў гэтым няма сэнсу супраціўлення. Вы ўсё яшчэ гатовы змагацца са мною? Вядома, у вашых сэрцах павінен быць страх. Так, вядома, што я напужаны. Да каму не похер. У мяне хапае дзеля чаго жыць. З мяне ўжо хопіць збягаць. Жыць гэта значыць глядзець у твар смерці. Так што я не збіраюся адварочвацца. Нават ад цябе. Нават калі мне спатрэбіцца хвараваць сабою, я цябе спыню. Гэта мой выбар. Пайшлі. Я бачу. Я таксама адчуваю, як з ніжніх паверхаў набліжаюцца некалькі ценяў. Трымайцеся, каманда, трэба спыніць гэтых ценяў.
everyone. Let's band together and win this. I know we can do it. Адкуль у яе крылы растуць з вядомага месца. Сканцэнтраванага пад плашчом. Я не ведаю, як гэту штуку назваць нават. Ослабляем. Шукаем слабасці, як звычайна. Чай ўсё нічога такого. Воу, а чаму так моцна? У той момант, калі чалавецтва адведала фрукта ведаў, яно замацавала свой лёс, ну, па тыпу вызначыла свой лёс. Трымаючы сваю будучыню ў картках, яно трымаецца за вельмі слабую надзею. Так, аркана гэта сродак, праз які можна вызначыць усё. Дасягнуць мары, сваёй мары. Так, stern will патрабуе моцнай волі і бездакорнай, як это, determination. Калі чалавек доўга ўтрымліваецца аднаго курсу. Ну, карцей, трываласці. На галаве што? Як карона? Не ведаю. Змена арканы. Яго аркана была дурань. Зараз аркана magician. Чарадзей. Яго аркана толькі што змянілася на чарадзею. Яго магчымасці змяніліся таксама з арканай. Кайфовы босс. Кожны раз, калі ён будзе, таму ён такі слабы на нулевым узроўні. Слабасці Джунпэя. Ну, можна глядзець яго слабасці, нават не ведаючы іх, калі ты добра ведаеш сваіх персанажаў. Аркана чарадзей. Гэта аркана не... Гэта... Па тыпу чалавека, які яшчэ вучыцца. Ён слабы, яго моцны бок гэта агонь. Але слабы, мне падаецца, была па тыпу як маланка альбо нешта такое. Ну, давайте фізічная атака, мне падаецца, мы праб'ем нармальна. Так, фізічная атака прабіваецца нармальна. Маланка павінна быць слабасцю. Не, не слабасць? Не, не здагадаўся. На агонём ён зараз будзе атакаваць. Так, ён агнём. Так, я прытрымаю сваю тэургію на потом. Пачакайце-ка. У яго зняўся дэбаф. То бок, атрымліваецца, кожны раз, калі ён будзе змяняць свае арканы, ён будзе таксама здымаць дэбафы. Зразумеў. У сэнсе... ну давайте моц усей команды подбафаем. Амаль готова. Аркана гэта сродак, якім можна вызначыць усё. Ціхі голос унутры твайго сэрца, які шэпча самую відавочную, самую глыбокую мудрасць. Аркана святарка. Не, хопіць. Лёд ён накладае. Так. Калі святарка я не пэўнены. Давайте палечым, здадзім статусы усіх. Так, ты палечыш усіх. Працягваем бойку.
Чаще ўсё статусы ў яго не толькі б складаныя. Блін, нешта мы прабіваем яго моцна. Ау, у слабасць б'е. Можа мае сэнс... Ці мае сэнс зараз накладваць? Мне падаецца, не мае. Трэба падвышаць статы ўсіх. Абарону. Ці ёсць у мяне хоць нешта гэткае? Ну, в прынцыпе, без розніцы. Можна спакойна заставацца на гэтай жа... Ось гэтай... Ну, застанемся на гэтай же персоне. И подвысим свои статы. Оракул. Калі гэта будзе... Пратрымаем пакуль тэургію оракула. Я выкарыстаю стрелу циклона. Хутчэй за ўсё на гэтым мы скончым гэтую яго аркану. Так. Ну, знову я повторяю эту фразу. Святкаваць магутнае жыцця, яго brilliance, ну, неверагоднасць, яго прыгажосць. І зараз будзе імператрыца, наколькі памятаю, так? Аня, так, імператрыца. Зараз мае сэнс падвысіць. Атакуем. Ён атрымаў тэургію і адразу пачынаем з электрычнасці. І адразу вынеслі. Переходим на наступную аркану. Толькі храбрасць перед тварам сумневаў можа прывесці яго да адказаў. Оу, імператора зараз. Я адчуваю змену эмоцый ад мяча Нікс. Ау. Так, зараз можна выкарыстаць оракула. Усё здароўе і ўсё мана вярталася. Добра. Тэургія зараз. Што мы можам аслабіць ворага, альбо проста паспрабаваць прабіцца праз эту аркану. Паспрабуем прабіцца проста скрозь яе. Тэургія пайшла режим Орджия. Гэта насамрэч вельмі карысны падарунак, каштоўны падарунак, каб разумець сілы, якія вядуць яго. Пятая аркана, я уже не памятаю, хто гэта. Воу. Цішай. Пер'яды разлётваюцца. Што гэта? Я адчуваю нейкую асабістую моц у гэтых пер'ях. Осторожно. На тебе будет значно прасцей накладывать розныя статусы.
Єрофант. Зараз статус. Ну, картка. О, блін, треба було накласти закльон. Наклали статус. Ми зараз здимемо статуси з усіх. Треба було з неї накласти статус дебаф на ворога. Я один не подумав. Давайте ослабим трошки її, хоч трошечки. Не трапило. Чудовно. Подмацуємо усіх. Тільки одного персонажа трапили, чудовно. Накладываем дебаф на ворога. И атакуем. Я уже змяняешь уже. У гэтым таксама і задавальненне і цуд у разуменні сэрцаў іншых. Зараз, я так разумею, будзе каханая. Так. Так, статус ўсё ж таки прайшоў на галоўнага героя. Калі ласка, не бей нікога. І он адразу яго зняў. Цудоўненька. Мы выкарыстаем гэта, каб нанесці не пашкоджанне, не, можам, у прынцыпе, пашкоджанне нанесці. Вот гэта. Ты палячы, калі ласка, усю партыю. Такіх іка на нізкім здароўі. Ён выкарыстоўвае шмат сваёй магчымасці. Цудоўна. Яна пра свой рэжым Орджа прабівае і прабівае. Адно з найвышэйшых благословенняў атрымае можна атрымаць ад падарунка жыцця The Gift of Life. Адзін з найвышэйшых благословенняў, які можна атрымаць ад падарункаў жыцця, гэта свабода, каб дасягаць свае асабістыя мэты. Калесніца. Калесніца гэта аркана, якая адказвае за трыумф, кароткія перамогі ў жыцці. Ау. Можна адразу накладваць дебафы. Ты, калі ласка, палячы ўсіх. У прынцыпе, у асноўным сябе, але ўсіх, раз уж такая справа. Яна ўсё яшчэ ў рэжыме Орджа. Блакую фізічную атаку, добра. І вось яна перагрэлася. Толькі зараз у яе скончыўся гэты рэжым. Так, статус усё яшчэ на ім. А чаму ён не переключыўся? Ён жа павінен быў. Адмацуем усіх. Тэургію я не маю, не бачу сэнсу зараз выкарыстоўваць. Блакуе, блін. Агес не можа рухацца.
Давай, маланка, просто дабіць вось гэты здароўе, каб ён перайшоў далей на наступную аркану. The Arcana is the means by which all is revealed. To find the one true path, one must seek Каб знайсці сапраўдны шлях, ты чалавек павінен шукаць як гэта гайдэнс, не кіраванне, а тое, што дапамагае знаходзіць гэты шлях, забыўся, ну неважна, сярод незразумелага, невызначанага. Ён размаўляе, капец. Яно, незразумела. Справядлівасць. Так, ослабляем. Яны. Так. Канцэпт нават. Цемаху лячэння няма сэнсу. Давайте за яе не будем зараз выкарыстоўваць тэургію, просто палечымся. Вось. Яна вярталася, мы зараз адразу падмацуем усіх. І аракул адразу паляпшаем. Цудоўна. Блокуем маланку. А што там? А што за место гэтага тады? Оу, інстакіл. Давайте-ка. Блокую ўсё, акрамя фізічных атак. Зразумеў. Тады мы паднімем зараз. Вось, падняць аднаго сапартыйца. Зараз фізічнымі атакамі будем біць. А можна іх романсіць? Мне падаецца, мы ўжо романсім. Вот такі секас адбываецца, кабзда. Гэта патрабуе шмат смеласці, каб паглядзець унутры сябе і выкаваць свой асабісты шлях. Гэта які забыўся Хермит, той, хто сядзіць на сабе. Халера ведае дзе, далёка ад усіх. Так, маланка ўсё яшчэ не прыбівае, добра. Ау. Ага, не на таго паспрабаваў. Вяртаемся да нашай. Дзе там гэтая персона 8? Універсальную для нас зараз. Без нашим медбратам паразмаўляць. Гэта так. Яны дакладна знайдуць адзін аднаго. Ну што, просто прабіваем. Пераключым баркана, бо яна хутчэй за ўсё так поўнасцю яму праб'е. У іх не так каб шмат здароўя, бо гэта просто як фазы ідуць. The means by which all is revealed. Ever present alongside time is fortune. Заўсёды знаходзіцца разам з намі заўсёды разам з часам знаходзіцца як гэта так перакласці, каб гэта сэнс мела. Карацей, заўсёды на шляху часа разам з ім знаходзіцца удача, фортуна, жорсткая і нязменная. Ось она, фортуна. Можно одразу выбивать наступную. Он даже надо походить не поспеет за фортуну. The Arcana is the means by which all is revealed.
Як шмат таких будзе? 12 па тыпу, альбо будзе больш? One needs strength to endure. Патрабуецца моц, каб вытрымаць і падняцца над усімі пакутамі і над усімі пакутамі. Не паспеў пабачыць. Это, ну просто моц. Окей. Эй, цішэй! Ты што робіш? І адразу ходзіць яшчэ раз. Эй! Ачмурэў. Так, пачакайце-ка. У мяне ёсць нешта, каб падняць усіх. Падняць аднаго. Давай цябе. І ты падымай яшчэ яго. Такі сабе пачатак. Тэургія ў яе ёсць. Яна можа альбо палячыцца, альбо перайсці ў тэургію. Давайце я поўнасцю вяртаю здароўе не ёй, а галоўнаму герою зараз. Бо калі галоўнаму герою заб'юць, гэта адразу канец бойцы. І вось, поўнасцю вяртаем сабе ўсё здароўе ўсёй камандзе і толькі потым атакуем. Я спадзяюся, ты не збіраешся зараз зноў на мяне ўсіх забіць? Атаку падняў. А мы знізім яго атаку. Пераходзім у рэжым Орджыя назад. Альбо атаку. Атаку падвысім усім. Таму што перад тым, як яна ўйдзе ў Орджыю, мы потым да яе не дастучымся, гэты баф не атрымаем. Яшчэ доўга. І яшчэ каманду падмацуем. Мне падаецца, блін, я прадзябал толькі што. Это было памылкамі, падаецца, трэба было атакаваць. Не трапіў. Не пашанцавала. Так. Падымаем. Юкаря. Палячы ўсіх. Мне падаецца, я там просто один раз уже падмацоўваў трапнасць сваёй камандзе і не патрэбна было накладаць яе яшчэ раз. Вось зараз пайшлі ў рэжым Орджы. І адразу крытом і просто вынеслі. Перад тварам непазбежнай дизастер, катастрофы ляжыць магчымасць, каб знайсці redemption, не пазбаўленне, redemption гэта па тыпу адплаціць. Неяк так. Так, павешаны быў. Добра. Я нават уже не ведаю, як паспрабаваць здагадацца, да чаго ён слабы, я просто б'ю чым-небудзь. Ёсць. Цёмная змена. Ён атрымлівае больш дзеянняў. Што? Не трэба больш дзеянняў, калі ласка. Не трапляе, добра, працягвай не трапляць. Што? Хопіць можа? Ходзіць ён. Так, Оракул, поехали. Угу, все параметры будут взлетели вверх. The moment man devoured
the fruit of knowledge. Так, ён паўтарае ту ж самую фразу, але трошки можна ўраніць на іх Сатаніэля? Можна. Толькі насамрэч той, які ў нас зараз, я забыўся, які там по тыпу Сатана просто, альбо як ён, у галоўнага героя ён самы аптымальны. У момант, калі чалавек з'еў, паглынуў фрукт, ведаў, ён запечатаў свой лёс. Ён вызначыў свой лёс. Так, пачакайце-ка, гэта ўжо фраза была. Поўнасцю гэтая фраза была. Па-за тым падарожжам, якое ты абраў, вы абралі, знаходзіцца абсалютны канец. Без розніцы, хто вы такія. Адна рэч заўсёды вядомая. Смерць чакае ўсіх. Мы зараз пераходзім на 13-ю аркану. У картах Таро, калі уся мажорная аркана падзелена на две частцы. 12 картак рэальнага сусвету, потым 13-я картка смерць, і потым ідуць больш абстрактныя карткі. Ну, там справядлівасць, мне падаецца, адносіцца таксама к матэрыяльнаму сусвету, але ўжо пасля 13-й карткі ідуць канцэпты па тыпу там касмічныя, хутчэй, сілы. Апошняя картка, я не памятаю, які нумар, 23-24, гэта сусвет. Ну, па тыпу ўсё адразу. Ось 13-та картка смерці. Я адчуваю аркану смерці. Гэта сапраўдная форма Нікс. Я не ждаў, каб вы пакутвалі. Але час на гэта ўжо даўно прайшоў. Ці гэта сапраўды тое, што вы жадаеце? Я ўжо сапраўды ведаю адказ. Добра, давайте працягнем, пакуль сусвет не сустрэне свой канец. Поехали, теургиями. Завалим смерть. Ого, здоровье его резко выросло. Вы не можете позбегнуть смерти. Жить, это значит померти. Яны одно и то же. Апокалипсис. Магчимость его. Ау. Ау. Ненормально. Не подобается. Не подобается. Не. Вертай мне мое здоровье. Статусы. Ну, давай його трошки дебафнем. Угу, небагато. Зараз подбафаем себе. У нас такой он был. Глядите, гэта шлях, які вы абралі. Ночная королева. Не подобается, не подобается. Не. Вертаем. Сатаніэль мне, на жаль, ничем не допоможет, а вот это у нас Сейтан просто. Сдымаем бафы, дебафаем его полностью. О, блин, наверное... Статусы там понакладывали, треба было бы статусы еще снять. Лечение давай, може, на себе? Не, на вот что нам. Давай-ка мы поспробуем атаку просто. Не, напужены.
Можем зняць усе статусы з усіх. Оп, кайфуем. І усіх подлечим на максимум. Добре, йдем. Ось вона перегрелася нарешті. Возьмем просто маланкой. Ось він знову атрымлівае сабе больш хадоў. І пачалося збіваць нас. Не, навошта бафаешься? Не бафайся. Разбафайся назад. Так, тэургія. Альбо палечыць усіх, альбо нанесці... Тэургія павінна прайсці нават скрозь яго адбіванне назад. Калі гэта адбіванне назад зараз мяне заб'е, было будзе абідна. Не, прайшло нормально, ўсё парадку. Пробіваемся далей. Зараз просто скончваем яго гэты рэжым. Няхай пераходзіць у наступную аркану. Няўжо гэта ўсё? Но стрымалася? Так шкада. Вы разумееце ваш лёс, але вы ўсё роўна змагаецеся супраць яго ўсёй вашай моцу. Калі б так было больш такіх, як вы, магчыма, тады падзенне можна было бы спыніць. Але ўжо занадта позна. Ё-моё. What is that? It's the moon. It kind of looks like Ryoji-kun's getting pulled into it. No, wait. It's the moon that's being pulled down to us. You're kidding me. Are you saying that Nyx is the moon itself? It's coming. Soon it will descend upon us, crashing into the earth. Воу. Усіх людей вызвалілі падчас цёмнай гадзіны. Гэта не ў парадку. Hey, what's going on? What the hell is that? Wait, look up there! Is that the moon? What is going on? I can't get a signal. My phone isn't working. What's going on? You heard anything about this? What's going on? Holy crap! Look at the moon! Holy shit, this is amazing! It's really happening. The apocalypse! The world is finally ending! Ой, ён яшчэ прыйшоў. Яшчэ жывы. Нарэшце. Вар'ят. Як цудоўна. Я не магу паверыць у тое, што гэты момант нарэшце настаў. Shut
Заваліся. Што будзем рабіць? Нешта набліжаецца з месяца. Што гэта такое? Такое адчуванне, што нешта давіць на мяне. Это все в порядку. Не могу поверить. Нават зараз вы працягваеце змагацца. Заваліся ўжо. Гаўно кусок. Смерць больше не будзе чакаць. Вы што, больш не бачыце гэтага? Што вы зараз збіраецеся дасягнуць? Як было бы добра, каб ты мог гэта ўсё пабачыць. Джейн. А Джин яшчэ можа, магчыма, жывы. Чаму? Што прынясе тое, што вы падымецеся? Просто здавайцеся. О ж не. Я не здаюся. Мы зрабілі наш выбор. Поставили наше жыццё на гэта. Но яно давіць вельмі моцна на адное вока. Усё нормально. Усе па вочку прыжмурвалі. Толькі ў Джунпэя ўсё ў парадку. Мы страчваем прытомнасць. Так, трэба заставацца спакойнай. Все правильно. Як у той момант, калі Фука выратавала мяне. Я тая, хто сказала ёй, што мы заўсёды звязаныя. Гэта таму я ведаю, што ты ўсё яшчэ там трымаешся. Я вельмі зараз напужаная. Але я ведаю, што я не магу здацца. Так, Фука. Мне што, гэта... Я што, ў мары? Я так разумею, зараз нашыя сувязі, усе сошал-лінкі будуць падтрымліваць нас. Ну што, ўжо памёрлі, дарагія? Старая пара гэтая. Я не уяўляю, якога хера адбываецца. Мне падаецца, што адзінае, што мне застаецца, гэта верыць у іх. Ласка, не загінайце там. А каток будзе? Я спадзяюся, так. Дзе я? Или гэта пакой? Не трэба бянтэжыцца. Гэта не жыццё пасля смерці. Ты ўсё яшчэ даволі жывы. Ці ты памятаеш, што я калісьці табе сказаў? Як моц тваіх сацыяльных сувязяў будзе вызначаць твой патэнцыял. Слухай. Ці можаш ты пачуць іх шмат галасоў? Моц кожнага даволі слабая, але яны ўсе дасягаюць цябе. І ты можаш адчуваць іх. Закрой свае вочы і слухай. І галасы могуць быць і слабыя, але ты іх усё ж такі чуеш. Ты прыйшлі капцы, так. Я адчуваю, як эмоцыі маіх сяброў праходзяць скрозь маё сэрцам. Нешта пужаючае адбываецца, але мы не здаемся. Усё так. Нам трэба заставацца моцнымі дзеля яго. А вось і Майя. А вось і Майя. О, блін, я тут напужаная такая, але я ўпэўнена, што ён спрабуе зрабіць як мага... He's doing his best. Робіць як наймага больш.
he looks like. Я навіть не ведаю, як він виглядає. I know he's Але я okay. впевнений, він у порядку. Я це відчуваю. Hey, can you believe what's going on? Ти можеш повірити у те, що відбувається? I know you must be doing everything you can. So I will. Я впевнена, що ти робиш усе махчиме, тому я так само буду. Everyone else is scared. Усе напужені, але не я. You showed me how to be tough. Ти показав мені, як бути моцною. I won't give Я up. не здаюся. Can you hear them? Ці ти чуєш їх? These are the voices of Це голоси надії, які жадають допомогти тобі. They are weak. Особисто я не слабий, але разом Will bring about a вони збираються змінити себе. Now is the time to draw on the true strength of the Зараз bond час you have протягнути усю моц тих сувізів, які ти виковав. Ну, тобто, коли б я не розвивав свої соціальні лінки, мені б такі, ну, ви бачите, ти продовбався. with my own eyes. Я ніколи не думав побачити цю картку своїми очами. This is indeed a Це surprise. доволі нечекано. Behold, the greatest power that you and I Перед тобою найвелика... Перед тобою найвеликша моц, яку ти і я можемо розкрити. It is the power to bring about a new beginning. Це моц принести новий початок. Ultimate end. Без непозбежному концу. With this new З гэтай новой моцію, it might now be магчыма зараз гэта магчыма. Perhaps you can save Магчыма those зараз you гэта hold магчыма. dear Можа зараз from гэта that магчыма. which cannot be defeated. Магчыма зараз ты зможаш выратаваць тых, каго ты шануеш, ад таго, што немагчыма перамагчы. What you have in your hands is the Перад табой power of the картка universe. моц усяго сусвету. Nothing is outside the realm of possibility for you now. Нічога за межамі сусвета магчымасцяў не знаходзіцца, нішто не знаходзіцца па-за межамі магчымасцяў тваіх, скажем так. Не самы добры пераклад. We will soon reach your destination. Мы хутка дасягнем твайго пункта назначэння. It seems that, in addition to death, fate has also dealt you the wild card. Магчыма, у дадатак да смерці лёс назначыў табе яшчэ адну вайлдкарты, гэта па тыпу Джокер, ну па тыпу дзікую картку, якая можа змяняцца. You must accept Ты your павінен destiny. прыняць свой лёс. Our contract Наш has been кантракт fulfilled. I выкананы. have completed my role Я as выканаў well. сваю роль таксама. You were truly Ты быў насамрэч незвычайны госць. How are you even standing right now? Hey, you can't be going out there by yourself. No, don't go! No, wait! What are you doing? Damn it! Why? Why the hell can't we get up? Don't do this! We've already come so far together! God damn it! Why aren't you listening? Come back!
Ау. What can we do? How can we help him? Што мы можам зрабіць, як мы можам дапамагчы яму? Не здавайся. Мы прорвемся праз гэта разам. Дайце яму моц. Возьміце маё жыццё, калі патрэбна. Сэрца Нікс. Смерць у яйкі прыкладна так. Не трапіла. Табе лепей вярта запасай гэтага. Ты чуеш мяне? Не могу поверыць. Ён збіраецца сустрэць гэта ўсё адзін. Не, ён не адзін. Я не дазволю яму памерці. Увогуле зараз блокуем. Є, Карамару. Абяцаў. Памятаеш? Ты павінен вяртацца. Let's do this. Персона. Сусвет. Персона Сусвет. Великая печать. Высвобождае моц унутры, каб запячатаць Нікс, але забярэ ўсё нашае здароўе. У нас 582 здароўя. Усё яно пойдзе на гэтую магчымасць. Дзе мы? Няўжо Нікс стварыла гэтае месца? Альбо гэта быў ён? Ямагіші, з ім усё ў парадку? Што здарылася? Усё знікла пасля таго, як было пакрыта гэтым святлом. Я не адчуваю нічога зараз. Толькі не гавары мне, што ён... Што ты маеш на ўвазе? Гэта немагчыма. Спрабуй яшчэ раз. Ён не можа быць адзіным. Не можа быць. Гаўно, толькі не зараз. На чым мне настаяць? Вось гэтае добрае пытанне. Увогуле, што адбываецца? Мы паставілі жыццё на кон, так же сама, як і ён. Яны згубілі галоўнага героя, так. Мы прыйшлі сюды, каб чакаючы, што мы памрэм. Але чаму толькі ён? Чаму я адчуваю сябе такой powerless, без моцы, без дапаможнай? Няўжо я не магу абараніць тых, хто важны для мяне? Это дакладна тое, што я спрабавала спыніць. Ты там, ты чуеш мяне? Ты там. Ці не так? Я ведаю, што ты там. Я адмаўляюся паверыць у тое, што ты знік. Адкажы мне. Я ведаю, што ты чуеш. Мы тут. Скажы што-небудзь, калі ласка. Я чую, як усе клічуць да мяне. Я ў парадку. Яны такія. Оп.
Don't worry. Не бянтэжцеся. Але гэта голас... Voice. Гэта голас Рюоджы, гэта хлопчыка. Гэта не наш голас, не галоўнага героя. I will sleep once again. Я зноў буду спаць. Peace will return to this Пакой universe. вяртаецца да гэтага сусвету. Для вас і для яго. Ну, то бок гэта голас Нікс да таго, як яна стала Рюоджы, і нават да таго, як ён стаў, ну, па тыпу Рюоджы, вось гэтага хлопчыка самага пачатку. He's found the answer to life's greatest question. Ён знайшоў адказ на самае галоўнае пытанне жыцця. It just happened a bit sooner than it will for the rest of you. Гэта проста здарылася трошкі раней, чым яно адбудзецца за ўсімі вамі. Life's Галоўнае пытанне жыцця. I guess you'll find the answer one day. Айгіс, ты таксама знайдзеш адказ у пэўны дзень. Your life too is precious. Твоё жыццё таксама каштоўнае, незаменнае. You just need to realize how the bonds of friendship have Табе changed. проста патрэбна зразумець, як сувязі як твоё сяброўства змяніла цябе. The bonds of friendship. Моё сяброўства. The dark hour Цёмная will гадзіна soon хутка vanish from знікне this з world. гэтага сусвету. You will truly be liberated from its А domain. вы насапраўды будзеце пазбаўлены ад яго дамінен, ну, па тыпу, як кіраўніцтва, уплыву. The legacy of life will continue. Будучае жыцця працягнецца. Ну, я скажу так, не вельмі ўдала зноў. Congratulations. You have the miracle you sought. Congratulations. У меня ўжо давно просто слова не атрымліваецца, ўжо трохі выбіта. Вы знайшлі тое цуда, якое вы шукалі. May we meet again someday. Магчыма, мы сустрэнемся яшчэ в будучыні. Now where... How did we end up back... Hey! Look over there! Whoa, what's up with Tartarus? It's finally happening. Everything's going back to normal. Our job is done. Wait, is that... You're back! Я вяртаўся. Oh, thank goodness. You sure took your damn time. Ты, блин, затрымаўся. You Сур'ёзна. were really stringing us along there. Пакінуў нас тут. You had me going. I was Ну, в starting to прынцыпе, think we'd never see you again. сэнс такі ад усіх захоўваецца. Guys, come on. This isn't the time to be crying. You're crying too, Sonata-san. Finally, the team's all here. Leader. Huh? I'm... Oh no, they won't stop. What's wrong with me? У сярэдзіне майго цёплага прыёма цёмная гадзіна пакрыху таксама скончваецца. Все плачуць і цалуюцца, это літаральнае апісанне. Калі б гэта была індыйская гульня, усе бы яшчэ і танцавалі. У гэты раз ён ніколі не вяртаецца у сэнсе цёмнай гадзіны. Бойка скончылася. За нечаканага цуда сусвет быў выратаваны ад падзення. Спакой быў вяртаны, і людзі працягнулі з імі with their busy lives, ну, з іх гэтым самым занятымі жыццямі. Ніхто не памятаў нічога, а
нечаканым павароце падзей. І такім чынам сезон змяніўся. І сланы былі. Ох, нас праматала ўперад. Гэта літаральна тое ж самае, як у дрэннай канцоўкі. Пачакайце-ка, мне падаецца, нават дні супадаюць. Damn, it's cold. But of course, you never miss a day of school, huh? I'm impressed. Man, this year really flew by. We're practically І ён 4 years гаворыць now. тое ж самае, што ў дрэннай канцоўкі. Я не разумею, як дрэнна... Не разумею. Only one more year of high school. Я не разумею, як працуе дрэнная канцоўка, бо яна працягвалася пазней за вось гэты момант спуска Нікса. Я думаў, што Нікс яшчэ патрэбны цэлы месяц, каб спусціцца скрозь стартер да зямлі. А цяпер мы ажэнімся на ўсіх адразу. Huh. You think so? Looking at the current third years? I'm not really sure. Пачакайце-ка, я нешта выпаў. Яшчэ адзін год у вышэйшай школе. Думаеш, што нам наперадзе будзе нешта цікавае? Я ўпэўнены. Упэўнены? Гледзячы на бягучых трэцігодак, я не вельмі ўпэўнены. Pretty much all they do is frickin' study. Усё, што яны больш за ўсё робяць, гэта вучацца. Не выглядае як весела для мяне. Is that what we're gonna turn into next year? Гэта тое, што мы ператворымся ў наступным годзе. Why do I feel like I'm forgetting? Чаму мне такое адчуванне, што я забываюся на нешта? Hey, is that girl? Гэта дакладна вось як у дрэннай канцоўкі. Гэта дзяўчынка што, глядзіць на нас? Dude, she's pretty cute. Яна даволі прыгожая. I never noticed her before. Як я раней не заўважаў, яны забыліся на ўсё. Ну, па тыпу, тое ж самае ў дрэннай канцоўкі было, але гэта было па плану. Адзіныя людзі, якіх мы ведаем, калі б не было падзей цёмнай гадзіны, то адзіных людзей, які бы з якімі наш галоўны герой пазнаёміўся, гэта Юкары і Джунпэй, і ўсё, таму што мы ў адным класе і трэцігодкі і жывем у адным інтэрнаце. А ў чым размаўляеце? Яна жыве ў тым жа самым інтэрнаце, што і мы. Wait, she does? Так, трэба было запісваць. Што? Пачакай, яна жыве з намі? What's her name? І якое яе імя тады? Я не ведаю. Sheesh, then you barely know more than me. Бо ты ведаеш не больш за мяне. Anyway, it's always crazy in the dorms this time of year. With so many people coming and going. Ну, у любом выпадку, гэта даволі напружаны час у інтэрнатах у гэты час года. Так шмат людзей прыходзіць і ўходзіць. Oh yeah, did you hear? Sonata Senpai's moving out. А, вы чулі? Санада з'язджае. Гэта боксёр. He's the captain of the boxing Вы ж ведаеце яго, ён капітан боксёрскай каманды. Так, але я не тое, каб шмат з імі размаўляю. І вядома, што ўсе выпускнікі пакідаюць. Кіріджа таксама збіраецца з'язджаць. Кіріджа, прэзідэнт Савета студэнтаў. Яна таксама ў нашым інтэрнаце? Слухай, што з гэтай дзяўчынкай не так? Вітаю, ты на нас глядзіш? Няўжо нешта не так? Нешта не так? А, не, нічога такога. І збяжала. Яна выглядала так, быццам бы у яе было нешта ў думках. Пачакай-ка, ты думаеш, можа яна была зацікаўлена кімсьці з нас? Не, без шансаў. Слухай, ты ведаеш, як ударыць хлопца туды, дзе будзе балюча? Насамрэч, Юкатан. Нічога, забудь. Што такое? Скажы ўжо. Зараз гэта будзе мяне бянтэжыць. Слухай, ты памятаеш, як мы сталі сябрамі? Не зразумей, гэта не так. Я проста думаў... Ну, не тое, каб мы былі найлепшымі сябрамі, альбо нешта такое. Але мне падаецца, гэта проста здарылася. Мне таксама так падаецца. Ведаеш, што дзіўна? Я трохі разумею, аб чым ты. Я не магу гэта аб'ясніць, але нешта адчуваецца трошкі не так.
Калі я падумаю аб гэтым, калі я задумаюся над гэтым, тая дзяўчына. О, гаўно. Дзень праходзіў спакойна, без нейкіх падзей. Сёння клас скончыўся. На Джон Пэм можна пабавіць час. Ну, гульня такая, ну, па тыпу, вам не хапіла яшчэ? Давай-ка мы яшчэ будуць звычайныя дні бліжэйшыя 3 месяцы. Так, я зараз выйду ў калідор, пагляджу просто, хто ёсць. Фука ёсць. Як наш social link. Вось гэтая, Юка, таксама, таму што наш максімальны social link. А хто яшчэ ёсць? У горадзе ёсць нашыя social лінкі, то бок штосьці захавалася, не вельмі разумею. Вось Санада, можна з ім паразмаўляць, з ім асабісты івент. Social link з Кіріджа. Давайте з боксером поразмаўляем. Вітаю. Мы даволі рэдка сустракаемся. Так. Магчыма, з-за таго, што я звычайна іду адразу на практыку пасля класаў. Але сёння мне было такое адчуванне, што я не трэба абысці школу перад тым, як скончыць. Усё ж такі, гэта сёння апошні дзень тут. Дні хутка праляцелі, але ў той жа момант такое адчуванне, што гэты год мог бы цягнуцца цэлую вечнасць. Я страціў 3 гады у вышэйшай школе на бокс, і больш нічога. Няўжо не было больш нічога? В любом выпадку нічога такого, забей. Мне падаецца, тусіць з усімі ў інтэрнаце гэта ўжо штосьці. Мы нават рабілі разам на леснічкі. У нас было шмат весялога. Калі б мы не жылі разам у адным інтэрнаце, магчыма, мы ніколі адзін аднаго не сустрэлі. Цяжка ўявіць. Я хутка пакіну інтэрнат. Але гэта не змяняе факта, што я буду заўсёды тваім сэнпаем. Окей? Калі ты апынешся ў праблемах, мы можаш пазваць мяне. Што б не здарылася, я заўсёды на тваім баку. Добра. Тады размаўляем з усімі астатнімі. Ідзеш дадому? Тады я тоже таксама. Але я так і жадаю. У меня есть справы. Где? Я скажу тебе, але только не смейся. Я иду в публичную библиотеку. Угу. Так. Окей, я просто думал, что зараз будзе выбор потусіць з ёй альбо не, ну вось такое, але зараз яна просто распавядае, чым збіраецца займацца. Яна жадае пайсці ў бібліятэку, то бок я не будзе часу патусіць. Яна збіраецца пачытаць кнігі наконт псіхалогіі і астатняга. Яна ж збіраецца быць інструктарам, ну, трэнерам. Жадаеш правесці мне да выхаду? Давай. Well, then, guess I'll see ya. Gotta go home and study. Бывай. Я яшчэ жадаю паглядзець астатніх. Yeah, thanks. А типу, ну, а што з астатнімі-то? Hey, remember what I told you before? Памятаеш, што я табе казала раней? Finally finding my dream. Нарэшце знайсці сваю мару. I never had anything to work towards until now, so Мне няма было над чым працаваць да гэтага моманту. slacking off. Так што я трохі лянілася. To be honest, my grades really suck. Калі шчыра, мае адзнакі даволі хреновыя. Было даволі складана падняць іх. And that's why I need to І work для гэтага harder. мне патрэбна працаваць больш. I really, really want to hang out with you. I want to be with you. Я так разумею, што гэтыя... I want to feel closer to you too. But I gotta be patient. Ага. That's what I have to keep telling myself.
I want to take my dream into my own Я зразумеў, hands гэта па and тыпу як, stand next to you with my як head наш held эпілог. У нас ёсць магчымасць паразмаўляць з усімі персанажамі. Walk towards the future together. Я разумею зараз. I'm gonna be so much more irresistible by then. I bet you'll fall in love with me all over again. Just kidding. But that's why I need to be patient for now. Oh, I know. Don't they say that food tastes the best after you've tried your hardest in a match? Well, this is just like that. If we're patient now and cool off for a while, then maybe later on... Wait, what are you even making me say? Я ўвогуле маўчу. Anyway, that's all I have to say. See ya. We'll hang out sometime soon. Добра, зараз мы тады пройдземся па ўсім персанажам. Я так разумею, усе максімальныя сошал-лінкі. Што ў мяне ёсць яшчэ? Кіріджа. У класе факультэта, добра. Пакуль не спяшаемся, паразмаўляем, будзем ісці з верхняга паверха уніз, бо тут атрымліваецца з таго, што я не падвышаў сошал-лінкі на ніжнім паверсе, тут яшчэ шмат чаго засталося. Так. Паразмаўляем з Джунпеем. Sup, dude? Wanna grab a bite at Hagakure? Поесте? Special in a while. Wait, hold up! I ain't made out of money. I'm just a poor broke high school kid here. Ён жадае поесці, і я прапанаваў, ну, калі ты заплаціш за мяне, і ён такі, пачакай, я ж не Рокфеллер. Come on, man, we're buds, right? We even bonded while playing catch and everything, right? Yeah, guess we never actually got around to that, huh? Well, anyways, hear me out for a bit? I got called in to Miss Toriumi's office. Не атрымаецца ў яго, яго паклікалі She asked me what I was planning to do after April. Dude, like I know. Яго пазвалі да настаўніка. I was trying to play it off, but then she got all worked up and gave me one hell of a lecture. Is it just me? Or she gotten way more serious than before? Tomochika was saying that you can't even bribe her with cake anymore. Oh, hey, did you hear from Tomochika about the new teachers coming in April? Apparently they're all women. You have no idea how stoked he was. Honestly, I was getting major secondhand embarrassment. Well, none of that really matters to me. I already got a special someone. Пачакайка. Ён гаворыць, у яго ёсць нехта ўжо асабісты. І хто гэта? Ён зараз спыніўся. У мяне жа быў нехта асабісты. Ён узгадвае Чидоры, але не памятае, таму што Чидоры ён ведаў толькі ў асноўным праз цёмную гадзіну, і яна загінула падчас цёмнай гадзіны. Зараз да яго гэта падзея проста ўвальваецца. Я не прыдумваю. Я ж не буду так дрэнна хлусіць, каб проста падавацца крутым. Я проста думаў... Я думаў, што ў мяне ў жыцці ёсць нехта асабісты. Няўжо я забыў нешта важнае? Штосьці я ніколі не павінен быў забыць. Убач. Пажалуй, мне падаецца, не трэба сёння рамана. Добра, ён усё ж такі разумее, што нешта не так. А што ў мяне ёсць? У мяне цікава, але ў мяне ёсць мае персоны, каб вы разумелі. Ну, па тыпу, яны ёсць у мяне ў спісе, ён залочаны. Так, зараз я захаваюся. Это наш эпилог усё яшчэ. Oh, sorry, I was just thinking about you. Can we go somewhere else? Thanks. You look like you're not feeling well. Sorry to bother you at a time like this, but I appreciate it. Я поглядим, може я на нешта асабіста скажу. Sorry for calling you out here. I actually have a little favor. Я жаданне нас паспытаць аб нечым. Гэта наконт маёй маці. Я жадаю сустрэцца з ёй. Неблага. I mean, not in a weird way. It's just that Я абяцала сустрэцца з ёй, але я ўсё яшчэ напужаная. Калі я пабачу яе, гэта можа скончыцца тым, што я нагавару ёй рознага. Што калі гэта нашкодзіць нам абодвум? Я не жадаю, каб яна адчувала сябе горш. Я ўсё яшчэ не вызначыў са сваімі пачуццямі. Але я думаю, што я ўсё ж такі жадаю ёй пабачыць яе. Яна не ўпэўнена.
it'd be great if you could be there with me. Тому я вирішив, що може було б добре, щоб ти пішов за мною. You don't have to say anything. Тобі не потрібно нічого говорити. It's just that I'd feel more confident having Я, you мені around. просто було б, я б відчував себе більш впевнений, коли б ти був поблизу. With you by my side, I think I could treat my mom with a little more kindness. Коли ти був би навоколо, можливо, мені було б, я була б трошки більш доброю до своєї маті. So if it's not too much Так что, коллег, это не проблема. Что ты об этом думаешь? Без проблем. You'll do it? Thank you. Okay, I'll call her up right away. I've been putting this off for so long. Sorry to wrap you up in my family situation. Hey, you must be thinking your life would be easier if I didn't have so many problems. What? Are you saying you actually like my problems? Hey, don't worry about it. I was just joking, okay? Jeez. You know, it's almost spring break. It all went by so fast. We're gonna be 30 years soon. And after that, we'll graduate and go to college. Но поки вона нічого не узгадувала з того, що я на пам'ять, будь-сам би нечто упускає. Wow. It's hard to imagine. Вельми довгий стрим. We'll still be together at that point? Але гэта літаральны эпілог, які, ну, я разлічваў, што можа быць доўгая канцоўка, нягледзячы на там бойку, ўсё гэта, але гэта будзе зараз зачыненне гісторыі. Yeah, I think so too. Well, let's talk about the near future then. Wanna go somewhere over spring break? Oh, how about Destinyland? Тут у їх є по типу Диснейленда, тільки Destinyland. But just the two of us, okay? You better not invite anyone else. Окей, добре. Like if we stay the night and stuff. I wonder if anyone at the dorms would notice if the two of us disappeared for a night. That's an embarrassing thought. We can talk more about it later. Don't forget to save some time during spring break, okay? Окей, добре, без проблем. Што наконт астатніх? У нас же яшчэ даволі шмат, так? Гэта дах, толькі тут нікога няма. Я так разумею, трэба прайсціся па ўсіх. У мяне тут яшчэ у класе хтосьці застаўся. Просто там было 2 чалавекі. Так, я не максімум з імі сошал-лінкі. Так, добра, фулка. Яны ўсе гавораць, што мой персонаж даволі бледны, нешта быццам бы не так. I was actually about to head to the faculty office. I want to... I'd be happy to. Okay, let's head down to the faculty office to... Oh, it'll be kind of embarrassing to walk... Yamagishi, what are you doing outside the faculty office? Oh, well... I want to start a tech club. Яна прыйшла да факультэта, каб паспытаць да гэтай самай, да настаўніцкай, каб яна жадае адчыніць тэхнічны клуб. Tech gloves? Are you referring to technician's gloves? I think you'd have to go to a hardware store for those. Я навогуле просто не зразумеў. Not tech gloves. A tech club. Like a club all about technology and electronics. You want to start a club now? Why is it always you, Yamagishi? А што не так-то? Look, it's already March. Can't you at least wait until April? Huh? But I really want to get this group going. I promise I'll do my best to find members and all that. So, do I have your permission to start the club? What? You don't even have any members yet? Then it's not even worth discussing. You can't start a club without at least 5 members. Як мінімум 5 чалавек патрэбна для пачатку клуба. I must be going. І нават не пачнуць гэта адчыняць. Окей. And he's gone. Well, looks like I need to find 5 people now. Would you like to join my tech club? Без проблем. Yes! I'm so happy to hear that. I was hoping you'd help me. You know, I used to think it was wrong for me to like electronics.
I always kept it to myself, because I thought it was a strange thing for a girl to be interested. But you accepted me for who I am. That's why I decided to be strong and let everyone know who I really am. Even if people think I'm strange, I know it's okay. I have you with me, so there's nothing to be scared of. Now I want to meet more people like me and hang out with them. Since I kept my love of electronics hidden, I never had any friends who shared my interests. That's why I thought I'd try starting a club all about it. Because maybe there are other people out there who like this stuff too. And if so, I want a way to talk to them. I do admit I'm a little nervous. Довгая размова, я просто не перакладаю ўсяго. Асноўная думка, што яна жадае чыніць клуб, каб ёй было з кім таксама тусіць у гэтым клубе і займацца электронікай. Яна даволі добра ладзіць з камп'ютарамі і ўвогуле з любой электронікай. But don't worry, I'll still keep going to art club. It'll probably get really busy, but I want to keep trying. It's like jumping off the diving board at the pool. That kind of feeling. Oh, you'll stay in art club next year too, won't you? That's good. Next year, I want to be in whatever clubs you're in. I'd like to be in the same homeroom too, and I'd love to see you more at the dorm. I think I just want to be with you more in general. I keep asking more of you, don't I? If there's anything I can do for you, don't hesitate to ask. I know I'm not the most reliable, but I want to get to know you better. I want to be closer to you. Oh, I've got to hurry. Это вот все наши романсы зараз, ну, просто протяги наших романсов. Заромансили. Next time, maybe we can talk about it more in my room. Now I really have to go. Bye. А с кем у нас есть адносіны па-за межамі просто вот наших романсаў? Мне падаецца, ёсць. У нас павінны быць сошал-лінкі такія. Старая пара ёсць. Майя ёсць. Менеджер каманды... ну вось гэта Юко. Дзяўчынка гэтая павешаная. Ну, смерць сам гэтай Рёджы. Каманда. Добра. Ну і ўсё атрымліваецца. Амаль Агіс зарамансілі до конца. Кот? Ды кот не сошал-лінк. Кот просто кот. Так. Ці наверсе у нас нехта застаўся яшчэ. Зараз просто тады атрымліваецца у нас ёсць. Чамусьці вядзе ў настаўніцкую. Так, а лесвіца тут у нас ёсць дзесьці, так? Зараз зазірнем наверх. Ага, добра. Атрымліваецца тут усё. Застаецца Кіріджа і яшчэ ў настаўніцкую. Хутчэй за ўсё Майя будзе. Настаўніцкая. Давайте адразу да Майі, калі гэта Майя. Бо ніякіх іншых варыянтаў у мяне няма. Я чую голас місіс Тарыюмі знутры. Я магу паспрабаваць паразмаўляць з ёй. У любым выпадку, ты даволі змянілася апошнім часам, місіс Тарыюмі. Ты выглядаеш усё больш і больш як прафесіянал. Твой апошні... Як ён? Урок? Зараз. Твой апошні урок вельмі зачапіў маё вока. Выглядала так, быццам бы ты патраціла шмат часу, каб падрыхтаваць яго. Я ніколі не бачыла твоё такое захапленне настаўніцтвам. Яно яго ні з чым не параўнаць. Ні з чым не параўнаць. Yes, I have been studying while making preparations lately. Так, я вучылася апошнім часам, пакуль рыхтавалася. Things like how to best communicate the lessons I'm looking to teach. Напрыклад, як лепей распавесці пра урокі, якія збіраюся
яким я збіраюся навучаць. I guess it does seem kind of out of the blue, huh? Магчыма, гэта даволі нечакана, так? The thing is, Справа ў тым, што я stop wasting my time only looking at what's right in front of me. прыпыніла траціць свой час, каб на тое, каб шукаць нешта, што правільна прямо перад сабою. Як цудоўна. Як пачатак фільма для дарослых, ну нешта такое. Я здзіўлена на змену твоего меркавання. Што ж яго змяніла? Калі я просто займалася, ну, страдала фігнёй у адзін з вікендаў, я сустрэла кой-каку. Пасля гэтага я пачала бліжэй, лепей ацаніла сваё жыццё. Той чалавек, ён жа быў рэальным, правильно? Ён павінен быў быць. Я разумею. Я калісьці была таксама ў падобным становішчы. Калі я об этом падумаю, мне гэта будзе складана перакласці, таму што я не ведаю, як перакласці Destiny і Fate рознымі словамі, таму што яна сустрэла свайго мужа, дзякуючы лёсу, вядомаму як лёс. Я не ведаю, як гэта у два словы перакласці. Destiny called Fate? Лёс. Ну, ось, гэта не мае сэнсу нават у ангельскай. Ну, по типу Destiny Called, якая называецца лёс, просто ў нашым выпадку гэта лёс. Isn't that a bit redundant? Ці гэта ўвогуле патрэбна? Besides, you should be careful what you Акрамя say таго, to што a single woman. табе трэба быць асцярожным з тым, што ты гаворыш адзінокай жанчыне. Anyway, В любом выпадку, бач мяне. Не трэба сысці. Оп. Мы тэлефон абранілі. Всё ў парадку? Табе нешта патрэбна? Недобра выглядаеш. Блін, усе гавораць, што мы недобра выглядаем. Магчыма, табе трэба пайсці да медбрата. Пачакай, ты нешта абраніў. Што? Гэта wallpaper. Бэкграунд у тэлефоне. Пачакайце, містер, ніякіх тэлефонаў у школе. Гэта экран. Лол. У нас на тэлефоне у стылі такім, якая яму пісала Майя, такі ж самы бэкграунд у яе стылі і яшчэ напісана «Я люблю цябе». Вось. Я толькі не разумею, гэта ён, калі ён паставіў гэты бэкграунд і якога хера? Зрабіў гэта? Гэта ад маёй дзяўчыны. Каго цябе? Ну, па тыпу, яна напісала, ну, то бок, у пэўны момант, калі мы размаўлялі з Майяй, яна напісала «Я люблю цябе», «Я кахаю цябе», бачце. «Я кахаю цябе». Яна напісала гэта у сваім стылю. Галоўны герой зрабіў з гэтага скриншот і паставіў сабе на тэлефон. Зараз, чамусьці ён паставіў, зараз мы пра гэта даведаліся. І можна сказаць, што гэта ад нашай дзяўчыны. Вось такі варыянт, давайте карацей, херачыць далей. Твоей дзяўчыны? Миссис Таргина такая, что? Не звяртай увагі, што адбываецца? Чаму гэта у цябе ёсць на гэтым экране? О, не. Толькі не гавары мне, што ты атрымаў гэта онлайн. Адзіныя людзі, якія былі на тым сервере, былі... Да іх даходзіць. Не, гэта не можа быць. А ніяк не можа быць. Ты здзякуешся. Заспакойцеся, миссис Таргина. Дапамажыце, хто-нибудь, позовите доктора. Лекара.
Только не говори мне, ты ее стацую. Я сказала ўсё гэта табе? Выкликайте полицию. Яна ж не ведала, колькі мне гадоў. This can't be happening. I quit this school. I'm leaving. I'm never coming back. Я сыходжу з гэтай школы, я пакідаю, я ніколі больш не вяртаюся. Наказала, што я цікавіць студэнт. Так, і ад гэтага, мне падаецца, сітуацыя становіцца яшчэ горш, таму што адная справа па тыпу патэнцыйна, але тут, блин, зусім не тое. Я не магу жыць з гэтым, проста забіце мяне. Вітаю, Майя. То бок ты сапраўды. You really are. I'm. Я Майя, так яна пацвярджае. I'm Maya. It's me, damn it. You got a problem with that? Это я. Прокляття. У тебя есть проблемы з гэтым? Чому ти нічого не говориш? Ти ідіот. This is so embarrassing. But there was one thing I wanted to say. Але тут есть одна рэч, якую я ждал табе сказаць, калі бы мы сустрэліся твар да твару. Я змагла змяніць сваё жыццё, дзякуючы табе. Ён увогуле не гаворыць, так, ён прадстаіць. Дзякуй. Не за што. Спыніся Блин, я ўжо смяяцца, ухмыляцца. Альбо я сорву, альбо я сотру з твоего твару своими кулаками. Слухай, у любом выпадку, калі ты не супраць. Руки. Мы можем поужинать? Докладно полицию вызывайте, она на ужин скорее. Ох, нахер это. Окей. Неблаго, неблаго, неблаго. Я так разумею, в школе это апошний сошел день. Недобро, блин, да, ты наговорить. I'm sorry. I should try not to call you that in public. If you don't mind, could we have a little chat someplace else? I have some business to take care of later on, but I'd like to talk with you until then. Давай поразмовляем. Thank you. In that case, why don't we go to the student council room? I'd like to see it one last time. This room feels so nostalgic, even though the entrance exams have only kept me away for a short while. The results haven't been posted yet, but I'm fairly confident that I passed. Што пра экзамены яна гаворыць, результаты яшчэ не паказалі фінальных экзаменаў, але яна ўпэўнена, што яна прайшла. Тады атрымліваецца ў гэтым годзе яна стане афіцыйна студэнтам коледжа. Так каточак, я ж гавару, з каточкам усё добра, мы яго пакармілі, з ім усё ў парадку. Адзінае, што ён не з'яўляецца сошал-лінкам, таму, я не думаю, што ён будзе ў эпілогі. Unfortunately, I don't have much time to spare today. The company heads are conducting a briefing. The Kirijo group may appear strong, but it's actually rather frail. It could collapse at any time. Зараз праблема яна ж дачка по типу яна унаследавала гэта самае увесь Kirijo груп, усю кампанію вялікую з-за таго, што яе тата памёр. І атрымліваецца зараз, нягледзячы на тое, што яна стане студэнткай коледжа, ўсё роўна там у кампаніі шмат праблем. І прыйдзецца яшчэ і за кампаніяй даглядаць. Of course.
In fact, there's something that only you can do. Who else is going to help me clear my head when I need a change of pace? It's thanks to you that I learned to feel comfortable in my own skin, beyond my identity as a Kirijo. Жених, ну так, так. Before long, I'll be taking my leave from the dorm as well. I've begun packing up my things, but I haven't made significant progress. My books, my clothes, my photos. Every one of them brings back memories. It's been a short but eventful 3 years. It all went by so fast, especially the year that you came. Whenever we spoke or passed each other in the dorm, I felt like my heart would burst. I never knew I had these emotions just waiting to be given permission to be felt. I wonder what would have become of me if you hadn't transferred to the school. If I hadn't met you, would I have gone through with the arranged marriage? Or would I have gotten on my motorcycle and left it all behind? Fate is a mysterious thing. Dobra, dobranoc. No, to Tamar już koniec. There's no point Nie in zdaje się, jeszcze będzie There are cutscena things одна that после need to того, be jak done z усім порозмовляє for на the future опошнє. of the Kirijo group, as well as my own. And for your future as well. You know what I mean, right? Come introduce yourself to the heads of the family sometime. Don't worry, you'd only be saying hello. I'd just like them to know Nie who no, you jeszcze are. żedaję nas poznajomić ze swoją семьей. Well, it's almost time. I'd best be on my way. I'd love to see you back at the dorm, but I'll be out late tonight. Perhaps this weekend? Just the two of us? Dobra. Who else will lend me their shoulder when I need a little support? You're the only one who can do this for me. Go Я вот on. что думаю, Try что and- коли я Was that a bit калі мы атрымалі сабе аркану сусвет, то можа быць наш галоўны герой адзіны, хто памятае ўсё, таму што для нас няма межаў ніякіх увогуле для галоўнага героя, так? Давайте тады атрымліваецца у школе. Я зараз нават на сваіх дваіх дайду да выхаду, таму што магчыма гэта запусціць на нейкі івент да ўвахода. О, Кен. Oh, Senpai, I'm glad I found you. It was kind of nerve-wracking to come. Anyway, I'm here to drop off something Sanada-san forgot. Нешта Санада забыў, ён He's збіраецца usually нешта so put пакінуць. together, but sometimes he can be just a little scatterbrained. Oh, speaking of Наконт forgetfulness, забывання. do you remember Ты someone памятаеш named кагосьці па імені Арагакі? He was at the dorm for a little Ён быў while. некаторы час, калі у інтэрнаце. I didn't really talk with him all that much. Я не той, каб шмат з ім размаўляў, але калі я ўзгадваю яго, I feel this мне такое адчуванне, што мне нешта баліць унутры. unbearably sad. Вельмі It's сумна. as if I've forgotten something Быццам бы я important. забыўся на нешта важнае. Though I'm not sure Але я не what. ўпэўнены на што. I get the feeling that Мне такое адчуванне, there was што something I had было to так do. нешта, што патрэбна, я павінен быў зрабіць. Арагакі быў у нашай камандзе некаторы час, і яго забілі. I just don't know what it is or why I feel this way. Я просто не памятаю, што гэта такое і чаму я адчуваю гэта так. Ну вось. Тады у нас застаецца каля гэтай святыні дзяўчынка яшчэ, з якой можна размаўляць. Ну вось, нават дзяўчынкі няма. Ah, it's you, right? Гэта яна проста з'ехала, яна паехала са сваёй маці, і яе бацькі разышліся, і тут застаўся яе тата, а яна з'ехала з маці. I'm Ну вось, Michael's тата. father, if you remember. Do you have a minute to talk? Жадае з намі паразмаўляць. Dwelling a little on what happened. Perfect. If you don't mind, let's take a walk down to the takoyaki stand. I'll buy you some. Мы з імі трошкі, з яе бацькамі трошкі знаёмы. The food there sure is good. Ён нам купіць паесці, паразмаўляем. Already, didn't you? When I see Ён this адвёў place, нас да стойкі такаякі, дзе звычайна мы елі з дзяўчынкай, ну то бок з яго дачкой. Яна там малая нешта, 8, может 9, может 10 гадоў. Не ўпэўнены. she came here when she ran away from home, too. She really loved the takoyaki. She's a good girl. Wouldn't you agree? She's so good that I wonder if she's really my own child sometimes.
She actually sent me a letter Яна не recently. так давно даслала мені ліст. It's chock full of details about her new life. Ім шмат деталей наконт її нового життя. She said she's made a lot of friends. Яна говорить, що вона знайшла шмат сяброў. Let's see. She's in charge of the rabbits at her new school and is Яна даглядае трусаў у яе новай школе. І їй треба падымацца рана, каб чысціць They клеткі. scolded her for forgetting her PE uniform. She forgot her homework and had to copy of friends. Так, і былі праблемы з тым, што яна забылася на сваю уніформу, яна забылася на сваю дамашнюю працу, і ёй спатрэбілася скапіраваць яе ў сябра. I guess she can be a bit absent-minded. Мгм. I never knew that about her. Яна час часу забуваецца на рэчы. Oh, and she did so well on her recorder test that she was asked to perform in front of Яна everyone. вельмі добра выканала свой тэст на перформанс, ну, па тыпу як выступленне. І яе нават запыталі на тое, каб выступаць перад усімі. Then she went on to talk about how she plays at the park by the school with her friends every day. Потым яна яшчэ пісала пра тое, як яна гуляе са сваімі сябрамі каля школы. Her mother's doing well too. За маці таксама ўсё ў парадку. Fun together. Ім даволі весела. Having fun. Must be nice. Магчыма, вельмі крута. Nowadays, I just come home to an empty house. Апошнім часам я проста вяртаюся дадому да пустога дому. Дом, пакоі падаюцца такімі вялікімі без гэтых двух навокал. I wonder if she feels the same way. Цікава, ці яна адчувае тым жа тое ж самае. Жыць у доме, у якім няма таты. We put her through so much because of our own problems. Мы правялі яе, мы далі стварылі столькі праблем, калі праходзілі праз свае. I feel terrible about it. Я дрэнна сябе адчуваю наконт гэтага. By the way, I've actually Яшчэ. got a bone to pick with you too. У мяне ёсць кое-што, в чым паразмаўляць з табой. Really liked you, huh? Выглядае так, быццам бы Майка... Ты вельмі падабаўся, Майка. Яна напісала ўсё аб гэтым. I can't wait to grow up. Я не магу дачакацца, калі я вырасту. That's why I'm drinking lots of З-за гэтага я п'ю шмат малака. I'm going to marry him. Я збіраюся на ім ажаніцца. Выйсці замуж, выбачце. Выйсці замуж за яго. What the hell is that about, you little punk? Гэта ўвогуле аб чым, ты малы прыдурак. You were taking advantage of my little Ты- Micah, weren't you? Ты што, ухлёстаў за маёй маленькай Майка? Maybe I haven't been the best. Магчыма, я быў не найлепшым татам. Але я ўсё яшчэ яе тата. And I'm not letting a guy like you touch my daughter with a 10-foot pole. Я не дазволю хлопцу такому, як ты, крануць маю дзяўчынку нават 10-футавай палкай. I'll never let you marry her. Ты ніколі не ажэнішся на ёй. Я не забудься на гэта. Да блин, я не планаваў. І збёг ён адказны які. Просто... Окей, добра. Так. А вось і старая пара. Паглядзіце, хто гэта. Даўно не бачыліся. Grown so much since the last time I saw Ты вырас, ты так моцна вырас з таго моманту, апошняга моманту, як цябе бачыў. dear. Пачакай. They don't Я не растуць настолькі хутка. happened is that we shrank. Магчыма, мы просто самі з табой паменшыліся. Магчыма, з-за гэта ў гэтым праблема. Так як гэта працуе. Ну, магчыма, у цябе атрымалася. Скажы-ка, ведаеш пра нашу старую краму? Я думаю, яна чакае аднаўлення. Нешта свежае, авангарднае. Я не жадаю, каб школа забрала усю увагу. Ain't it? I'll hash out some plans with my dear and make this place even better. Я збіраюся трошки распланаваць з маёй гаспадарняй, і мы зробім гэтае месца нават яшчэ лепей. Speaking of the new school building, Гаворачы аб новым будынку ў школе. persimmon tree. Мы плануем перасадіць дрэва. It'll be moved to a special Яго перасадзіць у асабістае месца на пагорку, каб яго было бачна з усяго кампуса. Our dear boy will be able to watch Наш сын over those можа students for назіраць за сваімі many студэнтамі яшчэ на шмат гадоў. Іх гісторыя, калі коротка, у іх быў сын, які быў настаўнікам у школе, у якой я зараз вучуся. Яго, не памятаю дакладна, як ён памёр, яго збіла машына, можа, нешта такое, але не гэта галоўнае. Ён памёр,
І у памяць аб ім яго студэнты пасадзілі дрэва у двары школы. І спачатку собіраліся пра гэтае дрэва пайшла гаворка, што яго збіраюцца знесці, каб пабудаваць там новы кампус. Вось. І спачатку усе студэнты, якія саджалі калісьці гэтае дрэва у гонар свайго настаўніка, яны сабраліся і збіраліся абараніць яго. Але толькі у пэўны момант яго бацькі вырашылі, што можа ўжо ўсё ж такі і не патрэбна яно. Ім проста трэба жыць далей. У выніку, як атрымліваецца, што дрэва ўсё ж такі будзе жыць, і гэта дрэва перасадзіць на паўрак недалёка ад школы. Я разумею, што дрэва не наш сын, але ўсё ж такі мяне гэта робіць шчаслівай. She's turned into a leaky faucet. Come on, give me a smile. Please, dear. I think your dentures are falling out. Anyhow, we'll be supporting the GeckoCon students with renewed strength in our hearts. Looking at you again, you really did grow, didn't you? You've overcome great hardships, I can tell. Come back and visit us anytime. We'd always love to see you. Крутые. If we can get that, you Let him come now. You don't have. Oh, you. Крутая пара. Так, ці ёсць у нас яшчэ каго мы можам наведаць? Мне падаецца, нікога можна вяртацца ў інтэрнат. Захаваемся зараз. О, там Карамару каля ўвахода. 97, амаль 98 гадзін у гульне. О, Карамару. Выглядае так, быццам бы ён бянтэжыцца наконт мяне. А чаму я вельмі дрэнна выглядаю? Усё ў парадку. Пойдзем спаць. Шчаслівы. Гудбой. Добры хлопчык. Пайшлі ўнутр. Моё цела вельмі дрэнна сябе адчувае. Я вельмі стомлены, каб змагацца з гэтым. Цырымонія выпуска 3 годак заўтра. Мне трэба ісці да ложка. Запіс у спісе рэзідэнтаў інтэрната. Усе імёны. Have you seen this photo before? Ты бачыў гэтае фота раней? There's Sanada-senpai, На ім Санада, Kirija-senpai, Кіріджа and that one і student who passed away last year in an і той incident. студэнт, які памёр у папярэднім годзе. Арагакі, мне падаецца. Вось яго можна побачыць. Вось оно. Яны ўсе ў траіх разам. Мы ўжо бачылі гэтае фота, я памятаю. Нікога няма, ціха. Можам прабегчыся па паверхах? Можа, хтосьці дзесьці ёсць? Нічога нікога не бачна. Зачыненая дзверь. Як там наша бульбачка? Напоследак яе яшчэ забраць. Оп. Бульбачку забралі. Просто таму, што можам. О, занадта униз спусціўся. Захаваемся. 98 гадзін у гульні. А гэта што там стаіць? Ну добра. Тэлефон нешта яшчэ па тэлефону. Нехта тэлефануе. Паведамленне. Імя таго, хто адправіў, пустое. Ад каго яно можа быць? Дзякуй. Нічога больш. Окей. Ну, ідзем спаць. Это я, Айгис. Могу я зайти?
Thank goodness. I'm so happy to see you Я again. так щасливий бачити тебе знову. I'm sorry to show up so А, suddenly. Вибач, що так раптовно з'являюся. А мені потрібно було порозмовляти з тобою. Без проблем. Я все пам'ятаю. Everything. It seems like everyone else has forgotten. Виглядає так, быццам бы усе астатнія забыліся, але я пам'ятаю. That day У we... той дзень мы... Наш галоўны герой памятае ўсё. Добра. I'm sorry. It's just that when I remembered, А калі я I was ўзгадала, afraid you might go somewhere far away. Like you я did баялася, during што the ты last можаш battle. уйсці кудысьці вельмі далёка, як ты зрабіў падчас апошняй бойкі. Я нікуды не іду. Today is graduation day. Сёння выпускны, так? I'm sorry. The Выбач, але ceremony's цырымонія already ўжо begun. пачалася. Weather is so nice outside. Звонку вельмі прыемнае надвор'е. Do you remember where we all promised to Ці meet? ты памятаеш, дзе мы ўсе дамовіліся сустрэцца? Why don't we go ahead and wait for the Чаму others? нам не пайсці туды і не пачакаць We can астатніх? enjoy the peaceful view of the Мы city. можам пабачыць прыгожы від горада. The time to part has finally come. Надышоў час расставацца. So this is our last day Нягледзячы together. на... Гэта наш апошні год разам, апошні дзень нават разам. Мы жадаем усім трэцягодкам ведаць, што мы вельмі ганарымся We імі. wish each of you good health. Мы жадаем вам добрага здароўя, шчасця і On паспехаў. this momentous occasion, I bid you all a fond farewell on behalf of the student body. Я жадаю вам усім, ну, карцей, карыстаючыся гэтым выпадкам, я жадаю вам усім, ну, я развітваюся з вами усімі ад з боку усяго студэнцкага савету. Next, a word from the valedictorian. Нават не савету, а усяго па тыпу курса, скажем так. From Class D, Mitsuru Kirijo-san. Thank you. Слова ад Кіріджа. This past year, I Апошні accepted год an я important прыняла responsibility важныя as student адказнасці council за president. як прэзідэнт студэнцкага савету. When I first addressed you from this podium, Калі ўпершыню гаварыла з вами з гэтага I подыума, spoke to you all about seizing opportunity while you я have the chance. гаварыла аб тым, каб вы ўсе павінны браць як гэта карыстацца магчымасці, пакуль у вас ёсць пакуль яна ў вас It ёсць. must have been fate that Магчыма, intervened гэта and лёс, gave me an які important reminder. умяшаўся і даў мне магчымае вельмі важнае нагадванне аб As гэтым. many of you know, Як my вы, father як шмат хто з вас ведае, мой тата нечакана he unexpectedly passed нечакана away due to пакінуў sudden нас illness. з-за нечаканай хваробы. Sudden illness? Нечаканай хваробы? Wow, that's rare. Гэта нечакана. I've never heard of Блін, something гэта like я this ўсё нечакана. before. Гэта рэдка. Я ніколі не чуў, каб яна так заміналася ў размове. It's a big day. Гэта It must важны be дзень. tough to talk about her father. Магчыма, гэта складана гаварыць аб яе таце. I remember now. Яна ўзгадала ўсё. That's right. After my father died, there was a time I lost Я не буду motivation to паспяваць. live my life. Калі мой тата памёр, я ў пэўны момант страціла... Блін, Am I forgetting я просто не паспею за імі ўсімі. Sonata-senpai? What are you doing? Яны ўзгадваюць. But no longer. I shall honor my father's will. I won't run from the future. I'll face it head on. Not a single doubt remains in my mind. And the reason... Our promise. Mitsuru. That's right. It's because I have forged such wonderful friendships. And we swore that we would never lose hope, no matter what the future may bring. Senpai, we remembered him, and Aigis. Yes, I did as well. Let's go. They're waiting. Hello, this is a ceremony.
feels so nice. I admit, I'm finally noticing the beauty of spring. It's wonderful. And yet, without exception, each and every season will come to an end. We fought side by side. We faced the world's end. And now, I'm finally beginning to understand what it was I'd been searching for. I always wondered what it really meant to live. Now I think it's following your heart, fighting for what you can change, and accepting the things you can't. Nothing on this earth lasts forever. Every life will one day fizzle out. That holds true for all of us, and as soon as you come to terms with it, you realize something. You see what really matters, and find out what it is that gives your life meaning. When I learned that I wasn't strong enough, I was tormented by it. Now I understand why. Protecting others is the duty I was given. But to me, it was more than an obligation. At some point, it became something I wanted to do for myself. Once I decided to try and prevent the fall, something inside me clicked. When I thought about how I might never see you again, that's when I first understood what mattered to me the most. And so, I made up my mind. What I want is to protect you from now until the end of time. I want to stay by your side. And I know I'm not the only one out there who could do this. But still, I want to. Because I'm positive, if I do it for you, then nothing's a waste. My life will have meaning. So, thank you. О, у меня в этой катсцене есть выбор. Нечекано. Sorry. What's gotten into me? It's good. I finally found a reason to live. So why am I... They're here. I see it now. I have friends. We support each other through thick and thin. Not everything needs to be for some greater purpose. Just caring about someone can be enough. That's all we need to give our lives meaning. As for me, I found my path. And that's to protect you with my life. Thank you so much for everything. You must be tired. Go ahead and rest now. I'll be right here. I won't be going anywhere. Толькі не гаварыць мне, што галоўны герой памірае ў гэты момант. Ну, па тыпу, гэта... In a moment, the others will be joining us.
okay. I'm right by your side, here to protect you forevermore. Титры. У мяне такое адчуванне, што галоўны герой у канцы помер. Я не разумею, я не до конца зразумеў гэты момант, таму што літаральна быццам бы ўсё ідзе да гэтага. У канцы Айгіс разважае наконт таго, у чым ўсё ж такі, па тыпу сэнс жыць. Там яна даволі шмат чаго пракідвае, такіх цікавых думак. І падмацаванне гэта хутчэй яе і то гэтага ўсяго у тым, што трэба жыць, не гледзячы на тое, жыццё такое, што па тыпу у цябе могуць быць і складанасці, і сэнс у тым, каб змагацца з тымі праблемамі, якія ты можаш вырашыць, і проста, скажем так, жыць з тымі, на якія ты ўплываць не можаш. Жыццё па тыпу складанае, у яго ёсць плюсы, мінусы, ўсё гэта. Самае галоўнае, што я падтрымлівала за ўсю гэтую гісторыю, тое, што тыя сябры, якіх яна знайшла за гэтую гісторыю. То гэта нават не меркаванне нашага галоўнага героя, гэта меркаванне Айгіс. Вось, і наш галоўны герой у канцы вельмі дрэнна сябе адчуваў, па тыпу на працягу пярэдняга дня, і ўсё па крыху ён па тыпу ўсё слабей і слабей быў. У канцы ён вочы зачыняе. А ў нас, на працягу ўсёй гульні гэта геройкі, які правальваецца кудысьці пад воду, ва ўсіх галоўных меню, і вось гэтая тэматыка смерці падтрымліваецца. Я не зразумеў да канца, можа трэба шукаць нейкія пацвярджэнні, аправяржэнні гэтай думцы. Магчыма, моя думка неправільная, магчыма, я не тое сабе уявіў, але такое адчуванне, што галоўны герой не ведаю. Мне падаецца, спецыяльна пакінута вось гэтая па тыпу невызначанасць некаторая па тыпу з ім. Гэта канец яго, скажем так, яго гісторыі. Вось. І гэта будзе мець сэнс, па тыпу гэта канец такі, ён будзе мець сэнс агульна падсумавання. Вось. Цікава. У мяне яшчэ вельмі шмат думак, якія я хацеў бы прагаварыць на тэму трэцяй персоны, таму што я скажу, што апошняя частка яе вельмі выпраўляе гульню, скажем так. Калі б не грынт бясконцу ў тартары, было бы значна прасцей, таму што мы, каб прыйсці да гэтага разважання ў гульні, нам спатрэбілася вось апошнія 5 гадзін супернасычаныя гэтым былі. Гэта было прыемна. Вось, у мяне яшчэ шмат думак, але зноў жа, гэта ўжо стрым, які цягнецца 5,5 гадзін, я бы ўжо скончыў, бо трохі і сам падстаміўся, і прыемна пабачыць канцоўку ў гульні. Яна добра скончылася, гэта добрая канцоўка, на мой погляд. Вось, я пагляджу зараз. Мне так падабаецца, жадаю пакінуць тытры, але яшчэ я жадаю паглядзець, хто ў нас чым займаецца. Давайте паглядзім. У нас Багема яшчэ стрыміць нешта пра Дысней. Дайце-ка пагляджу. За ўсё да яе вас перавяду. Гэта па тыпу як... Мне падаецца, гэта тая самая гульня, якая як Стардзю Волей, толькі пра дыснеевскіх істот, розных персанажаў. Давайте я вас перадам да яе. Вось. Я яшчэ да канца пакіну... тытры хутчэй за ўсё, не ведаю, калі яны скончацца. Давайте я вас перадам да Багемы. Сам яшчэ дагляджу тытры. Калі будзе нешта важнае ў тытрах пасля гэтага, я вам на наступных стрымах распавяду. Дагляджу іх ужо асабіста. Багема. У нас дыснеевская прынцэса там. І мы улятаем да яе. Падрыхтоўка з рэйда. Полетели.